Так. Усім привітаннячки. Так, зараз проверим гук. Так. Блять. Стоять. Бля, телефон яшчэ трэба на зарадку поставить. Зараз чакайце. Так, давайте проверять гук. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три. Зараз чакайце. Стрим подлагивае. Вот что я бачу. Так, давайте проверять гук. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три. Гук ёсць, толькі ж стрым лагае. Але, здаецца, ўжо нармальна ідзе ўсё. Напішыце, калі будуць праблемы, таму што, ну, я бачу, што яны сапраўды існуюць. Так, усім прывітаннічкі, вітанкі. Вось, усім hello. Давайте зараз пораскидываем посылку. Начинаем. Сюда. Начинаем стрим. Так. И сюда. Так. Раскидали посылку. Люди потихоньку долучаются. Усім привітання. Бля, у меня ноут не подключены до зарадки. Секунду. Не веду, як гэта сталася, але гэта сталася, блядь. Магчыма, лаги выкліканыя былі менавіта гэтым. Такс. Опа.
Я буду параллельно, пакуль вы там збіраецеся з думкамі і ў прынцыпе чыста фізычна. Я буду хаваць. Я, блядь, зноў я не пахаваў, я паспеў толькі сабе прыгатаваць паесці, а менавіта правацкія каўбаскі. Я сабе пасмажыў. Вось так гэта выглядае. Гэта соусы, гарчыцы усялякія, а тут каўбасня. Я буду гэта кушаць. А вы пакуль папішыце што-небудзь у чат, пазадавайце пытанні, папрапануйце якія-небудзь тэмы для дыскусіі. Просто будзем сядзець, чакаць, пакуль народ у чаце паназбіраецца. Задавайце свае пытанні па актуалачцы, па неўрабіялогіі, па навуцы, у прынцыпе, па адукацыі, там, хуё-маё, калі хтосьці новенькі не ведае. Па лыжнякі асноўныя таксама можаце пытаць. Я толькі на пачатку хачу вас пазнаёміць з адным каналам і пастом на ім. Менавіта з каналам, зараз дзе ён, з каналам Роман Кунігас. Вось гэтым пастом я просто хацеў, каб вы ведалі, што як бы гэта вам паказаць-то зараз. Я просто хачу, каб вы не патрапіліся на вось гэтую лавушку спадароў свядомых беларусаў, якіх мы, безумоўна, асуджаем і моцна на іх злуемся, як і Алесь Белы. Давайте вам зараз пакажу. Захоп акна. Дзе гэта? Стварыць крыніцу. О! Значит, вось выйшло такое відэо нядаўна ў сеціве. Магчыма, хтосьці з вас з ім ужо сустракаўся, бачыў гэта. Зараз я вам яго запушчу. Спадзяюся, вы пачуеце гук і ўсё, што тычыцца гэтага відэа, побачите. Мои ученики часто меня спрашивают, является литовским такое государство, как Великое княжество Литовское? Я отвечаю, конечно же нет. Это белорусское государство. Столицей Великого княжества Литовского является наш белорусский город Новоградок. Почему же оно называлось литовским? Все просто. Дело в том, что первым князем нашего белорусского государства был литовский Кунигас. І зараз я вам зачитаю каментар, які я побачив на каналі Роман Кунігас, Літвінський легіон, Каўчэг, Літвіны БССР, хэштег без палітыкі, хэштег без купюр, хэштег антиманкурт экшн. Гэта ўсё назва каналу, калі што. І вось каментар, я так разумею, самога Алеся Белага, я не ў курсе, не ведаю, наколькі гэта арыгінальнае паведамленне, але тым не менш яно гучыць наступным чынам. Вось тут надпіс быў на відэа, як вы можете заўважыць. Беларускі історык з Анголы, толькі Ангола чамусьці карыстаецца сцягам УПА, ну да ладно, фальсифицирует историю Литвы. И комментар с каналу Горливый Литвин. Какой нахуй с Анголы? Вы там совсем сподары поохуевали. Это же я, блядь. Свядомые адраджэнцы вначале просто не соглашались со мной, а теперь откровенно срут мне в ебало. Вы там совсем подохели, перхоть подзалупная. Еще раз такое будет, я вас всех выебу, белорусня ебаная. Я ваших матерей осуджаем. То бок рэакцыя Алеся Белага, яна была, магчыма, у некаторым сэнсе перабольшваннем. Ну і што яго хтосьці не пазнаў на гэтым відэа? Ну здараецца, блин. Беларусы народ
спецыфічны, са спецыфічнымі інтэлектуальнымі здольнасцямі, але гэта не азначае, што трэба адразу вось так напавал гасіць. Пачакайце, зараз прыйду. Як бы, ну, Алесь Белы, канешне, перабольшыў, але з іншага боку падпісваць Алеся Белага, які відавочна выглядае абсалютна так же сама ў рэальным жыцці, прыпісваць яму нейкае ангольства і тым больш беларускасць мне падаецца абсалютным цемрашальствам і непавагай да прафесара і маэстра. Ну, але гэта дыскурс, у якім мы існуем, і павінны браць гэта пад увагу, шаноўныя. Так, усё добра, вечна жыве вольная, незалежная вялікая Літва. Так, гэта Алесь Белы напісаў таксама, спадзяюся. Раз, два, тры, ўсё за стол. Так, менавіта што я за сталом і зараз буду кушаць, пакуль вы будзеце глядзець на мяне і абцякаць слінаю. Вітаю, прывітанне ўсім, прывітанне Рэалітэ, прывітанне Квэрці, прывітанне Team 4025, прывітанне Blue Mario Gangsta, прывітанне Якус Грабовскі. Усім прывітанне. Усіх вітаю, хто далучаецца. Але зараз невялічкі перапынак на тое, каб пакушаць і вам што-небудзь напісаць у чаце. Як вы расцэньваеце, на якім баку вы знаходзіцеся ў гэтым канфлікце беларусаў з шаноўным ліцвіном, паном, неспадаром Алесем Белым? Ці лічыце вы таксама, што беларусы зусім ахуелі, спадары вось гэтыя? На баку Кунігаса. Ну, Кунігас напісаў МДА, то бок ён таксама трошкі ўразіўся рэакцыі маэстра. Але таксама адзначыў, што у яго калісьці былі праблемы з фэйкамі. І удакладніў, што Белы ніхуя не беларускі гісторык. Ён ліцвінскі. Ну, Кунігас, ён, як заўсёды, ведаеце, такую цэнтрысцкую пазіцыю займае. То бок ён да мозга касцей ліцвініст, ліцвін, скажем так, лепей. Але пры гэтым ён як бы захоўвае стрыманасць у дыскусіі. А Алесь Белы, ён проста кажа, як ёсць. Праўдаруб наш. Ну, як наш? Не наш, а іхні. Мы-то беларусы, спадары. Ёсць такое, іх ужо трэба ў гета ссылаць. Вот для Фрэна ёсць такое. Не, я асуджаю гета. Але на месца паставіць гэтых спадароў варта. Нейкая спрэчка паміж анголцамі і літоўцамі. Не. Ну, хаця, дарэчы, мабыць, Алесь Белы сапраўды згубіў гэты аспект таго, што, магчыма, гэтае відэа выгрузілі менавіта з такім подпісам ангольцы, бо яны не знаходзяцца то ў кантэксце. І ангольца прасцей падмануць вось такім відосам з аднаго боку. То бок Алесь Белы ён упусціў той момант, што відэа там маглі зрабіць не беларусы, а менавіта ангольцы. І па нейкай прычыне іх зацікавіла гісторыя Беларусі і яе фальсіфікацыя Літвы там. Але ну прафесара не пазнаць, гэта блюзнерства.
Памежны канфлікт Беларусь для беларусаў. Блин, а як наконт Беларусь для беларускай раскладкі клавіатуры? Шалом ад пінскага габрэя. Дорошенко, ты? Пінскі габрэй у нас толькі адзін, гэта Алесь Белы. Хаця, улічваючы ягоную аперацыю па змене колеру скуры нядаўнюю, я схіляюся да таго, што правільней было б карыстацца адпаведным назыўніцтвам, як то сказалі бы палякі. То бок карыстаць імя Алесь Чорны, як быў Кузьма Чорны, будзе ў нас Алесь таксама Чорны. Ну просто гэта выглядае як нейкі жарт, аксюмарон. Усё ж такі Алесь Белы гэта цалкам сур'ёзны дзеяч. Я не падазраю, што ён хоча такім чынам затроліць людзей навокал, што тыпу паглядзіце, я цяпер афраліцвін, вось так скажам, але пры гэтым прозвішча маё Белы, тыпу ха-ха, іронія. Не, Алесь Белы ніколі б не апусціўся да такіх нізкіх жартаў. Пінскі габрэй гэта я, Абрамовіч. Абрамовіч, задонатьце, калі ласка, там спасылкі ёсць у апісанні. Паглядзіце на іх. Магчыма, яны вам нагадаюць пра нешта. Галоўнае, каб ведаеш, галоўнае, каб не кардаш. А там уже разбяромся. Прабачце, я меў на увазе Кардашьян. Я забыл прозвішча гэтых прапагандыстаў расейскіх. Блин, цікава, ёсць какая-нибудь тэорыя наконт таго, што палюшукі гэта асобная нацыя гістарычна? Па-мойму, Пазняк нешта такое прыгадваў і крытыкаваў, а я б наадварот падтрымаў палюшуцкі сепаратызм. Не хацелася б псаваць краявід сінявокай вашымі балотамі. І зараз наогул з'явілася досыць шмат каналаў, якія прасоўваюць палескую культуру, палескую гаворку. Вось я асабіста крынжую ад гэтых каналаў. Ну, больш не ад гэтых каналаў, не ад іхніх аўтараў, а ад людзей, якія падпісваюцца, пры гэтым не будучы палюшукамі. То бок іх сапраўды нешта прыцягвае ў гэтых балотах, у такім ландшафце. Мне, як крывічу, гэтага не зразумець. Дык у палюшукоў была спроба стварыць свой нацыянальны рух на аснове іх асаблівай гаворкі мовы. Вось я за гэты рух. Скажы, калі ласка, куды можна заданаціць, каб яго падтрымаць? Калі ён усё яшчэ існуе. Ну, акрамя як Івану Дорошенко, камусьці яшчэ. Блин, дарэчы, я думаю, што Лукашенко палюшук, насамрэч. То бок ён не украінец, ён палюшук наш. Такія толькі там маглі панараджацца. Блять. На беларускі жаўнер
Там няма донатилок, ты хлусишь. Плюс не ўсе палешукі нацысты. Смачнага, дзякуй, дзякуй. 90-е, по-моему, нават часопіс на палескай выходзіў. Да і зараз дохуя насамрэч. Ну, у Польшчы ёсць палескі усялякія вырушнякі, таму што ну частка Палесся прыпадае на польскія тэрыторыі сучасныя. То бок гэта ну, не той аб'ём культуры і людзей у яе заінвеставаных, як на Беларусі ці ва Ўкраіне. Але так ці іначай гэта існуе. Ну, тыя ж самыя неафолкі, ці як іх назваць, вось гэты рэп, які высуваўся на Еўрабачанні ад Польшчы. Это ж, по-моему, палешукі нейкія ебаныя. Не? Ці яны менавіта пад ляшукі. Наогул сёння будзе копіумны стрым. То бок, я пачынаю так, ведаеце, з крытычнага стаўлення да палешукоў, але на працягу стрыму, калі я паем ужо, мы будзем яднаць беларускую нацыю. Пачакайце, трэба падрыхтавацца перад гэтым. Я думаю, у новай Беларусі будучыні знойдзецца месца нават палешукам. Можете быць спакойныя. Ён нават кніга на мове палешукоў Палешук 3.0. Не іранічна. Ніхуя сабе. Замоўце мне яе прачытаць на стрым. Даляр за старонку. Ну, дарэчы, блядь, у мяне топ-чат чамусьці ўключаны быў. Я нешта прапусціў. Не, нібыта не прапусціў. Ёй яшчэ іх канал «Правы угол». Ну, што правы угол, што беларускі жаўнер, гэта ўсё палескія з'явы, я лічу. Я ведаю толькі аднаго палешука у гісторыі, які мне імпануе. Гэта Роман Скірмунд. Але неяк яго самі палешукі не асабліва прасоўваюць. Ёсць такое адчуванне. Жадаеш, каб Беларусь пазбавілася ад Палесся? Не, я просто жадаю, каб людзі перасталі рамантызаваць непрыгожыя рэчы і эстэтызаваць іх. Бок, ну, балота гэта не эстэтычна. Гэта вось каму падабаюцца балоты, гэта як людзі, которые кампутарныя гульні піляць, і ў кожнай кампутарнай гульні на зло Мэдысону, блядь, упіхваюць абавязкова які-небудзь левел з балотамі. Неважна, што гэта за гульня, гэта Вядзьмар, гэта РДР, другая асабліва частка, дзе, блядь, палова мапы гэта ёбаныя балоты. Ну, чвэрць прынамсі. Гэта і сталкер ебаны, гэта і Fallout. Там нават ёсць цэлыя DLC да 3-й часткі, дзе табе трэба хадзіць па балотах. Па-мойму, і да 4-й нешта такое маецца. Гэта што яшчэ? Якія яшчэ гульні такія ёсць з адкрытым светам, з балотамі? Папулярныя. Ну, GTA, здаецца, не было балотаў, хаця магу памыляцца.
Там просто механікі не тое, каб дазвалялі. Ёсць адчуванне менавіта балоты зрабіць дабротныя. І ўсе гэтыя левлы у папулярных гульнях з балотамі гэта самая душная частка. Усе ненавідзяць гэтыя балоты, і толькі палешукі такія: ага, гэта наша культура продкаў. Ахалай махалай. І потым паўстаюць аккаунты на 1000 падпісчыкаў, дзе такое лічыцца эстэтычным, высокім, не ведаю, прыродным, цікавым. Вось Караткевіч правільна напісаў у дзікім паляванні караля Стаха, дакладней не напісаў, а апісаў дэпрэсіўнасць такіх рэгіёнаў. Яны з тых часоў, вось 19 стагоддзя, не змяніліся, акрамя таго, што там яшчэ наш любімы Савецкі Саюз дадаў ахуіцельнай падзарадкі і ізюмінкі у гэтай булачцы ў выглядзе чарнобыльскай катастрофы. То бок сучасны палешук гэта балота плюс радыяцыя. І калі мяне пытаюць на стрыме, ці вось я нарадзіўся ў тым там ці іншым горадзе, ці я належу да палешукоў, я заўсёды раю проста арыентавацца на балоцістасць мясцовасці, у якой вы выраслі, плюс забруджанасць радыяцыі. І гэта будзе адказ на вашае пытанне. Адпаведна, калі вы не жывяце на балотах ці пад радыяцыяй, вы або ліцвін, або крывіч. Я вось думаў апошнім часам дадаць яшчэ 4-ю катэгорыю у нашу этнаграфію, такую аматарскую, каб вылучыць асобна землі на ўсходзе, якія не з'яўляліся часткай полацкага княства, але пры гэтым зараз з'яўляюцца часткай беларускай дзяржавы. Гэта якая-небудзь там Магілёўшчына, усходняя Гомельшчына. Я б не сказаў, што гэта Палессе, тым больш гэта не ліцвіны, не крывічы, гэта нейкая асобная група. То бок гэта якія-небудзь там смаляне таксама. Гэта ўсё адзін народ. Ёсць такое адчуванне. То бок, Магілёўская вобласць, она выглядае дакладна як Смаленская і сам Смаленск. Адзін у адзін. Я думаю, трэба іх неяк аб'яднаць, а пакуль што я не знайшоў тэрміну. Магчыма, трэба іх назваць беларусы па запаветах Алеся Белага, але нібыта мы займаемся класіфікацыяй беларусаў, і ствараць падкатэгорыю беларусаў у групе беларусаў неяк недарэчна. Таму я вось чакаю на вашыя прапановы. Радзімічы, МБ Радзімічы, хаця я вось не шару, наколькі яны накладаюцца на гэтыя тэрыторыі. Русічы можа іх назваць як-небудзь. Хуй ведаю. Так, ну што, я трошки пад'еў, буду перыядычна яшчэ хамячыць, мабыць, на працягу стрыму. Але можам з вами пачынаць ужо. Афіцыйна ўсім прывітанне, хто паспеў далучыцца да нашага традыцыйнага панядзелкавага стрыму. Апошнім часам неяк не ўдавалася шмат стрыміць па панядзелках. Будзем воспаўняць нашыя прабелы. А сёння ў нас з вами дзень напярэдадні дня адраджэння 25 жніўня. Памятная дата, калі дэкларацыя аб незалежнасці Рэспублікі Беларусь набыла статус закону канстытуцыйнага.
А сама гэта дэкларацыя яна была прынятая яшчэ 27 ліпеня 90-го году, 25 жніўня 91-го быў нададзены статус закону. І сёння з гэтай нагоды мы з вами можам паглядзець якія-небудзь відосікі тэматычныя, калі у вас ёсць такое жаданне. Я даў ведаць сваім барчукам аб тым, што ў іх ёсць шмат грошай на рахунках, але яны нічога не замовілі. Таму фактычна чэргі усе платныя зараз пустыя. І ёсць у нас як бы адзін з двух варыянтаў. Або мы проста сядзім піздзім з вами, як мы часта і праводзілі першыя гадзіны 3 трансляцыі, або мы глядзім відэа, якія вы замовіце, калі вы іх замовіце, або я паспрабую падрубіць канфу. І мы паспрабуем зладзіць такое нейкае калектыўнае святкаванне. Я не стрымлю па аўторках, таму як бы свята афіцыйна адбудзецца заўтра, але паколькі стрыма адбываецца ў нас прама напярэдадні, варта заняцца гэтай датай. Так. Радзімічы акурат больш-менш і трапляюць туды беларусічы. Ну, блядь, магчыма, радзімічы, я таксама думаў пра радзімічаў. То бок у нас атрымліваецца класычны падзел на крывічоў, дрыгавічоў і радзімічаў, дзе крывічы застаюцца крывічамі, дрыгавічы гэта палішукі, а радзімічы гэта магілёўцы ўсходнія і гамельчане ўсходнія таксама, наколькі я разумею. А ліцвіны гэта вось ебалты. Атрымліваюцца тыя самыя, якія на гарадзеншчыне ў нас распаложаныя і, магчыма, на заходняй Віцебшчыне. Ну, гэта не Віцебшчына ўжо фактычна. Віцебшчына я маю на ўвазе ў сэнсе чыста сучаснага адміністрацыйнага падзелу. То бок там Браслаўшчына якая-небудзь, Расоншчына, МБ. Што там яшчэ ёсць? Не памятаю. Людзі, якія карыстаюцца прывілеем карты паляка. Радзімічы гэта Гомель, а Магілёў, Смаленск, Бранск, як іх нам называць? Крывічы былі ажно да Смаленска. Не, крывічамі я называю канкрэтна жыхароў Полацкага княства, а Полацкае княства яно не прасціралася да Смаленска. Канфу пішуць. Ну, донатаў пакуль што сапраўды няма. У чаце паведамленняў таксама кот наплакаў, таму, магчыма, сапраўды варта... Так, а крывічы прачціраліся. Што? Прасціраліся? Ты хацеў сказаць, што яны прасачаліся, прасочваліся туды? Ну, МБ, але мяне гэта не цікавіць асабліва. Якія там ландшафты, дарэчы, я не ведаю, проста я... Давайте паспрабуем загугліць, як выглядае сітуацыя з воднымі рэсурсамі ў Смаленску. Давайте адчынім Google Maps. Зараз вам выведу. О. Так. Гэта цудоўны горад Кракаў на нашай мапе. Там некаторыя месцы я адзначыў, якія мне падабаліся, ці якія я хацеў наведаць, але не гэта нас сёння цікавіць. Я проста спужаўся зараз, што, блядь, спалю сваё месцазнаходжанне, але на шчасце яно тут не адзначанае. Так. Дзе ў нас Смаленск? Это Витебск.
Вось Смоленск. Давайте глянем просто на мапу. Так, магчыма, лепей пераключыцца вось на такую. То бок вось у нас Віцебшчына, вы бачыце азёрны край. Вось Віцебск. Мы пастаянна ездзілі купацца вось сюды, сюды, сюды. Паўсюль, карацей, просто ў якім бы раёне гораду ты не жыў, першапачаткова, ты так ці іначай будзеш мець доступ да возера, калі свайго населенага пункту. І тое ж самае можна сказаць пра мястэчкі Віцебскай вобласці, то бок вось гарадок, напрыклад, тут 3, можна сказаць, вялікія азёры, там яшчэ малейшыя, ёсць меншыя трошкі. Да ўсіх можна даехаць, кожны знойдзе сабе месца паплаваць і пабавіць час. Там якое-небудзь езярышча на поўначы, таксама тут цэлае возера. Дарэчы, цікава, як там абстаяць справы з памежным кантролем, бо тут літаральна мяжа праходзіць па мяжы возера. Я там не быў ніколі, дарэчы, выглядае досыць цікава. Ну, карацей, можете самі пасудзіць, наколькі гэта насычаны вадаёмамі рэгіён. І цяпер вось Смоленск. Ну, Смоленск, ён выглядае, ў прынцыпе, не так ужо і блага. То бок тут вось нейкія азёры, досыць працяглыя, групы нейкія, нават азёраў нібыта. Тут Дняпро ў іх працякае. Гэта, я так разумею, нейкае вадасховішча, так. Ну, але там хутчэй за ўсё купацца нельга. Ці ёсць тут азёры адэкватныя? Вось пруд ёсць нейкі. Пруд. Старажышча. Гэта ўсё крывічы заябаў. Не, ну, в прынцыпе, па ландшафце пасуе. Больш-менш, так. Ёсць пруды, ёсць азёры. Так. То бок Смаленшчыну, у прынцыпе, можна залічыць у крывічы. А давайте цяпер паглядзім на Магілёўшчыну. І тут я асабіста бачу ўжо праблемкі. Паглядзіце. Я вось показываю, тут нешта ёсць, рака, але ўсё іншае нейкае мелепездрычнае. То бок, ну што гэта такое? Это нават шчэцінка нейкая. Вось Магілёўская вобласць, параўнайце з Віцебскай, як бы. Ну, камон, блядь. Тут азёраў больш, самі азёры па сабе большыя. Перамяшчаемся на поўдзень на Магілёўшчыну. Ніхуя, якія ж гэта крывічы. Нават у смаленчукоў больш ёсць адчуванне такое. Хаця тут вось, калі больш на ўсходнюю Смаленшчыну паглядзець, ну, таксама не ўражвае, шчыра кажучы. То бок гэта такія крывічы на паўшышкі. Я б тут памежную нейкую зону ўвёў для дэмаркацыі. Я не зразумеў набор сімваляў, які ты выкарыстаў. Ты быццам бы гісторык з Анголы. Не, я лічу, што трэба выкарыстоўваць біягеаграфічны прынцып у падзеле народаў унутры сябе. Вось Гомельшчына, напрыклад. То бок, ну, скажы мне, у якіх прыродных ландшафтах ты ўзрастаў, і я скажу табе, хто ты. Тут рэкі ёсць, рэкаў, ну, нямала так, але азёраў зноў ж такі не бачу. Я ўжо не кажу пра палессе, блядь, ебанае. Вось гэта ўсё, калі што, зялёнае, гэта балоты. І там, дзе нават ёсць блакітныя такія выспачкі вадаёмаў, гэта таксама балоты. Проста гэта вялікшыя балоты. Вось гэта ўсё, блядь, багна ёбанае. Драгічын, блядь, Кобрын, Берасці. Вось гэта ўсё, гэта балоты, нахуй, ёбаныя. Нават калі яны падпісаныя як возера. Тут, на жаль, здымкаў няшмат.
Ну гэта так званыя ўсходнія крывічы. Да, блядь, я не хачу далей займацца гэтым дзяленнем атама на элементарныя фундаментальныя часткі. Мне дастаткова свайго падзелу на макраўзроўні. Міншчына, я б Міншчыну залучыў да крывічоў і ўсё, то бок вось, паглядзіце. Гэта вось недзе так МБ. Вось так. Вось так гэта крывічы. Вось. Не закранаючы Магілёў. Вось тут Віцебская вобласць. Ну, уся Віцебская вобласць гэта крывічы. Сюды потым частка, прынамсі, не ведаю, ці цэлая, то бок тут яно трошки заходзіць на поўдзень. Салігорск, блядь, там увогуле піраміды з солі. Нам туды не трэба. Гэта яшчэ горш, чым балоты. То бок вось у нас Віцебшчына, Меншчына такая, ну частка, прынамсі, яе паўночная. І сюды. Тут не ведаю, ці можна гэта аднесці да крывічоў. Я б хутчэй сказаў, што гэта частка Віленшчыны, а значыць ужо Ліцвіны. Вось Ліцвіны яны тут у нас па захадзе праходзяць і даходзяць тут, то бок яны мяжуюць адначасова і з крывічамі на ўсходзе і з Палішукамі на поўдні. Вось тут ужо ўсё пачынаецца Берасцейская вобласць, гэта Палішукі. Тут Палішукі, Гомельшчына, Палішукі. Ну і сам Гомель я таксама схільны лічыць паляшуцкім, хаця МБ тут патрэбная нейкая асобная катэгорыя радзімічаў, бо нібыта гэта ўжо не Палессе афіцыйна. Хаця радыяцыі іх хуярыла больш за ўсіх. Я не разумею, што вам не падабаецца ў маёй сістэме, ў маёй схеме. Гэта універсальная класіфікацыя. Вы ніколі не памыліцеся, калі будзеце вось пытаць людзей, беларусаў у эміграцыі, адкуль яны. Вы ніколі не памыліцеся з характарыстыкай чалавека, калі будзеце трымаць гэтую дэмаркацыю, гэтую мапу ў сябе ў галаве. Мазыш праў, ну так. Як заўсёды, любіш компачев закшувку, ніколі не купаўся там. Дык а чаму яны тады крывічы, а не палачане? Ну, мне так падабаецца. Таму што, ну, палачане нібыта абмежаваны чыста полачынай. Што нібыта гэта спасылка на тое, што гэта такая асобная крыніца дзяржаўнасці. Палачане. Я не тое, каб захоплены менавіта дзяржаўнасцю полачыны, мяне хутчэй прываблівае геаграфія. І я ўжо прызнаўся, што ну часткова Смаленшчыну тут ну некаторыя рэгіёны можна залічыць у крывічы. Галоўнае, каб гэта быў азёрны край, азёрны лясны край, не балоцісты. Мне похуй на любыя этнічныя падзелы, на любых спецыялістаў, якія спрабавалі класіфікаваць беларусаў згодна культуры. Мяне цікавіць у першую чаргу геаграфічны падзел, таму што я геаграфічны дэтэрмініст. Я лічу, што геаграфія вызначае у значнай ступені папуляцыю, якая на той ці іншай мясцовасці распалагаецца. Таму так. Таму менавіта крывічы, а не палачане. Справа не ў палітычным кантэксце, а ў геаграфічным, ландшафтным. Шаноўны дароўкі, завітаю ў лапідарную канфу ТГ. Зараз. Так, тут замовілі смаўжа глядзець. Маё чацвёртае відэа. Блядь, а чаму б табе не напісаць назву гэтага відосу і лепей даслаць спасылку? Гэта было б топчык. Я не хачу лічыць, якое відэа чацвёртае. Чацвёртае з канца ці з сучасных відосаў. Закінь спасылку проста. Шалом крывічам, дрыгавічы ўстойла. Правільна. Дык ты ж сам сказаў, што для цябе крывічы гэта полацкае княства. Ну больш-менш, то бок полацкае княства яно добра накладаецца, то бок гэта як правіла вялікага пальца, кчука.
Большунца, ці як ён там называецца па-беларуску, я уже не памятаю. Гэта просто правіла, якое просто выкарыстаць. Плюс там яшчэ можна залічыць некаторыя часткі менавіта балцкіх земляў пры жаданні. Але ну калі зусім як бы дакладна абапірацца, шукаць корань і фундаментальны прынцып падзелу на крывічоў, ліцвіноў і палешукоў, ён біягеаграфічны. То бок гэта ў нас крывічы, якія жывуць у азёрным краі, гэта ў нас балты, якія жывуць, ну таксама можна сказаць часткова ў азёрным краі, але больше у асноўным мяне цікавіць іхняе паходжанне. А тут все, блядь, балотныя жыхары, тупа сяляне, за якімі бегае гэты пан, як яго называлі у дзікім паляванні, такі тоўсты, які арганізоўваў антыхлопскія свае акцыі. Вось яны тут усе, блядь, якія задыхаюцца ў сваіх каморках цесных, як адна з галоўных гераіняў гэтага твору, якая вар'яцела паступова. Гэта палешукі. Плюс радыяцыя, як бы не забываем, дзе ў нас Прыпяць, вось. Прыпяць, Чарнобыль, тут асноўная канцэнтрацыя. Гомельшчына зусім побач. Тут, то бок, калі вы адсюль паходзіце з Беларусі, вы нарадзіліся, вы, карацей, патрапілі няўдала. Вы патрапілі няўдала. Я не ведаю, ці вы гэта бачылі, што я паказваў, спадзяюся, што так. Вы патрапілі няўдала, калі вы тут нарадзіліся. Ну, плюс яшчэ вецер, як бы ветрам паразносіла гэтую радыяцыю, таму там частка Магілёўшчыны значная, там нават на Віцебшчыну трохі заходзіла, але самога Віцебска не дасягнула, наколькі я памятаю. Там жа яшчэ і воблакі радыеактыўныя гналі ад Масквы, і там пакрыла сур'ёзныя часткі Беларусі. Таму трэба яшчэ, ведаеце, якую мапу адчыніць нам з вамі для поўнай характарыстыкі. Так. Вось, якога гэта году мапа. А если я из Мінска? Менскія гэта педаркі, гэта 5-я катэгорыя. Вось таксама не шанаваныя на нашых трансляцыях. Блин, не могу гэтую мапу чамусьці адкрыць. Блять, мабыць, просто на артыкуле про Чарнобыль будзе. Чарнобыльская катастрофа. Забруджаная тэрыторыя. Ну тут некія асобныя кавалкі паказваюць. Ну окей, давайте прыкінем, што нам гэтай мапы хопіць. Можна будзе іншамоўнай Вікіпедыі потым паглядзець. То бок, глядзіце. Вось. Вось гэта Палесе, як бы вы бачыце зараз перад сабой ягоныя межы. Чарнобыльская станцыя, тут частка гэта украінская Палесе, вось гэта наша беларуская Палесе. А як вы бачыце, Магілёў, ён фактычна трапляе сюды. Тут чамусь... Вось Гомель таксама, то бок я перадумаў, я Гомель хутчэй таксама аднясу да Палесся, вось гэта і ўсё, частка нават на рашку заляцела. То бок, зноў ж такі, калі ў кагосьці ёсць пытанні, вось мапа, глядзіце, шукайце сябе тут. Шукайце сябе ў прашмандоўках Чарнобылю, як то кажуць. Не веду, мабыць, тут, напрыклад, на ангельскамоўнай Вікіпедыі будзе штосьці падрабязней апісана.
Не бачу. Ну, карацей, я думаю, вы уловили мою думку. Так, там кинули видос. Смоуш, кинь свой видос. У чым праблема-то? Ты на стриме наогул ці не? Кинь видос, я его занесу у чаргу. По першай. Так. Блять, усё ідзе нахуй, я вырашаю, што беларусы дзеляцца на красаўцаў свядомых і неверагодных, а ліцвіны гэта наогул не беларусы. Я забараняю табе так думаць. Што геаграфія кажа аб ліцвінах з гародні водле Мазыча. Ну, геаграфія не ведаю, я просто, на Гарадзеншчыне не часта бываў, што ў іх тут. Ну, азёры нібыта ў іх ёсць там. Балоцістасць не такая выражаная. Зноў ж таки, давайте паспрабуем знайсці якую-небудзь мапу балота ў Беларусі. Ну, гэта хуёвая нейкая мапа, тут тыпу найбольш балотаў на Палесе, на Меншчыне і Віцебшчыне, ну і тыпу Віцебскай вобласці. Гэта хуйня нейкая. Гэта нам не падабаецца. Там нейкія спецыфічныя крытэрыі выкарыстоўваліся. То бок нам трэба, хутчэй ведаеце, не проста колькасць балотаў на паверхню, а стасунак колькасці балотаў да колькасці нармальных адэкватных азёраў на плошчу. Вось такой мапы, на жаль, я не бачу. Ну і хутчэй за ўсё ніхто яе не стварыў, таму што ўсім похуй. Адзін я ненавіджу балоты і усхваляю азёры. Дубатоўск, не памятаю. Дубатоўк, так, Дубатоўк, по-моему, ён так называўся, той пан з дзікага палявання. Што можаш сказацца бы пра ўплыў ландшафту Білева на развіццё крывічоў? Я не ведаю, што гэта такое. А если я это я чытаў ужо. Вітай нас, вітай УПА з незалежнасцю, давай. Што, блядь? УПА пидорасы. Насколько помню, полоцко-смоленских кривичей как раз выделяют отдельно, поскольку кривичи, как и племя, и на Псковщину заходили, и на Волго-Окское междуречье, но все равно друг от друга отличаются. Жесть, что за дискриминация по месту рождения? Ну, welcome to the club. Канал называется Витебский маргінез. Гэта азначае, што Витебска гэта найвышэйшая раса, а ўсе іншыя павінны ім па талонам падсмоктваць. Можете першае запісацца. Я ж даслаў вышэй лінк. Ты не ў курсе, што YouTube прыбірае ўсе лінкі? Я не бачыў твайго лінку. У чат не кідай лінкі. YouTube просто аўтаматычна іх выдаляе, я нават не бачыў іх. Вось бачу у канфе, але ты кінуў яго з тайм-кодам. Я так разумею, што я павінен спачатку яго закінуць без тайм-коду. Так. Давайте ў першую, колькі ён там ідзе сам па сабе. Ідзе ён 55.09. Давайте палічым, колькі гэта ў грошах. Так.
5,52. 5,52. Цалкам. І списываем гэтыя грошы з рахунку. Шановні Александры. Вось. А у Александры застаецца яшчэ 14,05 нашай унутранай валюты. Занесена, дзякуй. Дзякуй за відэа. Полищуки — это сверхлюди радиации. Ну, дарэчы, былі такія тэорыі, я памятаю яшчэ, калі нам выкладалі радыяцыйную біяхімію у БДУ, нам выкладалі тэорыі, паводле которых нізкія дозы радыяцыі могуць прычыніцца да ўзмацнення імунітэту. У мяне тады яшчэ ўзнікла тэорыя, што гэтыя канцэпцыі з'явіліся адказам на страх людзей, што іхнія дзеці, блядь, будуць нараджацца з 2 галовамі, і ў прынцыпе, блядь, частка людзей страціць здольнасць нараджаць дзяцей. І гэта быў такі своеасаблівы адказ прапагандысцкі, каб людзі ўспрымалі радыяцыю як нешта патэнцыйна нават карыснае. Наколькі мае тэорыі маюць нейкую навуковую сілу, я не ведаю, я ніколі не паглыбляўся у радыяцыйную біяхімію, і гэтую самую радыяцыйную біяхімію нам, дарэчы, у БДУ выкладаў дзядок, якому было 83 гады, і які паказваў слайды прэзентацыі не праз кампутар, а проста выкарыстоўваючы такую машыну, не ведаю, як яна называецца, праектар такі спецыяльны, на які можна пакласці лісток паперы, і ён будзе выводзіць гэты лісток паперы на сцяну. То бок так жа сама, як з праектарам, падлучаным да ноута, толькі замест ноута ў цябе лісткі паперы, і ён паказваў нам свае канспекты з намаляванымі ад рукі графікамі, канспектам нейкім да гэтых графікаў. І проста ў селекцыі займаўся чытаннем тэксту з гэтых паперак. То бок гэта было абсалютна неўспрымальна. А далей я проста неяк не цікавіўся пытаннем. Хаця, магчыма, і варта. Магчыма, і варта, улічваючы, што тэма радыёбіялогіі для беларусаў яна досыць актуальная. Асабліва, калі вы з Палесся. Я даслаў, так, гэта ж вядома, што ўсе гомельскія дзіўныя быццам напрамяваныя. Я ж кажу, так, гомельцы гэта заўсёды нейкія вышварэнцы са слінай сцікаючы з вугалку роту. Вельмі часта неадэкватныя людзі. У мяне заўсёды ва ўніверы, калі я спаткаўся з вялікай колькасцю беларусаў з розных рэгіёнаў Украіны, гомельцы заўсёды былі самыя страшныя, ну чыста знешне, таму што ў іх праблемы са скурай праз радыеактыўнае забруджанне. А з іншага боку яны былі вельмі дзіўнаватыя, то бок відавочна нейкія разлады. То бок гэта не на ўзроўні там сур'ёзных разладаў па тыпу аспергера, там жорсткіх формаў аўтызму ці шызафрэніі, гэта менавіта што такія хутчэй лёгкія формы аўтызму і, магчыма, псіхапаты і сацыяпаты. Это заўсёды былі менавіта што гомельцы. Непрыемныя людзі, ну, чыста з майго досведу. Мазыч так уважліва шукаў Полішукоў, што выйшаў на сябе. Не, там па мапе проста зразумела, што хуйня. Я паказваў ужо азёрыстасць Віцебшчыны. А так, без тайм-коду, а пра тое, што YouTube выдаляе, не ведаў. Будзеш ведаць. Марха, што ты думаеш пра Франціска Франка? Лічачы твае погляды, мне здаецца, ты яго паважаеш, але ўсё роўна цікава. Што за Франціск Франк? Я не ведаю. Бля, гэта як у смешарыках у той серыі з труфелем. Я памятаю гэтую серыю, але я не разумею, якое яна мае дачыненне. Гэта серыя, дзе ўсе хацелі з'есці труфель, а потым апынулася, што гэта нейкая горкая хуйня.
Усе вельмі канкуравалі, праводзілі ўласныя палітычныя кампаніі, дзе там нюшы дамалёўваліся вусікі Гітлера у дзіцячым мультфільме. Праектор. Так. Добра, так, там же быў, блядь, гэты праектор, літаральна. Толькі, па-мойму, там кадры былі, а ён падкладаў лісты паперы. Уласнаручна кожны лісток ён прыбіраў і потым зноў клаў новы. Такая тэхналогія. То бок гэта як сканер, толькі ён замест сканаваць выводзіць выяву на нейкую цвёрдую паверхню. Ты что, в Минске учился в БГУ? Кинул свой Витебск? Блядь, чал, ты ведаеш, як выглядае рэгіянальная адукацыя ў Беларусі? Адукацыя ў Витебску, блядь. То бок я адукацыю ў БДУ не лічу за сапраўдную фундаментальную адукацыю. То бок адукацыя ў БДУ хутчэй сведчыць аб тым, што вы поўны ебанат, які ніхуя не ведае ў сваім кірунку. Таму што вы праёбваліся некалькі год проста каб ад арміі адкасіць. Або каб сабе хлопца знайсці, калі вы дзяўчына. Плюс, ну, мінімум кантакту з навуковым светам звонку, гэта ў асноўным, ну, выключна кантакты з рашкай, а рашкаванская навука гэта той яшчэ фрукт. Ізаляцыя, правінцыйнасць, вось гэта тое, што характарызуе беларускую адукацыю наогул, у тым ліку БДУ. Просто, ну, нават у параўнанні да БДУ віцебская адукацыя гэта жарт, блядь. Гэта проста жарт ёбаны. Паглядзіце на прахадныя балы у віцебскія універсітэты і супакойцеся. Калі вы жывяце ў Беларусі і па нейкай таямнічай прычыне у вас няма шансаў атрымаць адукацыю за мяжой, і каб гэта не была рашка, то паступаць я бачу сэнс выключна ў менскія універсітэты. А лепей наогул нікуды не паступаць, збіраць грошы і паступаць за мяжу, нават калі гэта будзе са спазненнем. Калі вы мужык, для вас гэта праблематычна праз армію, але гэта таксама вырашальнае пытанне. Мне, на жаль, не хапіла свайго часу мазгоў, я паступіў у БДУ і адвучыўся там 3 гады на бюджэце. Але хапіла мазгоў прынамсі кінуць гэтую хуйню і атрымаць адукацыю адэкватную ў Польшчы. Так. Таму я ведаю, пра што кажу. Я адвучыўся. Я як школьнік хадзіў рыхтавацца да алімпіядаў у Віцебскі універсітэт дзяржаўны. Я паступіў потым у БДУ у Менску, адвучыўся там 3 гады. І я адвучыўся 3 гады ў польскім універсітэце, атрымаў польскую адукацыю. Я ведаю, пра што кажу. Усе спецыялісты ў чаце можаце пасмактаць хуй. Леслі Найф з Гомеля, ён звыш чалавек. Ну, як бы... А ты хочаш сказаць, што сярод, напрыклад, індусаў, арабаў, неграў не спатыкаліся ніколі выбітныя музыкі і, ў прынцыпе, цікавыя людзі? Ну, давайте ўжо не будзем настолькі моцна заплюшчваць вочы на статыстычныя пагрэшнасці, якія сапраўды выступаюць. Не трэба думаць, што я неяк лепей стаўлюся, неяк нашмат лепей стаўлюся да ліцвіноў, чым да палішукоў. Ліцвінам як бы асобна дастаецца таксама. Ліцвіны гэта людзі, якія не адрозніваюцца нічым ад крывічоў, акрамя як сваім геаграфічным распалажэннем. То бок часта гэта літаральна русня, якая прыехала на гэтыя землі, хадзіла ў касцёл і іх зрабілі палякамі. І цяпер гэта людзі, якія валодаюць карты паляка, якой яны карыстаюцца выключна для паляпшэння сваіх матэрыяльных умоваў. Пры гэтым хуй кладучы на Польшчу, на гісторыю Польшчы, на традыцыі Польшчы, будучы звычайнымі беларусікамі, якія узвышаюцца за кошт вось такой спецыфічнай праграмы
па інтэграцыі ўсходніх крэсаў, якая дзейнічае ў Польшчы ўжо доўгія дзесяцігоддзі. Так. Дыктатар Гішпаніі пасля грамадзянкі. Мне не падабаюцца. Гэта ж, па-мойму, былі франкісты. А франкісты гэта ж, калі я не памыляюся, гэта нейкі від фашызму. А я не фашыст. Таму я у рот ебаў, што франкізм, што фалангізм, што фашызм, што нацызм, гэта ўсё левацтва. Як бы само слово дыктатар падказвае, што гэта была за краіна, хаця я не шару. Гішпанскі дыктатар мінулага стагоддзя, так, дзякуй. Такая ж хуйня. Што такая ж хуйня? Франка з Гішпаніі, які яшчэ падчас грамадзянскай вайны 1930-х ваяваў за фалангістаў. Ахуенна. Ён сам фалангістам не быў, наадварот, праз некалькі гадоў пасля таго, як прыйшоў да ўлады, выкінуў іх з урада і прывёў тэхнакратаў. Я не шару. Да, надо было в Польше учиться. Так. ГРДУ туды жа да Віцебску. Да любыя правінцыйныя вузы беларускія. Яны нічога не вартыя, яны існуюць выключна, каб касіць ад арміі, каб ад цябе ад'ебаліся твае бацькі, і пры гэтым ты працягваў з імі жыць побач. Ёсць проста ідыёты, якім патрэбная корачка, яны неіранічна ідуць марнаваць велізарную колькасць часу для таго, каб проста мець паперку, якую яны будуць паказваць на месцы працы, і ім там зробяць нейкую падвышку заробку. Хаця вось чыста з маёй перспектывы гэта неверагоднае марнаванне свайго часу, які з'яўляецца самым каштоўным рэсурсам для маладога чалавека. Ты проста ідзеш ва універсітэт, каб ніхуя не рабіць, і марнаваць час на пісанне усялякіх рэфератаў, курсавых і дыплёмных. Нахуя табе гэта, калі б ты мог проста заінвеставаць у якую-небудзь паралельную дзейнасць з такім жа поспехам і выйсці, напрыклад, з галіны, дзе ад цябе патрабуюць бессэнсоўныя корачкі, у якую-небудзь, напрыклад, самазанятасць або бізнес за мяжой. Велізарная колькасць часу, і вы марнуеце яе на такі бздуры, блядь. Гэта беларусы. І культ савецкай адукацыі, ён прысутнічае, то бок, калі ты пасля школы не паступаеш ва універсітэт, ты лічышся чалавекам другой катэгорыі, пры тым, што людзі, якія скончваюць універсітэты, яны звычайна зарабляюць менш, чым якія-небудзь гідраўлікі, сантэхнікі і гідраўліка — это адно і тое ж. Якія-небудзь электрыкі, зваршчыкі, павары добрыя і гэтак далей. Гэта проста савецкі міт пра элітарнасць адукацыі ў краіне, дзе адукацыя даступная ўсім за бясплатна. Толькі потым трэба будзе працаваць на галеры як раб. Але гэта ўжо нікога не цікавіць. Як быццам бы беларусы калісьці хвалявала пытанне адсутнасці свабоды. Так. Паведамленне ў чаце больш не бачу. Блять, я хотел зладзіць чарговы копіумны стрым. Куды вы мяне заводзіце сваімі пытаннямі пра віды беларусаў, пра беларускую адукацыю? Няма беларускай адукацыі, што ж паробіш ты? Ніхуя з гэтым не зробіш, няма адукацыі. Здараецца такое, бываюць краіны без адукацыі, без навукі. Вось мы апынуліся такой краінай. Што паробіш? Трэба атрымліваць адукацыю недзе яшчэ. Такі лёс. У кантэксце дня нараджэння варта хіба што нагадаць, што асноўная праблема, вось, дарэчы, што я хацеў сёння абмеркаваць, так, па-за з гэтымі жарцікамі ўсімі пра класіфікацыю беларусаў і ліцвінамі і іншай хуйнёй.
радыяцыі. Я хацеў абмеркаваць, я хацеў вам параіць канал адзін. Калі вы ведаеце польскую мову, подпішыцеся на канал Ты Мощь. По-моему, ён так называется. Там 2 літары О. Гэта калісьці быў мемны канал польскі, але цяпер там выходзяць досыць цікавыя ролікі пра эканоміку у такім аўстрыйскім дыскурсе. То бок вось я закіну назву у чат, калі вы ведаеце польскую мову, раю падпісацца. Вось у кантэксце гэтага каналу я хацеў паразважаць наконт таго, што беларускі дыскурс ён адсутнічае, то бок вы падобных каналаў пра эканоміку хутчэй за ўсё не знойдзеце. У нас эканамісты заўсёды лічыліся які-небудзь чалы, который не мае абсалютна ніякай эканамічнай адукацыі. Ён па адукацыі фізык, вучыўся ў БДУ і потым прайшоў нейкія курсы ад міжнароднага эканамічнага форуму і лічыцца, эканамістам дахуя у беларускім кантэксце. Выказваецца як спецыяліст, яго паўсюль запрашаюць, хаця ніводнае ягонае прадказанне, што палітычнае, што эканамічнае не збылося, у яго няма ніякіх кампетэнцыяў, ён проста называе сябе эканамістам, і праз гэтую самую ідэнтыфікацыю па нейкай невядомай мне прычыне людзі пачынаюць успрымаць яго як эканаміста і забываюць, што ён як бы Лукашэнку прывёў да ўлады, спадзяючыся на тое, што ён будзе рэалізаваць ягоныя эканамічныя, у тым ліку, праграмы. Ну, такім чынам, як бы чалы ён ад Лукашэнкі эканамічна мала чым адрозніваецца. Але я зараз не прагалошваю нейкія унікальныя думкі, можаце пачытаць або паслухаць, што Романчук піша і кажа пра чалага Сергея. Я гэта ўсё да чаго? Дыскурс у нас адсутнічае, у нас няма каналаў у інтэрнэце, такіх нават аматарскіх каналаў, але ад людзей талковых, ведаючых тэму, пра эканоміку, пра філазофію, пра рэлігію. Ну вось Смоуш зараз з'явіўся, і то беларусы гэта не цэняць, я лічу, таму што ў яго там назіраецца прасадка па праглядах, гэта хуёва. То бок беларусы яны нават не цэняць інтэлектуальны кантэнт, бо яны не могуць яго цаніць, яны неадукаваныя, нягледзячы на тое, што ў нас значная частка насельніцтва мае корачкі беларускіх універсітэтаў. Гэта, як мець корачку, не ведаю, школы, што ты 11 класаў скончыў і не можаш 2 словы звязаць па-ангельску, пры тым, што ты навучаўся гэтаму 10 год. Тое ж самае з беларускай адукацыяй. Людзі ідуць туды, каб адкасіць ад арміі або знайсці хлопца. Нават некаторыя хлопцы ідуць ва універсітэт, каб знайсці хлопца, асабліва фізыкі, усялякія матэматыкі. Хто ведае, той ведае, хто вучыўся ў БДУ. І няма проста праслойкі інтэлектуалаў. Няма праслойкі інтэрнэт-інтэлектуалаў, якія вялі б нейкі тэматычны кантэнт не толькі пра гісторыю Беларусі. І гэта вялікая праблема, таму што адукацыя гэта тое, што стварае будучыню нацыі. Кампетэнтныя людзі гэта тое, што стварае будучыню нацыі. Па маім глыбачэйшым перакананні, асноўная задача беларусаў на сённяшні дзень для таго, каб захавацца, павінна быць стварэнне беларускай рэлігіі. То бок такой своеасаблівай іерархіі беларусаў. То бок калі б беларусы ў замежжы па ўсім свеце стварылі пэўную іерархію, такую міжнародную, асноўваючыся на агульным паходжанні, на тым, што мы проста беларусы, гэтая арганізацыя ўжо была б своеасаблівым касцёлам сама па сабе, проста з дэфініцыі. І каб стварыць такую арганізацыю, патрэбныя грошы, безумоўна, патрэбныя рукі, безумоўна, але перадусім патрэбныя людзі, якія будуць здольныя арганізаваць гэтае мерапрыемства, якія будуць падкаваныя ў рэлігіязнаўстве, у эканоміцы, у біялогіі, антрапалогіі, якія будуць разумець, як рэчы працуюць і як іх можна рэалізоўваць. Людзі, якія будуць спалучаць тэорыю з практыкай, як бы гэта банальна не гучала, проста людзі дасведчаныя ў сваіх канкрэтных галінах.
Не нейкія правінцыйныя гісторыкі-спецыялісты з Беларусі, а людзі, якія атрымалі адукацыю за мяжой у элітных ВНУ або прынамсі сярэдніх нейкіх еўрапейскіх ці амерыканскіх універсітэтах, якія маюць досвед і могуць яго выкарыстаць на гэтай глебе. І добры прыклад такой нацыі, якая паставіла на адукацыю, гэта габрэі. Любы габрэй нават у сярэднявеччы умеў чытаць, таму што ён вывучаў Тору, а беларус ён, груба кажучы, не ўмее чытаць, нягледзячы на тое, што ён можа літары счытваць і складаць іх у нейкія сказы, разумець, што напісана, па сённяшніх мерках беларус не ўмее чытаць. Вось у кантэксце, у якім я прывёў гэты прыклад сярэднявечча. То бок беларус ён па адукацыі таксама знаходзіцца ніжэй у сярэднім за чалавека адукаванага, чалавека прадстаўніка эліты заходняй, ну скажам, якой-небудзь амерыканскай эліты. І гэты адрыў ён больш-менш падобны на той адрыў, які назіраўся паміж габрэямі і звычайнымі славянамі ў сярэднявеччы. Гэтая адукацыя дазволіць не толькі кампетэнтна арганізаваць беларускі рух за мяжой, ён яшчэ і дазволіць атрымаць карысныя кантакты сярод элітаў розных іншых краінаў. То бок вы, калі звычайны малады беларус, вам займацца то трэба, калі вы зацікаўленыя у працягу існавання беларусаў, вам займацца трэба не бясконцамі нейкімі мітынгамі, не бясконцамі нейкімі палітычнымі срачамі унутры апазіцыі ці паміж апазіцыяй і рэжымам у чатах у тэлеграме. Вам трэба атрымоўваць адукацыю і шукаць кантакты. Гэта проста вялікая недаацэнка інтэлекту, якую я, на жаль, назіраю і ў тым ліку сярод правых, якія проста традыцыйна лічаць, што дастаткова нараджаць дзяцей, займацца спортам і хадзіць у касцёл, каб пабудаваць нейкую правую, не ведаю, правую плынь у грамадстве. На жаль, гэтага недастаткова. У сучаснасці, на жаль, кіруюць светам людзі адукаваныя. Людзі, якія маюць моцныя кантакты ў элітах. А калі вы адмаўляецеся ад гэтай сілы, вы проста падстаўляеце задніцу. Вы можаце не верыць у сілу рацыяналізму, у сілу, у прынцыпе, інтэлекту, але практыка паказвае, што дыскурс ствараецца левымі прадстаўнікамі кампусаў універсітэтаў, а правыя, нават калі яны дарываюцца да ўлады, пачынаюць абсірацца проста за кошт таго, што ў іх у галаве каша, як у якіх-небудзь амерыканскіх ці еўрапейскіх правых, у якіх адначасова там Езус, вольная эканоміка, плюс гэтыя тарыфы на тавары, замежныя, плюс падтрымка рашкі, плюс ненавісць да Кітаю і адначасова падтрымка Кітаю у захапленні Кітаем. Гэта антыміграцыйнасць і праіндускасць, то бок проста такая ебала нейкая у галаве. Ніхто з гэтых людзей ніколі не спрабаваў пабудаваць нейкую складную сістэму поглядаў або прынамсі сістэму прынцыпаў. Яны абсіраюцца, яны самі сабе паціраюць у штаны. Хтосьці можа сказаць, яны там выйграюць на тым, што спансуюць індусаў. Ну, у кароткім тэрміне так, але для іхняга народу у доўгай перспектыве гэта будзе несці шкоду. А яны нібыта... Ну, зараз гаворка, мабыць, не менавіта пра Трампа, там, пра асноўных нейкіх лідараў правых у Еўропе ці ЗША, а пра людзей, якія падтрымліваюць такія плыні. То бок, нават нейкія публічныя інтэлектуалы у двухкосці. Яны-то акурат не здольныя зразумець, што пры тым, што ў іхнім інтарэсе экспліцытна ёсць працяг існавання іхнага народу і іхняй нацыі, яны дзейнічаюць на шкоду сабе.
Так, дзіч, конечно, ты альбо жывеш у Менску, альбо ты бамж. Ды там, сука, насельніцтва вышэйшае, чым у Варшаве. Так. Гэта так, пры тым, што Варшава яна сама па сабе большая па плошчы за Менск, і там насельніцтва менш. У Менску менш паверхня і большае насельніцтва, такім чынам шчыльнасць насельніцтва там нейкая пиздецовая абсалютна, то бок дастаткова параўнаць якое-небудзь варшаўскае метро з менскім у час пік. Беларусы не ацэняць, таму трэба працаваць на ліцвіноў. Так. З корачкамі ЖЗ, так. Рок-піар па-беларуску. Ну, тыпу, то бок, ну, рок-піар гэта сапраўды досыць талковы чалавек быў свайго часу. Просто ён неправільную глебу абраў для таго, каб расціць дрэва свайго палітычнага праекту. Я ўсё ж такі перакананы ў тым, што беларусы гэта не русня, што беларусы здольныя на вялікія дасягнення. Просто для гэтага нам трэба, па-першае, вельмі моцна абмежаваць паняцце беларусаў, іначай проста яно растворыцца ў русні. А з іншага боку, нам патрэбныя вялікія высілкі эліты. Можна, ў прынцыпе, на бліжэйшыя пару стагоддзяў забыць пра так званых мужикоў духа і не звяртаць на іх увагі наогул. Трэба проста заняцца адукацыяй, бізнесам, пошукам кантактаў, развіццю сваіх нейкіх уласных праектаў, якія будуць нават не палітычныя. Гэтага будзе дастаткова. Не трэба звяртаць увагу на тое, што там думае дзядзя Вася сабе у сваім чаце, блядь, Чудзіновіча, што ён думае пра Ціханаўскую і хто колькі грошай у яго спіздзіў, пры тым, што ён бомж і ніколі не плаціў падаткаў у сваім жыцці. Трэба забіць хуй на іх і паралельна ствараць сваю арганізацыю беларусаў. У якія прымаліся б выключна беларусы, то бок людзі, як я звычайна падкрэсліваю, гэта ўсходнія еўрапейцы з пэўнымі культурнымі патэрнамі, то бок гэта і недавер да цэнтральнага ўраду, які фактычна спалучае беларусаў з палякамі, у прынцыпе, з усходнімі еўрапейцамі. Гэта рэлігійны плюралізм, які акурат, па-мойму, адрознівае беларусоў ад палякаў, таму што палякам характэрны вось так званы польскі каталіцызм, а ў нас ніводная рэлігія не прыжылася як нацыянальная. У нас-то акурат больш такі фолк-варыянт, пра якую рэлігію мы б не казалі, гэта звычайна фолк-версіі, фактычна увасабленне паганства ў такім фармальным антуражы хрысціянскіх або юдэйскіх вераванняў. Пажадана, каб гэта людзі былі беларускамоўныя, хаця не абавязкова. Я лічу, што мова не з'яўляецца часткай культуры. Мова з'яўляецца хутчэй маркерам культуры. Людзей прасцей шукаць для гэтай арганізацыі, калі яны размаўляюць па-беларуску, але гэта не абавязкова. Тут жа сямейныя каштоўнасці, то бок гэта павінны быць людзі, якія выхоўваюць сваіх дзяцей уласнаручна, не аддаюць іх на выхаванне дзяржаве, якой бы гэта дзяржава не была. Ну, прынамсі, яны максімальна павінны да гэтага імкнуцца. Не ведаю, асноўныя нейкія рэчы я назваў. То бок гэта паходжанне, гэта пэўная культура, рэлігійная, палітычная, стасункі паміж людзьмі, то бок таксама гэта павінны быць людзі, якія разумеюць, што такое гарызантальная самаарганізацыя. Напрыклад, у Беларусі ў 2020 годзе значная частка насельніцтва паказала, што яны да такой самаарганізацыі здольныя, і я зараз маю на ўвазе не мітынгі, не вось гэты ўвесь
не ўсю гэтую правакацыю рышкаванскую, а рэакцыю грамадства на каранавірус. Калі проста для медыкаў збіралі маскі, збіралі абмундзіраванне вось гэтае медычнае, не ведаю, як яго правільна назваць. Дарэчы, гэта ў мяне ў руцэ відэлец ад лапшышкі. Мне прыемней нешта круціць у руках, калі я разважаю на абстрактныя тэмы. Дарэчы, я вас там бачыў, неяк дахуя прыйшло. 20 чалавек, ебаць. Людзям падабаюцца прагоны, вось правільна казаў гэты шляпа-сэнсэй, што людзям хочацца прагончыку. Людзям хочацца пачуць палажняк. І людзі прыходзяць на палажняк. Калі пачынаюцца відосы, ці канфа, адразу частка адвальваецца. Ну, вы пішыце хаця б што-небудзь, шаноўныя, 20 чалавек, блядь, і ставце падабайкі, не забывайце. Падпісвайцеся. Я і далей буду вам распавядаць вашыя погляды. Мяне, блядь, здзіўляе той факт, што пасля кожнай трансляцыі спачатку некалькі чалавек падпісваецца, а потым адразу ж некалькі чалавек адпісваецца. І па выніку канал стаіць на месцы. Вось нават зараз я запусціў, і адзін чалавек адпісаўся. Вось чым гэта можа быць патлумачана? Не ясна. То бок вельмі элітарная павінна быць арганізацыя, фактычна масонства, такое беларускае масонства. Не, ты прагнаў телегу аднолькавую да той, што Рох Піяр гаварыў у адным са сваіх фільмаў на Ютубе. Я разумею, я на гэта я адказаў. То бок Рох Піяр, ён таксама лічыў, што рускія павінны развівацца па падобнаму сцэнару, робячы акцэнт на эліту. Праблема ў тым, што рускія гэта абезьяны з 60 IQ у сярэднім. І Рох Піяру прыйшлося элімінаваць сваю творчасць у інтэрнэце, і цяпер ён займаецца аглядам гульняў на Ютубе. Беларусы, хаціце быць беларусамі і жыць сярод іншых беларусаў, едьце да хайнувкі на Падляшша. Так, замясціце там гэтых хайнувчанаў, каб беларусы ў Польшчы не былі вядомыя тым, што яны галасуюць за самых прарасійскіх кандыдатаў і самых антыпольскіх. Фолк-варыянт копіум, большасць проста ёбаныя постсаўкі атэісты. Не, гэта ты праваслаўны каўпііст. Большасць людзей у Беларусі лічаць сябе праваслаўнымі, і большасць праваслаўных у Беларусі гэта лютыя паганцы. Таму ідзе нахуй. Я вырас у беларускай вёсцы, мае бацькі гэта мяшчане ў першым пакаленні, я фактычна ў другім, я нарадзіўся ў Віцебску, ці я ў першым пакаленні, неважна. Я ведаю гарадскую рэлігійную культуру, якая ў значнай ступені складаецца з прыезджых з вёскі. І ведаю вясковую рэлігійную культуру. Таму ўсе шаноўныя каталікі і праваслаўныя фундаменталісты, я разумею, што вы вельмі раз'юшаныя такім станам рэчаў. Жывем? Жывем? ОБС адляцеў. Мы жывем з вами? Жывем з вами? Жывем ці не жывем? Вось так нібыта павінна быць лепей. Спадзяюся, мяне чуваць зараз. Так. Спадзяюся. Была ў мяне адна элітарная арганізацыя, а цяпер ёсць канал Смоуш. І так, я лічу, што медыйшчыкі беларускія, якія менавіта на такім нізавым узроўні арганізуюць свае ўласныя каналы невялічкія, яны акурат могуць аб'яднацца ў такую структуру, нават калі яна будзе нефармальная спачатку. Просто ствараючы пэўную глебу, пэўны дыскурс, каб людзі, якія абіралі паміж беларускасцю і там, не ведаю, польскасцю, расейскасцю, мелі сапраўды выбор нейкі. На сённяшні дзень выбору гэтага няма. Чалавек, які прыязджае ў Польшчу і вывучае польскую мову,
перад ім не стаіць пытанне, вось я хачу быць часткай беларускага дыскурсу ці польскага дыскурсу, таму што польскі дыскурс існуе, а беларускага як не было, так і няма. І яго трэба стварыць спачатку, каб людзі ў прынцыпе маглі сябе там знайсці. Бо каб чалавек мог сябе знайсці ў беларускай сістэме каардынат, спачатку гэтая сістэма каардынат павінна быць створаная як мінімум. І людзі, якія ствараюць свае маленечкія канальчыкі на Ютубе, ну, я за тое, каб гэта быў менавіта відэафармат, таму што тэкставы фармат ён слабы, ён не можа прыцягнуць шмат людзей, нават людзей, якія цікавяцца патэнцыйна тэмай. Без відэакантэнту ваш канал ніколі не набярэ сур'ёзных лічбаў. І менавіта таму я заклікаю з самага пачатку сваёй стрымерскай дзейнасці, каб людзі куплялі сабе танныя мікрафоны, вось як у мяне такі дзелдафон металічны, Samsung Meteor Mic. Набывалі сабе нейкія мінімальныя кампы, каб можна было на іх стрыміць або рабіць відосы, і ўсё. У мяне нават камеры няма сваёй уласнай. Усё робіць вебка. Хаця вось Смоуш ён акурат пастараўся больш і камеру прыдбаў. Хаця зноў ж такі камеру якую-небудзь вы можаце знайсці ў знаёмых, калі ў вас дастаткова карысных кантактаў. Знаходзіце і карыстаеце яе. Вось і ўсё. Гэта мінімальныя будуць унёскі з вашага боку. Хаця матывацыі вам прыйдзецца зарадзіцца таксама шмат. Таму што вы не будзеце людзьмі, якія знаходзяць сябе ў дыскурсе, вы будзеце людзьмі, якія ствараюць гэты дыскурс. Гэта самы-самы пачатковы этап. І гэта проста неўдзячная праца. Гэта мне данацяць больш-менш. Сярэдняму беларускаму дзеячу не данацяць ні капейкі. Вось Смоуш можаш пацвердзіць. І ў прынцыпе я калі пачынаў стрыміць, мне ніхуя не данацілі. Зараз мне данацяць, ну, ведаеце, такія напіўкі фактычна. Як гэта сказаць? Типс. Яны нават у стрымлэпсе называюцца типсы. Гэта чаевыя. Па-беларуску не ведаю, як лепей гэта перакласці. Гэта проста вось на чай, літаральна. Хаця перыядычна прылятаюць крупныя данаты, але збольшага гэта дзейнасць абсалютна неўдзячная, чыста на сваім нейкім унутраным імпульсе можа весціся. Вёска гэта меншасць насельніцтва. Так, ахуенна, асабліва ўлічваючы, што большасць гарадскога насельніцтва ў Беларусі гэта людзі, якія прыехалі з гэтых самых вёсак. Ты перамог у дыскусіі, малайчына. Католікі накакалі на столікі. Я лічу, што гэта раз'ёб каталікоў толькі што адбыўся. А праваславныя не ведалі, прыселі ды паснедалі, што, блядь? Мне нічога даводзіць не трэба, дастаткова паглядзець, што ў цябе інтэрнэт адлятае ад узгадкі Бога, і гэтым усё сказана. Што, сынку, дапамаглі табе твае багі? Да гэта ўсё палякі, ёбані полякі. Перашкаджаюць жыць мне ў Кракаве сваім інтэрнэтам паганым. Ставьте подобайки. 15 человек на стриме, подобаек 9. Якого хуя, блядь? Ставим подобайки. Поганым. Ну, наконт Бога ўжо былі мемы у пабліку, таму я думаю, гэтая тэма была цалкам раскрытая ўжо. Ужо не так смешна. Вось пра ангольскага гісторыка беларускага, гэта так, гэта было круто.
Ну што ж, шаноўныя, давайце, паколькі у вас няма нейкіх дадатковых каментароў па маёй пазіцыі, будзем глядзець відэа Смаўжа, якое толькі што замовілі. І калі акрамя яго больш нічога нам не замовяць сёння, то паспрабуем падрубіць канфу. Дарэчы, вось гэтая ідэя пра беларускую рэлігію, яна абсалютна не новая. Тую ж самую ідэю выказваў Зянон Пазняк, толькі ў трошкі іншым фармаце. Для яго гэта было аб'яднанне канфесіяў усіх беларусаў у адну такую беларускую рэлігію праз канфесійны падзел понад подзяламі. Гэта вось меркаванне Пазняка, які таксама лічыць сябе дохуя каталіком. Адчуваў цяпло жаночага цела. Ну, хіба што з мамай тваёй. Хаця мне падалося, што яна фембойчык. Всё ж такі. Я не мог дакладна гэта даведацца, таму што ебаў я яе ў задніцу, але гэта адчувалася нібыта у тэмбры ейнага голасу. У тых стогнах, якія яна з сябе выдавала. Так. Ну што ж, давайте, погнали. Відэо называется «Відэагульні і магія». Відэагульні і магія ад сумнёўнай рэлігійнай практыкі да інструмента амаралаў, тэалогіі гульняў з каналу Смоуж. Вось. Я і кажу, зараз вам выведу на экран. Беларусы, вы неудзячныя. 527 праглядаў. Што гэта за хуйня, блядь? Якога хуя вось гэтыя 527 людзей яшчэ не ўзялі гэты відос і не параскідалі ўсім знаёмым сваім, каб яны таксама паглядзелі? Блядь. Шо вы за людзі такія? Пагналі. Вы разумееце, што Ражкоў спецыяльна для вас стварыў нейкую мадыфікацыю гульні, дзе стварыў персанажа, які выглядае як ён. Я не ведаю проста, што гэта, які-небудзь гэты Абливіён. Вось як вы думаеце, колькі, блядь, гадзін ён змарнаваў на гэтыя 25 секундаў відосу, якога паглядзелі 500 чалавек? Таму ўсе зайшлі, блядь, прама зараз на гэты відос, хто яшчэ не зайшоў, паставілі падабайку і паглядзелі яго цалкам. Зрабілі канспект і напісалі гэты канспект у каментарах. Ён заебаўся, нават выйшаў у лес, зняў, блядь, сябе на камеру. Параўнайце гэта з маім контентам, калі ласка. Так, Смоуж пабачыў жанчыну. Святы Боже! Кот жид! Окей, гэта походу не Абливіён, гэта спасылка на Skyrim, блядь. Но я ў Skyrim не гуляўся ніколі. Бля, у яе яшчэ і сцяжок габрэйскі. Ізраільскі дакладней. Ой, ну можна было б ужо акцэнты не рабіць. Гэта такая незаўважная дробязь была, што павінны былі заўважыць самыя адданыя фанаты. Святы Боже? Ой,
Ці ідзі падраснік здымі, ці я не ведаю, ідзі ў царкву кадзі, фокусник цяплічны. Дык я ж праваслаўны вядзьмар. Я і пабіць магу за такую непашану. Ой, не трэба мне Православный ведьмар, блядь. ля, крынжулькін. Ты думаешь, Кринжулькин, ну просто, зараз праз просто 100%. плоскі цуда сможешь мяне Реально просто не кринжулькин. забіць? Нават вось гэты лук з ізраільскім сцягом выглядае ведаеце, паслядоўнейшы, чым праваслаўны вядзьмар. Можа, ты яшчэ свечку за супакой мне пасадзіш? Хаця з іншага боку, блядь, улічваючы нашых праваслаўных, я такі ж, блядь, праваслаўны вядзьмар, улічваючы мой рэлігійны досвед. Ставіш. Ой, на ты себе будуеш, будаўнічы. Можа, ты яшчэ з бокам пападайся за правы начаравання? Ці ты... Чакай. Versus Battle по-беларуску. Ці ты з гэтых? Якія такі гаманісты яшчэ свае парады ладзяць? Ну які? Хасід. Які яшчэ еретык? Ты думаеш, мне Бог забараняе чараваць? І ты гэта просіш раскідаць усім сябрам праваслаўны вядзьмар Крынжулькін? Так. Гэта унікальны контент. Гэта абсалютна унікальны контент, ніхто такога не здымае, асабліва по-беларуску. Гэта мне нагадвае польскія відосы, вось гэтыя пра «О, курва!» і бітвы на мячох. Я не памятаю, як гэтая серыя ролікаў называецца, таксама там, блядь, пра нейкіх ведзьмароў у лясох. Пра лясных братоў, карацей, пра братву. Я думаю, што ў цябе яшчэ чаравалка не вырасла, мамін калдунец. Тады адкажы, калі ласка, чаму яшчэ на той свет не трапіла? Мне падаецца, ці гэта агучана было на постпрадакшане? Ну... Ах, на, карацей. Вучэм адчастку. Дзякуй, але пачакай. Адкуль тады ты і як ты чаруеш? А мяне твой бог і не ствараў. Да і наогул, я твоя лічбая падрабыбр вайфу. Грэшны, ты душонка. Блин, я літаральна, яна літаральна як я літаральна як яна просто Зусім по жыцці. клузу Мяне твой бог не ствараў. Блядь, ідзі нахуй. з'ехаў. Смактаць. Бывай. Якая ж яна крутая. Зразумеў. Пойду лепей пачытаю. В чарговы раз габрэйская няшка-гігачэнніца расхуярыла сойджыка праваслаўнага ведзьмара. Вітаю вас, шаноўныя інтэрнэт-прыгоднікі. Мяркую, што калі вы паглыблены ў тэму відэагульняў, так ці інакш вы сутыкаліся з такім феноменам, як магія, якая з'яўляецца неад'емнай часткай гульнявога працэсу большай частцы гульняў. Я, дарэчы, не аматар фэнтэзі гэтых і асабліва магіі. Я калі гуляўся нават у якую-небудзь дыяблу, ці была такая нават лепшая гульня, называлася Titan Quest ці Titan Quest Immortal і Immortal Throne. І я заўсёды абіраў там гэтых мілішнікаў, ці як іх назваць лепей. То бок такія спецыяльныя галіны развіцця, дзе ты просто хуярыш мячамі, нейкія там зёлкі робіш, яды, атрушваеш людзей, там, ну, карацей, нешта такое больш-менш натуральнае. То бок нават калі гэта і магія, то магія прыземістая на ўзроўні хіміі, там, алхіміі максімум. Тыпу там зброю сваю паліваць якім-небудзь спецыяльным растворам і потым труціць сваіх ворагаў. Нешта такога кшталту. Вось у Titan Quest было дзве галіны. Гэта ратная справа, дзе просто ты здабываеш выключныя нейкія камбінацыі атакі мячамі, напрыклад, ну, двуручча і удар двума мячамі адначасова, калі яны аднаручныя кожны. А спалучыць гэта можна было з галіной асасіна, які акурат кідаўся зёлкамі усялякімі ядавітамі,
меў бонус на кровападцёкі і гэтак далей. Не кровападцёкі, а кровацячэнне. І гэта была самая база у кампутарных гульнях заўсёды, калі я, гэта не лішная група кампутарных гульняў, у якія я гуляўся на тэму фэнтэзі. Вось у Дыябле другой, по-моему, гэта была другая частка. Я гуляўся за Барбара, ці як ён называўся, таксама за бліжні бой, который адказваў. І я вельмі не любіў гуляцца за некрамантаў, усялякіх магаў. Мне падавалася заўсёды, што ў такога тыпу гульнях дальняя зброя, яна нейкая пасосная. То бок, я хачу бачыць, як мае мячы хуяраць, блядь, у кашу маіх супернікаў. Я не хачу бачыць, як іх проста спальвае нейкі вогненны шар, блядь, што на іх накладваецца нейкае заклінанне замярзання. Мне абсалютна гэта заўсёды было. Просто мяне эстэтычна ніколі не прываблівалі магі, асабліва ўлічваючы, што яны ўсе былі ў нейкіх сукенках да ног ці іншым нейкім гейскім убранні. А мілішнікі заўсёды выглядалі як мужыкі-духы такія, сапраўдныя шляхцічы. Таму магія гэта не наш шлях. Жанрах. Але ці калісьці вы задумляліся над тым, чаму магія ў відэагульнях працуе менавіта так, як працуе? Чаму шматлікія апісанні ў глыбокіх лорных трактатах магію звязваюць і з нейкай боскай прысутнасцю, ці з псіхалагічнай энергіяй, ці і з тым адначасова? Ці, можа быць, задумляліся над тым, чаму галоўныя чараўнікі ў гэтых гульнях... Максы, за каго можна гуляць у падобных творах, гэта лучнікі усялякія або капейшчыкі. Капейнікі, якіх капейшчыкі хутчэй. Самыя духоўныя, якія дзідамі хуяраць. Дзіды, карацей. За дзідоў гуляць прыемна бывае. Людзі. Каб адказаць на ўсе гэтыя пытанні, у рамках гэтага відэа я паспрабую зрабіць невялічкі экскурс таго, як і якая менавіта магія трапляла спачатку ў настольныя гульні, а пасля ў відэагульні. Следам раскрыю, як гэтыя карані дэтэрмінуюць выгляд таго, што мы сёння называем магіяй. Ну і пакажам, як выява магіі вызначае тое, чым ёсць нават сама рэлігія ў відэагульнях і чаму менавіта такое азначэнне непрымальна для гульняў, якія мы маглі бы сёння назваць катэхізічнымі. А з вамі я, Сашка Смоуш, і мы пачынаем. Перш чым пачаць нашыя развагі аб тым, як магія апынуўся ў гульнявым дыскурсе, трэба спачатку казаць некалькі слоў аб тым, чым магія ёсць сама па сабе. А яна з'яўляецца не больш чым пугалам. Чаму так? Агулам само слово маг мае персідскае паходжанне і азначае не проста прадстаўніка жрэцтва, а больш глыбока таго, хто можа чараваць у дадзеным выпадку. Грэкі гэтае слово запазычылі, каб ім апісваць менавіта персаў, што чаруюць не па-грэцку, а паколькі не па-грэцку, значыць сумнёўна. Але для абазначэння таго, што мы сёння маглі б апісваць як магію, выкарыстоўваліся і іншыя словы. Напрыклад, было слова «гаэція», якое ў сутнасці абазначала вельмі сумнёўнае гаданне. Вы можаце задацца пытаннем, а што было крытэрыем сумнёўнасці? Калі глобальна, не адпавядання уяўленням грэкаў полісу аб тым, як павінна выглядаць трушная рэлігійная практыка. Ну ці тое... А ён сапраўды праваслаўны семінарыст. Ён, па-мойму, выпускнік інстытуту тэалогіі БДУ. Але лепей спытай яго самога. Таемна, але па той жа прычыне, бо якабы баіцца грамадскага асуджання як хлусня. Ці тое, што лічыць філосафы брахнёй. У рымлянаў логіка была прыкладна такая сама, толькі яна была яшчэ і заканадаўча замацавана. Рэлігійныя практыкі, якія былі ўключаны ў агульнаімперскі культ, то бок публічна падтрымлівалі існаванне рымскага сусвету, пакс романа, якія бы дзіўныя не былі, але ўспрымаліся адэкватна.
Іншыя ж, якія адмаўляліся ад служэння ва слава Рыма ці пазней імператара, маглі ўжо ўспрымацца як нешта вельмі сумнёўнае ці нават небяспечнае, за чаго Дыяклетыян, напрыклад, у 297 годзе забараніў маніхейства і астралогію. Першае, дарэчы, як замежная пагроза. А Канстанцін Вялікі яшчэ пры жыцці падзяліў магію на добрую і злую. Выключэннем у грэка-рымскім сусвеце была з'явіўшаяся ў неаплатонікаў у другім стагоддзі так званая тэургія ці богарабенне. Канцэпцыя мела на ўвазе судзеянне Бога і чалавека разам, каб апошні мог зліцца з ім. Але нават тэургія часам асуджалася як прымус Бога. Тым не менш, у 3-4 стагоддзях тэургія была часткай рэлігійных практыкаў неаплатонікаў, асабліва прыхільнікаў Ямбліха. Раней за імперыю, то бок у часы рэспублікі, ці нават у грэцкіх Афінах, логіка падзелу на сумнёўна і легальная ў сферы рэлігійнага таксама існавала і таксама была звязаная з палітычнай сферай. Бо меркавалася і тады, што калі нешта кепскае ў краіне, то гэта за нейкіх людзёў, што служаць багам няправільна. І таму трэба ўсё сумнёўнае рэлігійнае спаліць, а саміх чараўнікоў пазабараняць. Асабліва востра такое праяўлялася ў часы Пелапанэскай вайны ў Грэцыі і пасля ў часы ўварвання Ганнібала ў Італію. На гэтую тэму, дарэчы, у Рэдрума быў відос добры, можаце глянуць. На Блізкім жа ўсходзе стаўленне да магіі было больш... Бачыце, Смоуш, калі спасылаецца на нейкі контент па гісторыі цікавы, а ён спасылаецца не на беларускі контент, таму што беларускіх гістарычных каналаў не пра гісторыю Беларусі пры гэтым іх неверагодна мала. То бок, максімум, што я магу прыгадаць, гэта падкасты так склалася гістарычна, некаторыя з которых прысвечаныя не беларускай гісторыі, яны сапраўды цікавыя. Акрамя таго, вось менавіта ў відэафармаце нічога няма абсалютна. І гэта таксама праблема, што чалавек, які стварае дыскурс, ён вымушаны ўсё роўна спасылацца на сваіх расійскіх калегаў. Таму што можна было б спаслацца там пры жаданні на якіх-небудзь ангельскамоўных калегаў, але гэта проста не было б да канца зразумела аўдыторыі, якая ў сярэднім ангельскай мовы не ведае. Але звязваецца гэта хутчэй з тым, што інстытуцыянальных прадпісанняў таго, як павінна выглядаць трушная рэлігійная практыка, было значна менш. І адпаведна само грамадства было больш талерантным да розных формаў духоўнага рабення. Менавіта за гэта, што ў грэка-рымскім сусвеце, што пазней на хрысціянскім... Паглядзіце, як ён заёбся. Як ён пастараўся з гэтай гульнёй на фоне. Захадзе менавіта ўсход успрымаўся як крыніца чараўніцтва сусвету. Той жа юдаізм раздзяляў юніт і маасід, уласна тэалогію і магію, толькі з 14 стагоддзя. Будучы іслам аб'яўляў наогул. І вось паглядзіце, я выбачаюся, што я не каментую сам відос, таму што мне пакуль што няма чаго адкаментаваць, гэта чыста спраўка гістарычна-тэалагічная. Я не разумею, чаму Смаўжа яшчэ не піяраць у беларускіх медыа. То бок гэта канал не палітычны. Ён не адстойвае нейкую канкрэтную агенду, адрозненне там, скажам, ад мяне. Чаму мяне не піяраць, я разумею. Чаму не піяраць у тым ліку мой контент пра неўрабіялогію. Ўсё ж таки, контент пра неўрабіялогію гэта не асноўны контент, які я пілю у сэнсе. Ён асноўны чыста фундаментальна, тэматычна, але не асноўны па колькасці матэрыялу. Так, у параўнанні да відосаў, да стрымоў, дзе мы проста глядзім відосы або піздзім у канфе. Смоуш, ён, не робіць ніякі палітычны контент, ён абсалютна нейтральна распавядае пра гульні і рэлігію ў іх. Схуялі гэты контент яшчэ не распаўсюдзілі, схуялі яго яшчэ не запрашаюць на якія-небудзь інтэрв'ю, на тое ж самае Еўрарадыё, Белсат і гэтак далей. Просто таму, што не пускаюць нікога па-за тусоўкай. Гэта ганьба. У крыніцы магіі дзвюх анёлу, Харута і Марута, хаця тыя і папярэджвалі ад небяспецы чараўніцтва.
І раз мы прыгадалі хрысціянства, то тут адзначым, што яно хаця і паходзіў ад магічна цярпімага юдаізму, пад уплывам рымскага права працягнула логіку падзелу практыкаў на легітымнае і забабоннае. Але логіка аддзялення, прынамсі унутры традыцыі, стала ўжо не проста сацыяльнай, але і багаслоўскай. Забабонамі хрысціянскія тэолагі, у залежнасці ад таго, ці верылі яны самі ў чароўных істотаў, яны называлі ці непрацуючыя перакананні, ці навязаныя дэманамі ідэі. Прытым існавала пэўная заканамернасць. Вера ў моц д'ябла ў чарах павялічылася з колькасцю традыцый. Пішуць, я думаю, смаўжа нідзе няма як эксперта, бо проста ніхто не ведае. Ты просто не ў курсе, якім чынам смоўж праводзіць сваю рэкламную кампанію. Яны ведаюць. Можаш быць упэўненым у гэтым. Яны просто не хочуць яго піярыць па нейкіх прычынах. Моргенес общаешься з Ворыхавай? Я не ведаю, хто гэта. Так. А нейкі ТГ-канал ёсць? Ёсць. Зайдзі на канал ягоны на Ютубе і у спасылках знойдзеш усё, што табе трэба. Дарэчы, не разумею, чаму тут неактыўныя спасылкі. То трэба яму памяняць неяк будзе, таму што спасылкі павінны быць актыўныя. На іх павінна быць магчымасць на іх клікаць і пераходзіць адразу на ягоныя медыйкі. Таму што глядзіце, напрыклад, як у мяне гэта працуе, вось стрым, спасылкі ўсе яны актыўныя, на іх можна клікнуць. Чарга, правілы, гэта ў тым ліку яшчэ і спасылкі на мой канал у Тэлезе. Усе мае там патрыёны, кікі, твічы, данацілкі, актыўныя спасылкі. А тут мне прыходзіцца капіяваць і ўстаўляць потым. Гэта праблема. З якімі хрысціянству трэба было канкураваць. Ворыхава падруга Лізы Пракопчык брытая. Не, мы ніколі не кантактавалі з ёй. Таксама вельмі важным з'яўляецца... Мне здаецца, яна душная сама па сабе проста. Я гляджу на яе спосаб камунікацыі, і ёсць адчуванне, што яна заўсёды сябе паводзіць так, быццам бы яна ад усяго стамілася і проста чакае ад людзей навокал. Не ведаю. Не тое, каб чакае прама нечага ад людзей навокал. Яна... Блядь, я не ведаю, як гэта апісаць. То бок, я мог бы гэта апісаць акрэсленнем чалавек думае, што яму ўсе павінны, але не зусім гэта тое. Не зусім тое. То бок, гэта вось... Гэта, ведаеце, гэта як размова з чалавекам, калі ты задаеш яму якія-небудзь пытанні, кажаш яму нешта, а ён такі кажа: блядь, як ты заебаў, блин, мне хочацца размаўляць на якія-небудзь больш цікавыя тэмы. Як жа не хачу я, блядь, з табой пиздеть. І ты просто, под такого чалавека падстрайваешься, пастаянна падбудоўваешься, адаптуешься, а ён працягвае душніць і душніць. Я не ведаю, якая яна ў рэальным жыцці, але такое ўражанне ў мяне склалася чамусьці. А вось Ліза Пракопчык гэта іншая справа. Паглядзіце ўсе ейны стрым апошні і з уключаным чатам абавязкова. Паглядзіце, якія я там паведамленні пісаў. А я вось з спасылкамі не разабраўся. Яны як і былі да 100 падпісчыкаў неактыўныя, дык і зараз неактыўныя. Ты думаеш, гэта звязана з тым, што ў мяне больш 500 падпісчыкаў? Не ведаю, сумнеўна неяк. Па-мойму, яны ў мяне былі актыўныя і дагэтуль. Это называется меланхолик. Это называется душнило. Сейчас многие девушки молодые такие, заносчивые. Не ведаю. Я с дзяўчынамі не камунікую, таму... Не тое, каб я быў чалавекам, якога варта пра такое цікавіцца.
тое, што чым больш той ці іншы інтэлектуал быў бліжэй да платанічнага ці не платанічнага манізму, то бок верыў, што сусвет адзіны, ён прасякнуты боскімі энергіямі, прысутнасцю, тым з больш верагоднасцю ён бы вызнаваў за нелегітымнымі практыкамі сілу, а не зводзіў бы іх проста да глупства. Невялічкае ўдакладненне. Гэтая блізкасць да платанізму ці не платанізму з'яўляецца даволі важным фактарам, калі глядзець на справу з пункту гледжання фармальнай логікі. Бо для хрысціянства характэрна канцэпцыя знешняга стварэння з нічога, дзе для створанага сусвету не з'яўляецца характэрным наяўнасць нейкай метафізічнай першатканіны ці боскасці, бо яны радыкальна розныя ў анталагічным сэнсе. І таму чалавек сам па сабе чараваць не можа, бо няма субстрату. Я зразумеў, з чым гэта можна параўнаць, такі тып жанчынаў. Ёсць мем, тыпу сярэдняя размова з жанчынай, і там такі блазан проста скача з нагі на нагу, робіць смешныя рожыцы, а перад ім сядзіць вось так, падставіўшы руку пад галаву, прынцэса на троне. Я вось так гэта ўяўляю размову з гэтай жанчынай, калі б яна ў мяне адбылася. Кім ён мог бы так узаемадзейнічаць. Таму і адзіным легітымным варыянтам чаравання з'яўлялася як бы дзея Бога, ажыццяўляемая разам з чалавекам. А ўяўленні, якія бы апісвалі дэманаў як незалежную сілу, або як чараўнікоў ад памяншэння дабрыні. Ты будзеш пра жанчын размаўляць, ці мы відос паглядзім? Я так разумею, ты таксама новенькі на канале. У дусе Трэнч Крусейда, ці вызнавалі бы магчымасць неяк замовіць матэрыю, не ўпісваюцца ў логіку знешняга стварэння з адзіным Богам, але ўпісваюцца ў канцэпцыі, дзе сусвет частка Бога, ці дзе ёсць шмат багоў, як незалежных крыніцаў сілы, што ў сутнасці нават можа спалучацца. Так ці інакш, забабоны ўяўляліся вынікам недастатковай адукаванасці і неведання хрысціянскага вучэння. Таму весці барацьбу з імі трэба павучаючы і пазбаўляючы інстытуцыянальнай базы. У Візантыі ж напрамкі тэолагі называлі магаў уразлівымі, то бок жанчын, дзяцей і прадстаўнікоў усходніх этнасаў перад д'яблам людзьмі, ці проста дурнымі і псіхічна хворымі. Легітымныя практыкі ў хрысціянстве гэта літаральна хрысціянскія рытуалы, таенства і так званыя сакраменталіі, карысныя для душы дзеі, а-ля малітвы. Характэрным для ўсіх гэтых дзеяў з'яўляецца тое, што разам з чалавекам дзейнічае і Бог, скіроўваючы чалавека да абагаўлення, злучэння падзеям, але не па сутнасці ці прыродзе, аб чым я ўжо прыгадваў у мінулых відэа, апісваючы геймінг як духоўную практыку. І менавіта гэта дазволіла стаць тэургіяй цалкам легальнай у межах хрысціянства пры яе мінімальным пераасэнсаванні, вянцом якой можна лічыць багаслоўе Рыгора Паламы. Ну і гэта таксама дапамагло патлумачыць асобныя выпадкі чараўніцтва з боку хрысціянскіх святых і не толькі, бо тое не чары, а фалмаургія, цудатварэнне. То не сам святы робіць, а Бог. А прыкладаў фалмаургаў ці сімпатытантаў хрысціянскай магіі хапала. Афрат Персідскі, Сімеён Юродзівы, Сасіпатар Ясан і Александр Тральскі. Тым не менш, для будучых хрысціянскіх дзяржаваў гэта ўнутраная логіка была не так важна. Працаваў прынцып, што царква назаве забабонам, тое і забараніць, як нелегітымнае. Таму збольшага на заканадаўства ў далейшым уплывалі Васіль Вялікі, Рыгор Нізкі, Ян Златавусны, а таксама рашэнне Анкарыйскага... Рыгор Нізкі — гэта беларусіяна. ...і Ладзікійскага Грыгор'яў Яраслаў. Бораў. І нягледзячы на тое, што заканадаўства ў гэтым сэнсе апыналася ўсё больш строгім, аднак былі і выключэнні. Як, напрыклад, у часы Мануіла Комніна, які спрабаваў легалізаваць астралогію як нешта праваслаўнае. Але такія выключэнні хутчэй пацвярджаюць агульнае правіла. І тое, што па выніку забаранялася як забабон, сыходзіла на перыферыю. Ну добра, будзем шукаць топ-прыгожую жанчыну беларускай палітыкі, ці там адразу Івонка перамагае. Блядь. Я не ведаю, хто у нас самая прыгожая жанчына беларускай палітыкі.
Вінцук вячу... Ой, ладно, неважно. Фальклоризавалася і ў асяроддзі сялянства змешвалася з хрысціянствам. Элітная эзатэрыка была хутчэй выключэннем, хаця яна таксама існавала. То бок мы маем справу з тым, што магія гэта проста цэтлік, які накідваўся на непажаданы у тым ці іншым грамадстве рэлігійныя практыкі. Тым не менш, гэтыя практыкі існавалі ці несвядома як народная рэлігійнасць, калі паўнавартасная альтэрнатыва была выціснутая на перыферыю, ці існавалі як заманлівыя, таямнічыя прамудрасці і альтэрнатыўныя формы легітымнай. Ну, гэта менавіта тое, пра што я казаў сёння. Вось гэтая самая народная рэлігійнасць, гэта проста такія рэшткі, або не рэшткі, а канкрэтна досыць сур'ёзныя пазасталасці паганскіх рытуалаў, якія ў Беларусі там ва Ўкраіне захаваліся ў большай ступені, чым у Польшчы ці Расіі. Практик. Радина в девичестве Пук. Не, Пук это не наш вариант. Пук толькі калі вось такі. На-ка, раскупайся. Вось толькі калі такі пук, а іншыя пукі мяне не цікавяць. І прыхільнасць да такіх практыкаў трактавалася ці як дурасць, ці як... Не, мне вось падабаецца самая прыгожая жанчына ў беларускай палітыцы, гэта вось тая фотка, дзе Олег Фрэн сядзіць у такой сукенцы з ружовымі валасамі і міла углядаецца ў камеру, у аб'ектыў. Вось гэта было круто. Аж на пэніс падняўся. Жаўная здрада. Тут звычайна залежыць ад таго, наколькі вялікі ўплыў маюць інстытуты той ці іншай рэлігійнай арганізацыі на сацыяльна-палітычнае жыццё і наколькі апошняе звязваецца з сферай рэлігійнага. Таму падзел паміж магіяй і не магіяй штучны, і тое, і другое... Ну не магія гэта так, гэта зусім іншае. Не магія, гэта канал такі быў на Ютубе калісьці. Рэлігійныя практыкі. З ахуеннымі аглядамі ад двух алкашэй. І на гэта можна было бы скончыць, калі бы відэагульні ілюстравалі бы прыкладна такую самую карціну, дзе ёсць фалмаургі легальныя і злыя магіі. А чаму не Ліза Пракопчык? Ну я б сказаў, што Ліза Пракопчык, але мяне трохі турбуюць ейныя гэтыя бурацкія карані. І дзеля справядлівасці гэты троп часта сустракаецца, як мінімум праз супрацьстаўленне злых культыстаў і некрамантаў дэфолтным магам. Ліза Пракопчык гэта пакуль што самы прыемны чалавек чыста на ўзроўні характару з гэтай палітычнай тусы, а-ля КР, там, наступ і іншыя там чальцы чату чабуратараў. Ну, прынамсі, з майго асабістага досведу. Маргінез зараз як дамашняе жывёла, якое спажывае лекі, схаваныя ў нейкім ласунку, слухае нейракавер на нейрадзюбель у відосе смаўжа. Окей, я зразумеў, пра што ты. Ну, што паробіш, мне заплацілі за гэта. Кстати, вирус позавчера, я не хочу читать, что там вирус. Окей, там нечто про меня. Кстати, вирус позавчера у Петрушкина в чате говорил, что ему якобы все равно на твой троллинг, а ему интересно, на какие средства ты учишься в университете. Лиза Прокопчик какую-то должность занимает властную. Но яна гэтая дэпутатка КР. На якія сродкі я вучуся ва ўніверсітэце? Я, па-першае, удзельнік праграмы Каліноўскага. Мне плоцяць грошы Варшаўскі універсітэт. А па-другое, у мяне дадатковая абарона. Я магу вучыцца бясплатна у польскіх ВНУ. Таму як бы вірус, ідзі нахуй, долбаёб, блядь. Вось я цябе і затроліў.
Але апошнія даволі часта ілюструюцца не як духоўныя людзі. І для таго, каб разабрацца з прычынай гэтага, трэба паглядзець на тое, што адбывалася з магіяй накануне яе лічбавізацыі. Доўгі час дыскурс аб магіі быў што на ўсходзе, што на захадзе, без асаблівых зменаў. Але на захадзе прыйшла рэфармацыя, што ўкінуў свае 5 капеек у разуменне магіі, хаця непасрэдна пратэстанты аб самой магіі нічога новага не сказалі. Як так? Справа заключаецца ў тым, што яны пачалі літаральна асуджаць любыя дзеі, што не паходзяць ад веры як забабоны. Гэты тэзіс быў накіраваны супраць так званай каталіцкай ортапраксіі, якая імі бачылася як абмяртвленне рэлігійнага пачуцця, як дзеі проста дзеля дзеяў. Прыкладам такога часта прыводзіцца індульгенцыі, занёс бабла без пакаяння і жыві шчасліва. Больш разумны прыклад – асуджэнне прынцыпу ex opere operato, згодна з якім набажэнства мае цану само па сабе, у адрыве ад таго, якога маральнага стану святар яго ажыццяўляе. Для нашай дыскусіі гэта важна чым? Да тым, што пратэстанты развялі паміж сабой жорстка веру і практыку, надаўшы практыцы другаснае значэнне. Тым самым сам феномен рэлігіі скукожыўся да фундаментальнага стаўлення да Бога, што праяўляецца ў павазе і выказваецца ў надсветных дагматах. Таенствы жа ў такой логіцы пачалі асэнсоўвацца як прымус Бога да дзеі без адпаведнай павагі. Прыкладна таксама за 1300 гадоў да гэтага крытыкавалі і тэоргію. Таму ўжо і аматары натурмагі, і тэоргі-натуралісты актыўна крытыкаваліся пратэстантамі, як і простыя сяляне, якія ад глупства працягвалі учыняць рытуалы. Варта дадаць тут таксама, што пратэстанцкая вера ў правідэнцыяналізм... Ну тыпу, але гэта не азначае, што пратэстантызм ён пазбаўлены гэтых самых рытуалаў. Ну, пратэстанты яны ходзяць у царкву кожную нядзелю. Там таксама спавядаюцца, таму як бы ёсць практыкі. Прадвызначэнне паўплывала таксама і на разуменне сферы рытуалу і духоўнага дзеяння як малапатрэбнага і другаснага. Разам з... Часта пратэстанты яны прытрымліваюцца рэлігійных практыкаў сваёй рэлігіі нашмат паслядоўней, чым праваслаўныя ці каталікі. Уплывам новаасэнсаваных... Дарэчы, я не памятаю, ці яны хрысцяць сваіх дзяцей. Вось неяк гэта выйшла з-пад маёй увагі. Тады механістычнай карціны сусвету гэта ўсё прывяло да таго, што любое духоўнае ці магічнае дзеянне успрымаецца як спроба зламаць боскі механізм, які сам па сябе добры. Такая форма чытавання. Хаця стоп, ці яны спавядаюцца наогул пратэстанты-то? Я так піздануў, а потым узгадаў. Блядь, мабыць, і не. Каталікі спавядаюцца, блядь, а пратэстанты хуй ведае. Былі, канешне, спачатку спробы абысці такія жорсткія правілы боскага механізму праз малітвы, але хутка і гэтае акенца зачынілі. Мікраўдакладненне. Гэта тычыцца толькі высокага інтэлектуальнага дыскурса. Народныя пратэстанцкія масы звычайна не адмаўляліся ад веры ў сілу д'ябла, але ўспрынялі даволі блізка да сэрца рытуалаборніцтва. Вынікам пратэстанты спавядаюцца па жаданні, ну база. Чаго можна лічыць усім нам вядомыя паляванні на ведзьмаў і ведзьмароў, бо чалавечыя спробы паўплываць на сусвет гэта пароды, камедыі ад д'ябла. Аголам не, але верна адзначана, што некаторыя дэнамінацыі захоўваюць таінствы, але ўсё тое, што ідзе ад кальвінізма, цалкам адмаўляецца. Ну, пратэстантызм, ён жа ведаеш, як лібертарыянства. Ёсць нейкі агульны прынцып, а потым можна на гэтым агульным прынцыпе стварыць любога кшталту секту, і гэта будзе цалкам легітымная секта. Якая толькі людзёў ад збаўлення адводзіць, то бок адпісаць. Блядь, выбачаюся. Бо толькі яно крыніца. Няма таямніцы споведзі, як у каталікоў ці праваслаўных. Міласці.
Тым самым, калі радыкалізаваць сцвярджэнне, цалкам выкінулі з хрысціянскага дыскурса практыку, пакінуўшы ёй толькі выхаваўчую функцыю. Ну, выхаваўчая функцыя гэта нібыта таксама практыка. Усё ж такі. То бок, ну, вось такой не практыкай можна было б назваць унутранае перакананне, то бок унутраную такую веру у Езуса Хрыстуса, сімбаль веры, ну, карацей, усё, што напісана там у сімбале веры. То бок нейкі ўнутраны такі стан духоўны. Мне здаецца, што пратэстантызм ён у значнай ступені пра гэта. Так, пытанне пра пратэстантаў, але гэта да смаўжа. Маргінез, як ставішся на ідэі Олега Трусова 2016 года создать независимую ВНУ в Беларуси, университет имя Нила Елевича? Я думаю, что стварыць незалежную ВНУ у Беларусі немагчыма. Карацей, трэба дэбаты сербскага ножа і смаўжа пра пратэстантаў ці паганства. Блин, а что за сербский нож? Гучыць знаёма. Протестанты спавядаюцца, это я читал. А интересно, в далеких гущах белорусского леса еще остались язычники? Так, у далеких гушчах. Гэта ж не так, что ты прыходзіш на любые могілкі ў Беларусі і бачыш, што людзі туды нясуць свянцоныя яйкі і цукеркі. Блядь, і жруць, блядь, водку нахуй з каўбасой на магілах сваіх продкаў. Ну ёб вашу мать. Далёкія гушчы. Так, абавязкова трэба залезці у палескія балоты, каб з такім сустрэцца у вучавітку. Здароўя, дзякуй. Карацей, усім раю на канале сербскага ножа лекцыі пра пратэстантызм. Окей, большасць пратэстанцкіх сектаў не хрысцяць сваіх дзяцей, але ёсць і тыя, што хрэсцяць, напрыклад, англікане. Ну, вось як я і сказаў, то бок там воля для эксперыментаў. У гэтым сэнсе мне пратэстантызм так акурат і пасуе. Нягледзячы на тое, што ён захаваў найменш паганскіх рысаў у сабе, ён як бы адначасова дазваляе інтэрпрэтаваць тэкст святога пісання такім чынам, што ты можаш гэтыя самыя паганскія практыкі тупа аднавіць і ўсё. Гэта будзе лякальна, але гэта будзе. І ты ўсё яшчэ будзеш пратэстантам, усё яшчэ будзеш хрысціянінам фармальна. Хаця з пункту гледжання практыкі зусім не. Ну, паглядзі канал «Сербскі нож». Я не ведаю, што гэта за канал. Альбо пакажыце мне паганізм, альбо ідзіце нахуй. Ужо паказваў неаднаразова, маючы вушы да пачуе. Гэта гурт, які Пракопчык абараняла ад украінскага моўнага патруля. А прычым тут лекцыі, блядь, па пратэстантызме? Я пробовал у Петрухина в чате найти высказывание про Маргинеза и ничего не нашел. Вируса даже в чате как участника нету. Или я плохо искал. А про маё стаўленне да пратэстантаў існуюць і існуюць, цікава іх вывучаць. Гэта не стаўленне, смоўж. Ты ў чарговы раз спрабуеш сысці з пытання, каб нікога не пакрыўдзіць. А філасофскі піетызм, не знаходзячы ў рэлігіі нічога... Як ты ставішся да камуністаў? Ну, існуюць і існуюць, цікава іх вывучаць. Як ты ставішся да серыйных забойцаў? Ну, існуюць і існуюць, цікава іх вывучаць. Блядь, гэта не стаўленне, ніхуя. Блядь. Цалкам звёў гэты феномен проста да этычнай метапазіцыі, якая яшчэ і абвяшчалася вынаходніцтвам еўрапейцаў, у той час як прадметныя рэлігіі нехрысціянаў магічным варварствам.
Апошні даволі Блять, а схуялі вірус мяне ўзгадваў у эфіры Пятрухіна. Я не тое, каб шмат часу яму вылучаю на сваіх трансляцыях. Я просто сказаў, што ён супрацоўнічаў з КДБшнікамі. Ці там з губазікаўцамі, ўжо не памятаю. Са спецслужбамі, карацей. І ён недзе гэта пачуў і цяпер пакрыўдзіўся на мяне. моцна праяўлялася ў заходняй антрапалогіі 19-го, пачатку 20-го стагоддзяў. Бо антраполагі пачалі свядомасна аддзяляць паміж сабой рэлігію і магію, лічачы апошнюю чымсьці чужынным. Атулі дэфініцыі магіі, што апісваюць яе як маніпулятыўны... Зайдзіце на стрым Пятрухіна і знайдзіце мне, што там напісаў пра мяне вірус. І закіньце мне скриншот у чаце, там базары. У Талезе. Памылковы, эгоістычны, антыграмадскі кампенсатар, што праяўляецца ў цяге да апанавання сусветам і кансерватызацыі найбольш зручных, азначаных даволі эклектычных і народных формаў кароткатэрміновага жрэцтва. Пры гэтым генезіс магіі зводзіўся да інстынктаў жывёл і іх мімезіса, за чаго магіі прадпісвалася функцыя спрыяння сталенню асобы, якая яшчэ не падзяляе я і сусвет паміж сабой. Дэфініцыі гэтыя былі, як бачым, вельмі супярэчлівы. Тым не менш, на гэтым этапе для нас пакуль важнае тое, што нават у навуцы таго часу магія як рэлігійны праксіс была проста пазбаўлена права быць часткай рэлігіі, за чаго яна перайшла ў свецкі дыскурс. А ў ім яна пачала атаясамляцца ў першую чаргу з чалавечай інтэрсуб'ектыўнасцю. Таму яна знайшла сваё жыццё ў набіраючым тады папулярнасць псіхаакультызме. А калі дакладней, ужо ў прыгадваемых на нашым канале культах зоскія, краўліянства і сатанізме лавея, бо яны пазіцыянавалі сваё вучэнне не як рэлігійнае, а хутчэй як асаблівую форму навукі, якая ўзаемадзейнічае з межамі чалавечай псіхікі і тонкімі матэрыямі сусвету. Блин, мне трэба адысці пассаць. Зараз прыйду. Так, я зноў з вами. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Вирус хочет домик купить в селе в Закарпатье, чтобы остаться. Рады за яго. Калі ты ў Варшаве, то прыходзь на яго лекцыі. Яны часам адбываюцца, трэба сачыць ці ў ТГ, ці ў інстаграме сербскага ножа. Я не ў Варшаве. А тебя преследуют в РБ. Ну, так.
Так, это я его спровоцировал в чате поговорить о тебе. Дякую. Вось, дякую тебе, запах легкого загара, что привабліваешь до моей персоны усялякіх фрыкаў агрэсіўных. Мне мало гэтага было. Вялікая табе падзяка за увагу такіх персонажаў да маёй сціплай персоны. І да таго, блядь, колькі ў мяне грошай, адкуль і на што я іх марную. У большасці выпадкаў сёння, калі пратэстант крыжываны ў імя Троіцы, лічыцца, што там ужо на апошнім судзе шанец даволі высокія, бо там проста давядуць, дзе былі памылкі, з іншымі пры поўным пакаянні. Блін, цікава было б спытацца наадварот, ці будуць выратаваныя праваслаўныя з каталікамі. Спытацца ў якога-небудзь пратэстанта. Смоўж, а што пра гэта да смаўжа? Гэта нібыта вы паміж сабой там. Давайте відос глядзець. Яшчэ больш адарваны характар ад рэлігіі праявіўся ў іх духоўным спадкаемцы, які мы таксама ўжо прыгадвалі на гэтым канале. Правільна, у хаасізме. Бо менавіта гэтая дактрына, як памятаем, аб'явіла ўсе формы духоўнага рабення роўнымі паміж сабой інструментамі, якія можна мяняць у залежнасці ад сітуацыі. І памятаеце, я казаў, што акадэмічнае азначэнне магіі таксама спрабавалі апісаць магію як нейкі інструмент сталення яшчэ не зусім развітай асобы. Дык вось, панпсіхічнае разуменне магіі трапіў у акадэмічнае асяроддзе каліфарнійскіх студэнтыкаў, што, начытаўшыся Юнга, які цалкам апісваў псіхіку праз рэлігійныя сімвалы, і Іліадэ, пачалі цалкам разумець магію як псіхічны універсаль у форме першаснага досведу нумінознага. А азнаёміўшыся з моднымі тады элементамі рэлігійнасці Гаваяў, сярод якіх была імана, як усепаглынаючая энергія, яны пачалі фармаваць базу для гульнявой інтэрпрэтацыі магіі. Тым самым магія ў сярэдзіне 20-го стагоддзя была секулярызавана, але не ў сэнсе пазбаўлення духоўнай глебы, а ў сэнсе трансфармавання і разdraблення ва умовах, калі дамінуючага інстытута так званай веры больш няма. І такая секулярызаваная магія спачатку трапляла ў фэнтэзі-літаратуру таго часу, напрыклад, да Муркока, а пасля ўжо і ў сферу настольных гульняў праз D&D. Да апошняй, дарэчы, яна трапіла па меркаванню шматлікіх праз Джека Венса і яго кніжку «Паміраючая зямля». Але яна спецыфічная тым, што сусвет у ёй як бы постцывілізацыйны, і магія там – гэта познавуковыя веды, аб якой нават практыкуючыя чараўнікі ведаюць няшмат. А гэтыя веды фрагментарна і вельмі эмпірыка-залежныя. Таму, дарэчы, там апісваецца вельмі шмат з сферы практыкі карыстання, што стала зручным для пераносу ў гульнявое вымярэнне. Для нас важным з'яўляецца тут тое, што магія як бы прапаноўвае формулу апісання і карыстання маларазумелым субстратам, які звязвае і матэрыяльную зямлю, і іншыя сферы быцця. Прырода гэтага субстрата не апісваецца адэкватна, таму пазнейшыя пантэістычныя і каляпсіхічныя трактоўкі ў D&D я буду ўвязваць з англійскім хаасізмам. Варта? Так, давайте я окно зачыню, таму што неяк прахладна зрабілася ў пакоі, магчыма, праз гэта я ўсё і сяджу, чихаю, кіхаю. Лев Сапега был кальвинистом, насколько я помню. Так, от слова «кал». Вітаю, прывітанне. Адзначу, што не ўсе аўтары фэнтэзі, асабліва на пачатку 20-го стагоддзя, Сапега светапогляд змяніў пару разоў. Ну, гэта класіка для літоўскіх князёў. Старадаўняя традыцыя. І гэта устойлівы паттерн для, у прынцыпе, усіх земляў былога вялікага княства.
Цягнуліся да апісання магіі як інструмента выжывання То бок людзей. такое ситуацыйнае стаўленне да рэлігійнай самаідэнтыфікацыі. Трэба ўлічыць, што пачаткоўцы гэтага жанру гэта людзі, якія спрабавалі пераадолець расчараванне сусвету, але рабілі гэта на падставе папярэднюючага ім гатыцызму і рамантызму, праз зварот да фальклору і, як адзначаецца, фейнага матыву. Гатыцызм у тым сэнсе, што чары ўяўляліся чымсьці таемным і выклікаючым досвед трамцення і страху, але пад уплывам рамантызму пачуццё гэтага досведу апісвалася адначасова як і заманлівае і прыцягваючае, бо было калісьці забытым і існаваў у больш натуральны век. Ну і усялякія фейкі, што жылі не ў іншай рэчаіснасці, у народнай свядомасці, а ў схаваных хранатопах нашай рэчаіснасці. То бок былі як бы іконы гэтых натуральных забытых і чароўных прастораў, дзе гэта ўсё не залежыць ад інстытутаў, але веры, якая рыхтуе маральна да сутыкнення з іншай рэчаіснасцю, але не робіць існым нейкія спэлы. Вучоная эзотэрыка ўпісвалася ў гэты канон хутчэй як негатыўны вобраз, што намагаецца дасягнуць вяртання забытага стагоддзя штучнымі тэхнічнымі метадамі і для сваіх утылітарных мэтаў. Таму магія тут гэта справа адзінак ці нелюдзяў, але не ўсіх запар. І менавіта гэтая настол-каралёўка надала магіі той выгляд, які мы ўсе ведаем праз масавую культуру і ў тым ліку відэагульні. Тут у сеттынзе забытых каралеўстваў мы сутыкаемся з карцінай, дзе ўся светабудова прасякнута магічнай энергіяй, з якой чараўнікі могуць узаемадзейнічаць праз так званыя спляценні, мноства ніцяў, як магічных магчымасцяў, якія чараўнік можа актуалізаваць пры наяўнасці пэўных здольнасцяў ці праз зварот да сутнасці больш скіловай. Наогул, каб быць максімальна справядлівым адносна ДНД, трэба ўлічваць розныя рэдакцыі ДНД і тое, якія былі змены паміж німі ў адлюстраванні феномена рэлігіі і магіі. Найбольш падрабязна тое апісаў Адрыян Херман, кіраўнік маёй стажыроўцы працоўнай боні. Кто это у нас? А кто это у нас тут такой красивый? Кіраўнік маёй стажыроўцы працоўнай у боні. Дык вось, ён адзначаў, што ў арыгінальнай ДНД магія як сістэма была першасна перад рэлігіяй, да і апошняя была далучана да магіі фактычна праз максімальна рафініраванага святошу з Вальхельсінга, што валодае святой магіяй. З цягам часу з'яўлялася прывязка магіі да служэння Богу, што толькі больш уплывала на тое, што культы – гэта проста розныя спосабы чаравання, што звязваюцца з багамі як крыніцамі статоў. Найбольш яскрава гэта адлюстроўваецца ў ДНД 3 рэдакцыі і аддонна боства і паўбагі 2002 году. Хаця і ў нейкіх пашыраных ДНДшках рэлігія і магія пачынаюць патрабаваць адыгрывання веруна ў большай ступені, чым проста веданне рулбука і механіка спылоў, але, як па мне, тое проста афарбоўка агульнай логікі. Бо пачыналі мы, як я і казаў, ад абстрактнага святошы, а скончым адгулёўваемымі паганцамі. І першы, і другія карыстаюцца магіяй даволі інструментальна, і не думаецца мне, што з нейкім рэлігійным пафасам. Важна таксама адзначыць, што тут магія проста інструмент для дасягнення сваіх мэтаў. Пры гэтым нейкіх маральных прадпісанняў да карыстання магіі ці валодання нейкай духоўнасцю адсутнічае. Таму ёй могуць карыстацца якія заўгодна суб'екты, для якіх заўгодна мэтаў. Галоўнае мець ці патрона нармальнага, ці самому быць скіловым. І такое разуменне магіі, але з некаторымі мадыфікацыямі перабралася і ў іншыя настолачныя сусветы. Часам, праўда, магія пазбаўлялася метафізічнага флёра, як у молоце вайны, дзе магія была цалкам пераведзена ў псіхасферу. І такія сусветы, дзе магія звязвалася за сферы эмоцыяў і псіхікі, важны тым, што вера ў такой парадыгме дастаткова часта выступоваць як фактар, што прыводзіць рэчы да быцця, актуалізуе іх, то бок як анталагізатар, ці як фактар, што ўзмацняе аб'ект веры, будь то нейкі бажок ці наша ўласная магія. Тым самым магія ў гэтых гульнях была часцей за ўсё ці утылітарным інструментам, што сам па сабе этычна нейтральны,
практыкай, працуючы па натуральнаму і усепаглынаючаму закону, механізму, ці адарванай практыкай фактычна ад сферы рэлігійнага, хаця і не адмаўляецца магчымасць інкарпарацыі магіі ў рэлігійны дыскурс, ці практыкай тэаскептычнай, то бок фактарам, які дазваляе за пэўнымі сутнасцямі прызнаць іх асаблівы статус, але не даючым права надзяліць іх абсалютнаю усемагутнасцю. І улічваючы характар анталогіяў, што легімітызуюць выкарыстанне магіі, атрымліваецца, што гэтыя гульні паказваюць больш яскрава карціну, дзе магія як субстрат сусвету першасна, калі рэлігія з'яўляецца адным, але не адзіным з магчымых варыянтаў упарадкавання досведа ўзаемадзеяння з ёй. Можна, канешне, бачыць прычыну ўсіх гэтых асаблівасцяў у ілюстрацыі магіі ў аналагавых гульнях не толькі ў інтэлектуальных і рэлігійных кантэкстах другой паловы 20-го стагоддзя, але яшчэ ў тым, што гульні самі па сабе цягнуцца пераўтвараць нешта ў забаўляльную механіку. І гэтае назіранне будзе слушным, але яно мацней праявіць сябе менавіта ўжо ў лічбавай прасторы, аб якой мы зараз і паразмаўляем. Пачынаючы размову аб відэагульнях, трэба адразу адзначыць, што нейкіх глобальных і рэвалюцыйных узрушэнняў у асэнсаванні магіі імі не адбылося. Звязваецца гэта з тым, што даволі добрая іх частка заснавана на кніжных магічных гісторыях, а другая спрабуе ў нешта новае на падставе апошніх. Тым самым Особенно Игайло менял светопогляды много. А интересно, они в жизни были верующие или для них религия была инструмент? Одно другое не выключая. А, до речі, Скарына таксама канхвэсі изменивал. Блять, любы беларус у гісторыі изменивал свои конфессии просто по некалькі разоў на дню. Людина Божа повинна бути досконалою. Это возле нас в бібліятэкі цитата Скарыны. Ну там на шмат якіх мовах ё урыўкі з Бібліі. Там гэта дзе там. Маргинес, как думаешь, во белорусской уладе кто-то читал труды Блаватской и Рерихов? Я не ведаю, кто это. Апокстасіс не адмаўляе праведнага жыцця ў моманце праз прынцып уратавання як з вагню. Як Ісаак Сірын казаў, што пякельны агонь ёсць працэс лячэння ад граху, які пакутлівы і доўгі адпаведна стану душы. Ладно, гэта вы паміж сабой. Носячы ў сябе тую самую логіку. Але новыя спосабы рэпрэзентацыі яшчэ больш выбудавалі апазіцыю паміж магіяй і рэлігіяй. Чаму яшчэ больш? Магу меркаваць гэта на падставе свае асаблівасці відэагульняў. Яны хаця і ствараюць інтэрактыўную лічбавую прастору, аднак гэтая прастора заўсёды будуецца даволі механістычна. Усё ж такі працэдуральная рыторыка відэагульняў складаецца не толькі з наратыву, але і механікаў, якія, як казаў Ян Богаста, робяць пэўныя тэзы відэагульняў як тэкста для яе ж сусвета настолькі натуральнымі, што ты і ў іх існасці не сумняваешся. Бо, як бы гэта апісаў тот наш Говард, гэта проста працуе. І вось магія, калі яна з'яўляецца механікай, а яна заўсёды з'яўляецца механікай, тот Говард пидарас. Яна будзе заўсёды ісцінай, бо яна Адзінае, што я магу сказаць па гэтым спічы. Проста працуе як гадзіннік у сусвеце, і гэта бясспрэчна. У сусвеце, які па-свойму з'яўляецца маністычным, у ім татальна лічба, і менавіта скіловае валоданне гэтай лічбай робіць цябе вышэй у гэтай татальнасці лічбы. І магу зрабіць гіпотэзу, што магія, як вельмі ўдалая і цікавая механіка, з'яўляецца часцяком першаснай канцэпцыяй для інтэграцыі ў паўстаючы гульнявы сусвет, а ўвесь астатні лор ужо пад яе падпасоўваецца, калі ён не дадзены загадзе канонам нейкага фэнтэзі.
Для таго, каб гэта праілюстраваць, я зараз буду прыводзіць прыклады, але не з рандомных гульняў ці сусветаў, а з гульняў, якія рэспандэнты майго даследавання 22 года называлі значнымі, то бок уваходзячымі ў іх прыватныя топы улюбёных гульняў, а таксама ідэнтыфікоўвалі ў них рэлігійны змест і сцвярджалі, што гэтыя гульні паўплывалі на іх рэлігійны светапогляд. Выключэннем будуць з'яўляцца дзве гульні, якія раіў мне дадаць мой навуковы кіраўнік для Я, ў прынцыпе, не схільны думаць, што будь-якія гульні паўплывалі на мае погляды, ці то рэлігійныя, ці то палітычныя. Контрасту. Яны хутчэй былі такой пясочніцай, у якой яны рэалізаваліся або тэсціліся, вось не ведаю, як у якім-небудзь Fallout New Vegas. Могілак і Fallout New Vegas гэта добрая, дарэчы, гульня, каб маладому чалавеку зразумець, якія ў яго палітычныя погляды. Гэта і адначасова добры палітычны тэст. То бок вось за каго ты першым праходзіш Fallout New Vegas, вось гэта вызначае проста твае палітычныя погляды ў рэальным жыцці. ягня. Адразу выбачаюсь. Я першым праходзіў за сябе, то бок за есмена, што характарызуе мяне як анархакамуніста. Так, его дипломная работа странная. Кого? Смаўжа? У прафесійным... Я думаю, не табе казаць пра нешта дзіўнае. Вось чалавека з нікнеймам запах лёгкага загара. Хлоразнаўцаў за вялікія спрашчэнні і аптымізацыі, але яны неабходныя для таго, каб мы маглі параўнаць паміж сабой ілюстрацыю цікавых для нас элементаў у гульнях. Калі ласка, не высылайце на мяне брыгаду злых энцыклапедыстаў. Для вас я маю... Брыгада злых энцыклапедыстаў вы ў чаце там, спадзяюся, сабраліся. Давайте рэйд на Смаўжа. Больш падрабязную таблічку. Мы цяпер ведаем, што Смаўжа нельга кідаць у гэтае... Як гэта хуйня называлася, хмыз гэта. Толькі не нейкі там хмыз. Была такая ахуительная казка, ці як гэта назваць, гісторыя. Толькі не хмыз. Які там быў хмыз? Толькі не... Падкажыце ў чаце. Забыл. Карацей, не кідайце Смаўжа ў хмыз да энцыклапедыстаў. Я закіну ў свой тэлеграм-канал, таму падпісвайцеся. Агулам дадзены па ўсім гульням будуць прыведзены ў гэтай таблічцы, але ёй я вас зараз катаваць не буду. Таму буду вам паказваць нейкія футажы і крыніцы, паступова раскрываючы кожны аспект тэмы па кожнай гульне з майго пераліку. Калі вы баіцеся, што вы задушыцеся на гэтым моманце аналітычнага апісання Не, нормально, блядь, зараз пойдзем чытаць табліцу на 100 сторонак гульнявых сусветаў, то зараз будзе тайм-кодзік, па якому вы можете перайсці, дзе я гэта ўсё падсумую даволі зручна. Давайте, я Давай. пачакаю. Пераходзьце, калі ласка. Ён папярэджвае нас, але, на жаль, у мяне такой опцыі няма. Я магу толькі, блядь, цалкам праглядзець фрагмент, дзе будзе аналізавацца таблічка на 50 000 сторонак. За Каліфарнійскую рэспубліку. Ну, гэта азначае, што ты лібераха. Што ты дэмакрат і лібераха. Ліберал. Што, не пераходзіце? Вам цікава будзе? Ну, так, давай.
Раз мы аналагавыя разважанні скончылі на Васе, то я прапаную яе больш шчыльна прапрацаваць зараз. То бок вы, калі прытрымліваецеся сапраўды правых поглядаў, вы павінны праходзіць Fallout New Vegas або за сябе, або за містера Хауса. Ну, за сябе гэта варыянт чыцерскі, таму што там літаральна можна усе пазітыўныя канцоўкі выбіць, гэта не вельмі шчыра, таму што ўсе канцоўкі іншых фракцыяў, яны прадугледжваюць пазітыўныя канцоўкі для адных супольнасцяў і негатыўныя канцоўкі для іншых. А калі ты праходзіш за сябе, то можна найлепшыя канцоўкі выбіць для ўсіх фактычна. Хіба што акрамя асноўных фракцыяў. Але калі абіраць шчыра паміж містерам Хаусам, НКР і Легіёнам, калі вы правы, калі вы монархіст або там, не ведаю, рэспубліканец у сэнсе, не ведаю, там Рымскай рэспублікі, калі вы кансерватар, то вы хутчэй будзеце стаяць на баку містера Хауса. Загаворкамі пэўнымі, таму што містер Хаус прагрэсівіст, але містер Хаус у гэтай гульні, ён як адзіны не змагаецца за імперыяльнае пашырэнне сваіх тэрыторыяў, ён змагаецца літаральна за сваю прыватную ўласнасць. І гэта заслугоўвае павагі. А Легіён хто? Элітарнае ж грамадства, асабліва калі ты скідваеш Цэзара і егільянца і замяняеш яго на Лане, які проста барбар. Ну, гэта вельмі добра характарызуе Легіён як элітарнае грамадства. Тое, што там калі Цэзар скідваецца, блядь, са сваёй пасады, са свайго трону, то на яго месца прыходзіць не сын, которых, дарэчы, у Цэзара няма, а нейкі, блядь, калхазан Ланій, якога Цэзар проста яшчэ ў нейкім падлеткавым узросце забраў з племені, таму што ён забіў там палову ягоных легіянераў. Вось акурат Легіён Цэзара гэта такі камунізм, прыкладу Саўку ці Кітаю, то бок гэта цывілізацыя, у которой існуюць нейкія знешнія атрыбуты традыцыйнай культуры, але сутнасць гэтай культуры абсалютна антыцывілізацыйная. То бок гэта фракцыя, у рамках которой нельга развіваць тэхналогіі, трэба абавязкова карыстацца усялякімі там травамі, муравамі, і там хто гуляў проста ў Fallout New Vegas, заўсёды можна было заўважыць тэндэнцыю характэрную, што калі на мапе проста ў рандомных месцах спатыкаецца атрад НКР і атрад легіянераў, абавязкова ў гэтай прамой стычцы перамагаюць НКРаўцы, проста таму што ў іх лепшае аблаштаванне, абмундзіраванне. Легіянер гэта вось такі тэрарыст ісламісцкі. Зноў ж такі вельмі добрая яшчэ і адсылка на тэрарыстычныя рухі, на ІГІЛ, таму што адзінае, што ў Легіёна добра атрымліваецца рабіць, гэта патаемна падціраць, ствараць змовы, здзяйсняць тэрарыстычныя акты і заставаць урасплох, там выкарыстоўваць дзяцей у тым ліку для сваіх тэрарыстычных аперацыяў. Гэта падкрэсліваецца неаднаразова ў гульні. Легіён ён не здольны на вайну, на перамогу ў прамым сутыкненні, ну пра што і першая бітва пры дамбы Гувера сведчыць, што Легіён проста раз'ебалі ўшчэнт. Адзінае, што яны могуць зрабіць, гэта арганізаваць агентурную сетку і займацца тэрарызмам. І ў гульні, калі ты праходзіш умоўна за Легіён, хаця за Легіён канкрэтна квестаў вельмі няшмат, таму што фракцыя проста не была дабудаваная. Магчыма, калі б яе дабудавалі, яна не была б такой карыкатурнай, але ну маем, што маем.
І там усе місіі, калі яны ёсць, яны звычайна ідуць по такому шляху фрументарыя, то бок шпіёна. Ты як бы выконваеш місіі НКР, але у іх у гэтых місіях ёсць дадатковая галіна выканаць гэтыя заданні за легіён. Напрыклад, самы лепшы прыклад гэтага, гэта квест на базе, на гэтай базе, которая знаходзіцца ў аэрапорце, забыў, як яна называецца. Асноўная база НКР. Там ёсць квест з расследаваннем чаго там было? По-моему, знікнення прыпасаў. Так, по-моему, так. Тое, што прыпасы знікаюць, і карацей, табе трэба правесці расследаванне, табе гэты квест дае НКРавец, але ты, калі раней супрацоўнічаў з легіёнам, можаш даведацца, што на гэтай базе існуе шпіён легіянерскі, што гэта сержант НКР, блядь, пры гэтым, ці там капітан нейкі, які будзе прасіць цябе скінуць адказнасць за страчаныя прыпасы. По-моему, гэта былі страчаныя прыпасы да нейкага рандома, і пры гэтым табе трэба арганізаваць падрыў монарэльсу, то бок цягніку, які вядзе з гэтай базы на стрып Нью-Вегасу. То бок ты фактычна выконваеш ролю тэрарыста ў гэтай сітуацыі, такого шпіёна-тэрарыста. І так амаль што з усімі квестамі ад легіёну, там, скажем, квест у сям'і Гаморра, якая фактычна пляце інтрыгу супраць Хауса, і ты, як легіянер, можаш дапамагчы ему гэтым. Ты, калі гуляеш за Хауса, ты павінен наадварот гэтую змову ўсю разаблачыць, знішчыць і кіраўніцтва Гаморры і пасадзіць туды свайго чалавека. А калі ты гуляеш за легіён, то наадварот. І калі ты добра сплянуеш гэтую тэрарыстычную акцыю з боку Гаморры, ты пабачыш на фінальных тытрах, што падчас другой бітвы на дамбе Гувара гэтая Гаморра выйшла на вуліцы Стрыпу і пачала масавую крывавую разню. Таму што там, калі ты рыхтуеш, табе там трэба шукаць зброю для гэтай сям'і, гэтую выбухоўку шукаць. Карацей, звычайная такая рэвалюцыйная тэрарыстычная дзейнасць. То бок як у бальшавікоў, як у кітайскіх камуністаў, як у ІГІЛ і іншых падобнага роду тэрарыстычных арганізацыяў. Яны абсалютна не маюць ніякай павагі да мясцовых традыцыяў, не шыраць цывілізацыю, шыраць толькі сваё барбарства. І трымаецца гэта ўсё не на нейкім інстытуце ці інстытутах, а выключна на асобе Цэзара. То бок гэта ніякая не цывілізацыя, гэта хуйня, якая нават па сюжэце самога Вегасу скончваецца адразу пасля смерці Цэзара, і пра гэта кажа у тым ліку сам містер Хаус. І таму кажа не забіваць Цэзара, таму што калі знікне легіён, то у НКР не застанецца ніякай прычыны не нападаць на містера Хауса. То бок ён губляе вось гэты канфлікт, на якім ён можа зарабляць грошы. Таму у інтарэсах містера Хауса абараніць сваю прыватную ўласнасць і працягваць страўліваць паміж сабой новую каліфарнійскую рэспубліку з легіёнам. Што думаеш аб дамах Стрыпа? Там белая перчатка, Амерта, Топс, хто там яшчэ быў? А што яшчэ аб вялікіх ханах? Не хацеў іх касуху і панкаваць? Дамы Стрыпа гэта проста... Не ведаю, насамрэч, што пра іх думаць. Яны з'яўляюцца пародыяй на цалкам сабе рэальныя адпаведнікі сучасныя або гістарычныя мафіяў. То бок Гаморра гэта італійская мафія, Топс гэта такая, не ведаю... І не магу параўнаць гэта з нейкай канкрэтнай мафійнай сям'ёй. Гэта нейкая такая, нейкі, ведаеш, гангстарскі варыянт такіх чыста амерыканскіх бандытаў з адпаведнай эстэтыкай. А гэтая белая пальчатка, гэта тыпу, гэта не мафія, гэта хутчэй такія арыстакраты.
Хаця кожная з гэтых сем'яў гэта проста нейкія бамжы, якія знайшлі сабе топавыя шмоткі і іх носяць. Таму што белая пальчатка там па сюжэце гэта канібалы, які калі ты гуляеш за легіён, ты можаш дапамагчы ім аднавіць свае канібальскія рытуалы. Яны зноў будуць жраць людзей масава. То бок, ну я памыліўся, калі сказаў, што кожная з гэтых сем'яў гэта адсылка на мафію, гэта хутчэй вось адна канкрэтна Гаморра, ну то бок вось гэта Амерта, гэта італійская мафія, Топс гэта ну просто норміснае казино, і там па сюжэце яно асабліва ніяк не праяўляецца. Гэта ну самае такое лайтовае казино, самая лайтовая сям'я, таму што па сюжэце, калі ты ліквідуеш гэтага, блядь, Боббі, ці як яго там называлі, который табе страляе ў ебальнік у самым пачатку гульні, больш там квестаў ніякіх няма, акрамя мэйн-квесту. Вось. Ну, карацей, гэта такія пятыя калюмны насамрэч. Калі б містеру Хаусу не трэба было ісці на кампраміс з рэальнасцю і шукаць сабе падтрымкі сярод мясцовага насельніцтва, падтрымкі супраць НКР і легіёну, то ніякіх сем'яў бы не было, відавочна. Аб вялікіх ханах, вялікія ханы гэта такія індейцы, то бок гэта адсылка відавочная на карэннае насельніцтва Амерыкі, якое вось гэтыя самыя амерыканцы ў выглядзе НКР загенацыдзілі, і цяпер яны шукаюць помсты і таму супрацоўнічаюць у тым ліку з легіёнам. Дарэчы, пляны легіёна на вялікіх ханаў яны дакладна такія ж, як і наконт усіх іншых фракцыяў, а менавіта яны ім абяцаюць захаванне ўласных традыцыяў, рэлігійных там культаў, асаблівасцяў выгляду і таго, што ў іх жанчыны шануюцца ў грамадстве. А насамрэч усё, што яны плануюць для ханаў, гэта забраць іхніх жанчын у рабства і цалкам асіміляваць іх у маналіт легіёну, які сам складаецца з 86, здаецца, плямёнаў, але пры гэтым кожная плямённая ідэнтычнасць была выкарчаваная і замененая на ідэнтычнасць легіёну. То бок гэта такія нейтивы, карацей, у рамках дыскурсу Нью-Вегаса. Там наогул шмат адсылак такіх чыста на амерыканскі палітычны дыскурс. То бок вось НКР гэта ЗША, проста амерыканцы, амерыканская такая рэспубліка. Легіён Цэзару гэта умоўны Кітай, або Савок, або ІГІЛ, вось нешта такое на ўсходзе, такая ўсходняя пагроза. А містер Хаус гэта яго можна інтэрпрэтаваць або як такога мясцовага амерыканца, які бароніць сваю прыватную уласнасць перад федэральным урадам, якім з'яўляецца НКР, або як, ну там насамрэч шмат адсылак і на Говарда Хьюза, і на Лі Куан Ю, то бок, ну, містер Хаус гэта фактычна такі Лі Куан Ю у сеттынгу Fallout. Можна яго вось так двойчы ўспрымаць. З аднаго боку у амерыканскім кантэксце, з іншага боку як адсылка на Говарда Хьюза і, па-мойму, Говард ён. Ну, Хьюз дакладна. Там нават партрэт адсылае містера Хауса, дзе ён у поўны рост на фоне свайго робота, ён адсылае на здымак Хьюза. А Хьюз гэта быў інжынер, самалётабудоўнік амерыканскі, таксама затворнік, які жыў у ізаляцыі, памёр у ізаляцыі у бамжацкім стане пад канец свайго існавання. Так, ну але палітычныя погляды містера Хауса гэта літаральна Лі Куан Ю, можна сказаць. Ну, іншыя фракцыі, там па-рознаму можна іх успрымаць, то бок анклаваўцы гэта відавочная адсылка на нацыстаў, толькі ў амерыканскім кантэксце, таму што, ну, анклаў гэта літаральна парэшткі пасляваеннага, дакладней, гэта парэшткі яшчэ да ваеннага, да бамбёжнага, да фалаутнага ураду амерыканскага. І там літаральна ёсць пераемнасць ад амерыканскіх прэзідэнтаў да прэзідэнтаў анклаву.
тым не менш яны як бы ў меншай ступені захавалі амерыканскія інстытуты, яны проста такія амерыканскія нацыкі. Ёсць якое-небудзь братэрства сталі, ну гэта просто пародыя на нейкі рыцарскі брытанскі ордэн, ці не ведаю які, ну хутчэй брытанскі, так. Ну і па дробязях яшчэ розныя фракцыі. Паслядоўнікі апакаліпсісу гэта такія неаўтарытарныя левыя, такія анархакамуністы, як наш правадыр Олег Френ. Дарэчы, вось каралі яшчэ падобныя ў прынцыпе на італійскую мафію. Таксама толькі трохі больш бамжацкую. Гэта ведаеце, як у серыяле Сапрана была мафія асноўная італійская ў Нью-Йорку, а была мафія Сапрана ў Нью-Джерсі, якой галоўны герой кіраваў. Вось гэта нешта падобнае. Вось ёсць італійская мафія на стрыпе Гамора, казино Гамора, сям'я Амерта, а ёсць на Фрысайдзе. Гэта каралі. Ну, карацей, калі яшчэ якія фракцыі цікавяць, калі вы ўзгадаеце нешта, можаце паведаміць. Вось Смоуш прааналізуй, калі ласка, секту гуляў, якія на месяц хочуць паляцець на сваіх ракетах лялькавых. Вось гэта мне здаецца нейкая пародыя на пратэстанцкія секты. Тыпу там якога-небудзь Джонстауна. Маргінес, ты такой умны, я поражен. Гэта я. Для нас важна будзе тое, што сусвет у Вархаммера з'яўляецца сам па сабе, а не як эманацыя ці нешта яшчэ. Але ўжо ад пачатку ён мог прасякнацца псіхічнай энергіяй, якую можна назваць адной з першатканак сусвету. І менавіта гэтая псіхаэмацыйная энергія Варпа будзе магіяй. Богі жа ў молаце вайны, як памятаем, літаральна згусткі эмоцыяў, што атрымліваюць сваю волю. Вера тут, адпаведна, каталізатар усіх магічных сілаў і, як бачым, анталагізатар. Бо дзякуючы ёй богі і з'яўляюцца ў сусвеце. Ці некаторыя нават... Сцёбны месіянізм пратэстанцкі, які спасылаецца на Масея. Ну так, ну тады я адгадаў гэтую адсылку. Ну яна відавочна, як бы чытаецца. Апынаюцца роўнымі ім, як імператар. Інстытуты рэлігійныя, адпаведна, узмацняюць багоў, кантралююць магічныя практыкі, фармуюць паралельна з гэтым пажаданы сацыяльны парадак, ну і з'яўляюцца пасярэднікаў інтэракцыяў чалавек-бажок. Далей звярнем увагу на самаскруткі. Тут сусвет ствараецца эманацыяй, якая апісана спачатку як тэамахія дыяды, якая пасля распачкоўваецца ў вялікую колькасць аэдра, даэдра і магнэгэр, якія вядуць далей паміж сабой барацьбу, вынікам якой з'яўляецца таксама эманацыя, толькі цяпер нірна. Апошні же прасякнуты магічнай энергіяй не толькі праз ахвяру аэдры, але яшчэ і святло магнэгэр, за чаго магію таксама можна разумець як первотную тканіну сусвету, звязаную з боскай прысутнасцю. Але з-за таго, што ў скрутках працуе прынцып міфапеі, во што веру тое і ёсць, гэтая боская прысутнасць атрымлівае таксама і псіхафенаменальнае вымярэнне, ад чаго магія таксама... Дарэчы, яшчэ адна цікавая заўвага наконт легіёну Цэзара, гэта тое, што там усе жанчыны гэта рабыні, і такім чынам няма інстытуту браку, шлюбу. Там жанчыны яны выкарыстоўваюцца як бы для снашання, для працягу роду, але гэтыя жанчыны, яны не набываюць пасля гэтага статусу там жонкі, які-кольвічы статус. То бок яны снашаюцца з рабынямі, нараджаюць дзяцей ад рабыняў, гэта дзеці рабоў, і калі гэта дзяўчынкі, яны працягваюць быць рабынямі, калі гэта мужчыны, яны абавязкова ідуць служыць у легіянерскае войска. І там у самой гульні ёсць узгадкі таго, што сярод легіянераў
вельмі масава распаўсюджаны гомасексуалізм. Анталагізуе і каталізуе. А богі гэта ці вера То бок, ну там фактычна няма сем'яў. Ну, прынамсі, па тым, што мы бачым у самой гульні. Смяротныя ці проста псіхафеномены. Функцыі, якія гуляюць рэлігійныя інстытуты ў гэтым сусвеце, будуць аналагічнымі з мінулым прыкладам. У сусвеце готыкі сусвет таксама паўстае ў выглядзе эманацыі, толькі тут не дыяда супрацьлегласцяў, а быў спачатку адзін бог, ад якога адпачкавалася апазіцыя, з якой ён змагаўся, у выніку чаго з'явіўся трэці бог, пасярэднік. У выніку эманацыі паўстае таксама і сусвет, за чаго магія – гэта энергія боскай прысутнасці і, адпаведна, таксама адна з першатканак сусвету. У параўнанні з мінулымі прыкладамі у готыкі менш выражаны псіхафенаменальны характар магіі, але вера ўсё роўна выступоўвае тут у якасці фактар, які ўзмацняе сілу багоў эманацыі. За чаго і ў інстытутаў трохі функцыяў меней. Збольшага яны рэгулююць сацыяльны парадак і з'яўляюцца пасярэднікамі паміж багамі і людзьмі. У гэтым сэнсе готыка больш падобна на сусвет герояў мяча і магіі пятых і наступных Я не гуляў ні ў адно, ні ў другое ніколі. частак. І адчуваю сябе праз гэта шчаслівым чалавекам. Бо там сусвет таксама з'яўляецца праз эманацыю адзінага удыяду, якая канфліктуе, у выніку чаго ўтвараюцца і іншыя богі-цмокі і сусвет. Таму тут таксама магія – гэта энергія боскай прысутнасці, што ўяўляецца першатканінай быцця. Але ў адрозненне ад готыкі багамі могуць быць і звыклыя смяротныя, так як сусвет пакідае за апошнім магчымасць магічнага абагаўлення, пры якім вера будзе ўзмацняльнікам магічных сілаў. Функцыянал жа рэлігійных інстытутаў аналагічны готыкі. Сусвет Варкрафта нам прапануе карціну, дзе адразу існавала шматлікасць у выглядзе 6 сутнасцяў, якія эманавалі пад... У Warcraft таксама не гуляў. Ну, у мяне вельмі такі бедны досвед гульні ў фэнтэзі. Выглядам тэамахі, вынікам чаго паўстаў сусвет. Таму і тут магія, энергія боскай прысутнасці як першатканіна. І як у героях багамі могуць быць не толькі старэйшыя эманацыі ці першасутнасці, але і смяротныя праз магічнае абагаўленне, дзе вера таксама выступова ў якасць узмацняльніка магічных сілаў. Толькі функцыя ў Варкрафце рэлігійныя інстытуты выконваюць больш, бо там кантролі за магічнымі практыкамі яны ажыццяўляюць больш. З шматлікасці супрацьлегласцяў, згодна з міфалогіяй степнякоў, пачынаўся і сусвет гульні Мор. Іх канфлікт выклікаў эманацыю ў шматлікасць, таксама не гуляў. ад якой паходзіць і сусвет. Я считаю эту дипломную работу довольно слабой и странной. Буду настаивать на занижении оценки, будучи в составе комиссии. Ау, не ведаю, мабыць, ты думаешь, что ты зараз з'яўляешься чальцом нейкай камісіі і ацэньваеш дыпломную працу, але ты сядзіш на маім стрыме, дзе мы глядзім відос, які замовілі за грошы. І гэта не дыпломная праца. Я разумею, ты мог згубіцца у свеце, дзе вакол цябе проста каляровыя карцінкі змяняюцца адна на другую. Але вось проста на ўсялякі выпадак, дзеля спраўкі, паведамляю. Таму і магія тут энергія боскай прысутнасці. Але тут прысутнічае сувязь з сферай псіхічнага, так як магія напрамкі звязваецца з ведамі, а тая з веры, якая з'яўляецца каталізатарам сілы багоў і магічных сутнасцей. Гэта абароненая магістарская. Ну, бачыш, вось чалавек з нікнеймам «Запах лёгкага загара», які піша пастаянна па-расейску, лічыць, што гэта не дастаткова высокі ўзровень сутнасцяў, якія тут збольшага з'яўляюцца псіхічнымі архетыпамі ці абагаўлёнымі праз архетыпізацыю жывымі істотамі, а канкрэтна зямлёй. Таму інстытуты рэлігійныя тут сродак узмацнення і падтрымання існавання Бога, што фармуе сацыяльны парадак і праз гэтыя інстытуты ўзаемадзейнічае з вернікамі. Сусвет гейшы Геншына імпакта будзе трохі складаней.
Бо з аднаго боку мы тут таксама маем эманацыю з адзінага ў многасць, дзе пасля гэтая многасць канфліктуе паміж сабою. Але сама магія мае некалькі выглядаў. Яна, як і ў прыкладах вышэй, звязваецца з боскай прысутнасцю і таксама Бля, запах легкого загара. Ты на мінулым стриме написал, что тебе подобается контент Чудиновича. Можешь, коли ласка, не оценивать інтэлектуальны ўзровень той ці іншай працы. Малю. звязваецца з псіхікай праз феномен Просто пазбаў нас гэтага. памяці. То бок магія як актуалізацыя забытага. Але складаны заключаецца ў тым, што магія можа быць і не звязана з багамі і быць Бля, пиздец, ён ахуеўшы. тут. Прывязка да псіхікі праз памяць дазваляе веры быць каталізатарам магіі, якая дазваляе пэўным смяротным дасягнуць абагаўлення абмежаванага. Ну і гэтыя абмежаваныя богі пасля выкарыстоўваюць інстытуты для самаўзмацнення і кантроля над магічнымі практыкамі, ну і таксама, каб фармаваць патрэбны сацыяльны парадак і звязвацца з вернікамі. А вось сусвет вядзьмара тут трохі выбіваецца. Сэнс у тым, што ён дакладнай анталогіі сусвету не прыводзіць, і мы не ведаем адэкватна, як сусвет пабудаваны. Але ускосна мы ведаем, што магія з'яўляецца адной з першых тканінаў быцця, з якой можна маніпуляваць, але наогул без элементаў панпсіхізма. Вера тут нічога не ўзмацняе, а ўяўляецца толькі эксплуатуемай эмоцыяй, якую выкарыстоўваюць асобныя смяротныя для самаўзвышэння ў вачах простага народа, ну ці выкарыстоўваюць рэлігійныя інстытуты. Апошняе, што цікава, прапаноўваюць збольшага веру ў абстрактныя канцэпцыі, ад імя якіх яны рэгулююць сацыяльныя адносіны і магічныя практыкі. Але ўсё вышэйапісанае ў ведзьмары не дэтэрмінуецца адсутнасцю менавіта нейкай выразнай анталагічнай карціны. Бо, напрыклад, у гульне Bloodborne таксама анталогія не артыкуляваная, але па прычыне таго, што яна таямніца, якую немагчыма асэнсаваць і застацца ў нармальным стане свядомасці. Таму і магія тут гэта літаральна веды, але якія зводзяць патрошачкі з глузду, з-за чаго яна ўяўляецца чымсьці псіхічным. І тыя страшныя істоты, якія калісьці былі абагаўлены, яны фактычна мелі такі статус за наяўнасці ведаў. Але гонка за ведамі такая фанатычная, што яны ўяўляюцца кшталтам веры, які ўзмацняе псіхічныя здольнасці, то бок магію. А інстытут рэлігійны, як мы ведаем, выконваў у гэтай гульне толькі адну ролю, рэгуляваў адносіны паміж вернікамі і гэтымі устрашнымі усезнайкамі. Таямнічыя анталогіі ўяўляюцца і ў Silent Hill'ах, але калі ўспрымаць міфалогію культа антаганістаў за ісціну, то там сусвет уяўляецца... Блин, у Silent Hill я не гуляў, але ёсць такое некаторае жаданне гэта паспрабаваць зрабіць. Як псіхаэманацыя ад адзінага, што можа праз асобных людзёў самапраяўляцца. За чаго такая катэгорыя, як досвед, апынаецца асновай магіі, якая ўзмацняецца наступствам гэтага досведа, то бок верай. Ну і сам культ, адпаведна, спрабуе на падставе гэтых ведаў ствараць зручна сябе сацыяльны парадак дня. Яшчэ адной гульнёй, дзе няма выразнай анталогіі, гэта культ ягня. Там літаральна мы амаль нічога не ведаем пра тое, як сусвет з'явіўся. Але можам меркаваць, што магія там з'яўляецца вынікам прысутнасці боскай энергіі, якая залежная ад веры, так як багамі ў гэтым сусвеце з'яўляюцца любыя смяротныя, у якіх верыць дастатковая колькасць паслядоўнікаў, каб дэманстраваць сваім чараўніцтвам сваю боскасць. Тым самым вера тут гэта ўзмацняльнік сілы і магіі башкоў, таму і ствараемыя тут культы гэта сродак самаўзмацнення Бога, ну і адпаведна пасярэднік паміж башкамі і вернікамі. У Андэртэйле таксама няма нармальнага апісання анталогіі, хаця саму магію можна апісаць, як у выпадку Silent Hill, як феномен, заснаваны менавіта на чалавечым досведзе, што ўзмацняецца наступствам гэтага досведу, то бок верай.
Але тут ужо напрамкі мы бачым, што богі ўяўляюцца менавіта псіхафеноменамі, што праз наяўныя вобразы інстытутаў спрабуюць кантраляваць спосабы ўзаемадзеяння з магіяй, спосабы ўзаемадзеяння людзей паміж сабой, ну і з'яўляюцца каналам сувязі паміж людзьмі і гэтымі псіхафеноменамі. Вяртаючыся да сусвету, што з'яўляліся ў выніку эманацыяў, апісаных як тэамахі, скажу некалькі слоў пра Dark Souls. Тут сусвет таксама эмануе з дыяды, з-за чаго магія ўяўляецца не адной, а некалькімі першатканінамі сусвету, як праявамі больскай прысутнасці. Але адзначаецца, што магія можа быць згенеравана і штучна, як у Геншыне. Пры ўсім гэтым у сусвеце цёмных душаў няма псіхалагізму, вера тут толькі эксплуатуемая эмоцыя, якой карыстаюцца некаторыя смяротныя для Блин, не люблю такія анімешныя гульні. падвышэння свайго сацыяльнага статусу, што дазваляў ім ствараць арганізацыі, што ў першую чаргу рэгулявалі магічныя практыкі і як следства фармавалі неабходны сацыяльны парадак. Часткова падобную карціну можна назіраць і ў Dragon Age-ах, хаця там прапануюцца дзве дактрыны, адна з якіх кажа пра эманацыю з дыяды, а другая пра знешнее стварэнне Вы з гэтымі гіганцкімі мячамі, посахамі, з нічога па хрысціянскаму узору. агнём з задніцы. Але менавіта другая апынаецца Не. няпраўдай. І гэта забаўная дэталь, якая часткова можа адказаць на пытанне таго, чаму ў хрысціянскіх гульнях няма магіі. Але мы гэта абмяркуем напрыканцы блока. Пры ўсім гэтым магія з'яўляецца тут больш псіхічным феноменам, заснаваным на досведзе і імагінацыі. Таму вера лагічна з'яўляецца ўзмацняльнікам гэтай магічнай імагінацыі, хаця яна ў гэтым сусвеце актыўна эксплуатуецца. Кім? Збольшага смяротнымі, якія самі па сабе ад гэтай магіі не абагаўляюцца, але атрымліваюць надзвычайны сацыяльны статус. І гэтыя смяротныя могуць ствараць культы, часцей за ўсё таксама не ў канкрэтных багоў, а ў нейкія абстракты. Дарэчы, як і мазач, не люблю японскі геймдэв. То бок я правільна адгадаў, што гэта японцы. Ну, бачна насамрэч. Нават пры тым, што там няма гэтых ебальнікаў анімешных з гіганцкімі вачыма, гэта чытаецца ў стылістыцы. Акцыі, які існуюць у першую чаргу, каб рэгуляваць магічныя практыкі і як следства фармаваць патрэбны сацыяльны парадак. Простенькія сусветы таксама паказваюць ужо знаёмыя нам заканамернасці, але з пэўнымі асаблівасцямі. Напрыклад, сусвет Докі 2 не цалкам заснаваны на Варкрафце. Вольва прыдумалі сваю касмагонію, якая літаральна з'яўляецца эманацыяй адзінага ў шматлікасць, якая эманавала ўжо ў сусвет. Прысутнасць эманацыяў адзінага ў сусвеце як энергіі з'яўляецца першатканінай сусвету, імя якой магія. Пры гэтым сусвет Доты кажа аб тым, што менавіта вера ўзмацняе гэтую магію і магічныя здольнасці яе герояў, якія змагаюцца паміж сабой за права быць абмежаваным богам. Пры гэтым тут абмежаваныя богі, што цікава, ніяк не выкарыстоўваюць рэлігійныя інстытуты, бо іх проста няма, а іх прыгадванне ў лоры эфемерны. Эманацыю адзінага ў шматлікасць апісвае іх Ну, Дока 2 гэта такая казуальшчына чыста. Graveyard Keeper, тым самым паказваючы магію як энергію Фан-сервіс. боскай прысутнасці, якая ўзмацняецца верай, якая ў той жа час ўзмацняе і самога адзінага бога. Пры гэтым толькі адзінае з'яўляецца больш-менш богам. У той час, калі іншы бажок, ну гэта проста мужик, які сам сябе аб'явіў такім, а апафеоза за кошт магічных скілоў не дасягнуў, бо сусвет гульні такога не прадугледжвае. Таму і выкарыстоўвае гэты мужик інстытуты як інстытут кантролю за магічнымі практыкамі, а дакладней іх забаронай, і як следства фармавання яму патрэбнага сацыяльнага парадку. Асобна трэба Блін, а што ў гульні нельга паказваць на экране? Ну, ў сэнсе, на відэа? Таму што я гляджу, тут усе відосы адлюстраваныя. грэцкую і скандынаўскую Гэта праз аўтарскае права ці ёсць у гэтага іншая прычына? аркі бога вайны. Ці гэта відосы, якія ты узяў на Ютубе ад некага і вырашыў іх заюзаць? Яны То бок гэта не твае здымкі? ілюструюць Перастрахоўка.
касмалогіі Окей. характэрны для міфалогіі ў Грэцыі і Скандынавіі адпаведна. Аднак, калі адкінуць ад гэтых міфаў увесь пафас, яны апісваюць усю тую ж эманацыю праз метафору тэамахіі, а значыць і магію апісваюць прыкладна падобна, як Бо там правілы цытавання відосаў з футажамі ёй асаблівыя. Окей. энергію боскай прысутнасці, якая мае і псіхічнае вымярэнне. Толькі калі ў грэцкай Добра, што мне нічога не пагражае. Пры тым, што я ўключаю відосы просто цалкам у арыгінальнай форме на сваіх стрымах. арцы гэта Выводжу іх цалкам і звязка не ілюструю. ідзе Вось прыкінь, я б твой відос адлюстраваў, і твае адлюстраваныя фрагменты яны зноў бы адлюстраваліся, і мой канал бы забанілі. Ахуець. праз веру непасрэдна, якая робіць багоў існымі, то ў скандынаўскай сувязь паміж магіяй і верай апасродкавана ведамі, з-за чаго ў скандынаўскай арцы вера апынаецца проста эксплуатуемай эмоцыяй. То бок, калі богі эманацыі ў грэцкай арцы падтрымліваюць рэлігійныя інстытуты як сродак фармавання неабходнага сацыяльнага парадку менавіта за сваёй залежнасці ад веры, то ў скандынаўскай арцы гэтай залежнасці няма, хаця існуе патрэба фармаваць неабходны інфармацыйны парадак дня. Ну і скончым мы зорнымі воінамі, у якіх сусвет не быў створаны эманацыямі нейкімі, а як і ў Васе з'явіўся сам па сабе і ўжо ад моманта свайго стварэння утрымліваў у сябе сілу, якую нават у лікам лора о тых медыяхларыянах можна разумець як адну з першатканак сусвету, карыстанне якой узмацняецца за кошт веры. Праўда, у сусвеце зорных воінаў як такіх багоў няма. За гэтага Мне здаецца, ён наадварот такі досыць фізыкалісткі. месца прэтэндуюць тыя, хто Медыхларыяны гэта нешта кшталту бактэрыяў, якімі як бы можна кіраваць, але нібыта гэта ўсё укладаецца цалкам у нейкую фізыкалісцкую карціну свету без лішніх сутнасцяў па-за ім. лепей валодае той самай сілай. Хаця я не тое, каб шару за зорныя войны. І Я існуюць невялікі аматар гэтага сусвету. інстытуты, якія можна было бы назваць рэлігійнымі, накіраваны збольшага на кантроль над гэтай сілай, ад чаго ўжо і ідзе Быў жа, карацей, пасаж у панчына пра тое, што рэлігія можа распаўсюджвацца ў грамадстве праз такія медыхларыяны, якія жывуць у нашых кішэчніках. патрэбнага сацыяльнага То бок вось зорныя войны гэта контент для такіх спецыялістаў. парадку. Фух, спадзяюся, не задушыліся. Тут можна зрабіць невялічкае падсумаванне ўсяго таго, што мы маглі ў гэтых гульнях заўважыць. Аба гульня, Да ладно, ніхто ўжо не памятае, што было на пачатку відэа спакуха. чи можна сказаць, Мы ўпытаем усё тое, што ты зараз скажаш без абсалютна ніякага скепсісу. два шчыта веры для сусвету гульняў, шчыт магіі і шчыт рэлігіі, як феноменаў, што існуюць паралельна, але менавіта першы вызначае змест другога. І што па зместу... Блин, дарэчы, вось было б неблага пабачыць агляд рэлігіі ў гульні Divine Кібермансі, па-мойму, так яна называлася. Гульні часцей за ўсё апісваюць Гэта вельмі такая малавядомая гульня у жанры кіберпанк, дзе пераплятаюцца кіберпанкаўскія матывы з матывамі рэлігіі. Досыць істотна. магію ці як боскую эманацыю, ці як псіхафеномен, ці як адзін з асноўных субстратаў сусвету нараўне з матэрыяй. Вельмі часта гэтыя апісанні перакрыжоўваюцца, тым самым дэтэрмінуючы пасля анталогіі і касмалогіі, якія ў гэтых гульнях апісваюцца. Паралельна з гэтым, магія вельмі часта апісваецца як практыка, якая сама па сабе адарвана ад рэлігіі, пры гэтым з'яўляецца натуральным спосабам узаемадзеяння. О, аб такой не чуў. Вось яно. У мяне ў дзяцінстве была гэтая гульня на дыску. Вось гуляеш ты за гэтага чала.
То бок, ну тут ужо па самім выглядзе зразумела, што неяк звязаная гульня з рэлігійным зместам. Ну то бок, што ў гэтай гульні ёсць прынамсі нейкая адсылка, агульная рэлігійны змест, але тут і па ўсіх іншых гэта бачна. Хаця тут магчыма больш нейкай азыятчыны, такой гледзячы на такую хуйню. Там, наколькі памятаю, паміж сабой змагаецца некалькі фракцыяў каля рэлігійнага характару. І пры гэтым можна развіваць свайго персанажа, напрыклад, па шляху псі-здольнасцяў. А можна не развіваць, можна ісці па чыста фізычных такіх абілках. У дзяцінстве мне падабалася ў яе гуляць, хаця яна забагаваная, блядь, і ну, на сённяшні дзень выглядае досыць састарэла. Хаця, ну, у некаторым сэнсе яна была унікальная, там унікальная сістэма унутранага стану персанажу, пашкоджанняў, там літаральна можна хакаць іншыя розумы, пранікаць у іх і кантраляваць людзей, калі ты дастаткова здольны хакер, таму што, ну, там просто, наколькі я памятаю, зноў ж такі, людзі гэта ўжо не зусім людзі, гэта напалову машыны, і іхнія унутраныя кампутары можна перыядычна хакаць. Вось гэта яно. Блядь, мабыць, мне перагуляць у яе, нешта так узгадаў зараз, настальгія узнікла. Там былі свае прыемныя моманты. Хаця яна душнаватая, вось так, шчыра кажучы. Яна ў мяне была на дыску яшчэ з нейкімі гульнямі, але ўжо не памятаю з якімі. То бок рандомна абсалютна яна патрапіла ў мае рукі у далёкіх там 2000-х ці 2010-х гадах. Ну так, медыяхларыяны, не, яны, па-мойму, проста медыхларыяны ці мідыхларыяны. Яны робяць манізм той жа больш фізычным, але ўсё роўна манізм застаецца манізмам. Дарэчы, як ты думаеш, наколькі адэкватны падзел манізму на манізм суб'ектыўны і манізм такі універсальны? Таму што, ну, напрыклад, калі я з'яўляюся прыхільнікам нейкай лякальнай традыцыі і фармую свой погляд унутры гэтай традыцыі, я фактычна ў рамках гэтай традыцыі з'яўляюся маністам. Але, напрыклад, калі я дапускаю існаванне іншых традыцыяў і тое, што ў рамках іншых традыцыяў свет можа ўспрымацца па-іншаму, і яны ў гэтым будуць мець рацыю, проста таму што канкрэтна для вось гэтых папуляцый, якія жывуць на канкрэтнай тэрыторыі, гэты погляд будзе гістарычна апраўданым. То бок, я, як чалавек, які існуе ў рамках канкрэтнай традыцыі, з'яўляюся маністам, то бок для мяне свет адзін, і вось я ў ім існую, але пры гэтым я прызнаю існаванне іншых традыцыяў і іхнія рацыі па-за сваёй традыцыяй. І ў гэтым сэнсе свет, ён насамрэч фундаментальна плюральны, проста я, як чалавек, які вызнае канкрэтную традыцыю, успрымаю яго як, ну, прынамсі, сваю частку свету як такую маністычную. То бок, калі ты, напрыклад, паганец, ты не абавязкова павінен быць плюралістам у тым сэнсе, што лічыць сусвет фундаментальна рознапрыродным, што мае розныя крыніцы, розныя прыроды. Не то, што там дуалізм нават, а плюралізм. Не толькі там матэрыяльныя, духоўныя, а ў прынцыпе розныя формы энергіі, так скажам. То бок, як бы можна лічыць, што існуе нейкі адзін свет, які людзі ў рамках розных культураў па-рознаму інтэрпрэтуюць, і тое, як яны гэта інтэрпрэтуюць, гэта, ну, іхняя справа, што мы не павінны універсальную нейкую сістэму абавязкова стварыць. Але пры гэтым свет ён адзін, таму што калі б існавала два ці больш
сусветаў яны не маглі б кантактаваць паміж сабой, таму што ну просто з дэфініцыі яны арганізаваны настолькі па-рознаму, што яны не ўваходзяць ва ўзаемадзеянне. Гэта вось як праблема тыповая у картэзіянстве Дэкарта, што у нас нібыта існуе духоўная частка чалавека і ягоная матэрыяльная частка. Пры гэтым яны нейкім чынам павінны ўзаемадзейнічаць. Як? Хуй ведае. Таму што гэта фундаментальна розныя нейкія субстанцыі. І там Дэкарт гэта нейкім дэбільным чынам вырашаў праз тое, што кантакт адбываецца ў эпіфізе, таму што гэта адна з невялікай колькасці непарных структураў мазгоў, але гэты погляд он абапіраецца проста на тым, што Дэкарту падабалася лічыць, што эпіфіз гэта нейкая унікальная структура, вось гэтае шышкападобнае цела. То бок нават калі свет ён плюральны, то мы ў рамках сваёй асобнай часткі гэтага свету не маем кантакту з іншымі і ў гэтым сэнсе з'яўляемся мааністамі. Так. Аб такой не чуў. Фрэнк Спанк, така гульня. Веру. Но гэта будзе ў відосе, што я рыхтую. Ого, а выглядае прышпільна, трэ азнаёміцца, дзякуй за наводачку. Да, на здароўе. На здароўе. Запах слід выдалі ўсе паведы. Лох. Да ён у Беларусі сядзіць, блядь, баіцца лішняе слова выдавіць сябе. Баяўся, што яго задэаноняць па адукацыі. Як бы рэаліі Беларусі сучаснай, чаго вы хочаце? О, гульнявы стрым давай. На жаль, не магу. Мне пакуль што не дазваляюць тэхнічныя мае ўмовы, але магчыма калісьці. Магчыма калісьці гульнявыя стрымы з'явяцца, калі ў мяне будуць грошы на клаву і манітор асобны, таму што гэта важна. І бо іначай я буду вымушаны вас мучыць пердзяжом ад свайго ноуту. А так я змагу проста ноут адкласці як працэсар, які будзе ляжаць недзе там збоку прыпёку і гуляцца на маніторы і клаве. То бок выкарыстоўваць проста матэрыяльныя рэсурсы ноута для таго, каб запускаць гульню, але выводзіцца яна будзе на маніторы клавы, якія будуць стаяць асобна. Такім чынам вы зможаце мяне чуць нармальна праз мікрафон. І мне не прыйдзецца накладаць дадатковую апрацоўку і, у прынцыпе, здзекавацца са свайго ноуту. З вашых вушэй. Плюс, чаму клава асобная патрэбная? Таму што немагчыма ў такім фармаце гуляцца нейкі доўгі час на ноуце, таму што ён пераграваецца, і ты трымаеш руку на перагрэтай клаве ноута, яна пачынае пацець, і гэта дзіка непрыемна. Гэта проста антывайбік. Калі была б клава асобная, манітор, гэта было б рэалізуема цалкам. Але пакуль што не. Слухайце, пачакайце, мне яшчэ трэба адысці пасаць. Зараз вярнуся.
Так, я з вами, калі што. Так. Медыахламіды. Так, у Лідыі медыахламіды. Ну, мне такая пазіцыя блізкая, толькі ў тым сэнсе, што ёсць адзін фюзіс, адна метафізіка, але ў межах сусвету шмат традыцыяў, што па-асабліваму яе інтэрпрэтуюць. Ну, просто я сам сябе лічу маністам, пры тым, што мае рэлігійныя погляды хутчэй мяне прымушаюць да плюралізму. І ну, менавіта ў тым сэнсе, у якім я гэта апісаў. То бок я маніст, бо я лічу, што нават калі сусвет ён мае плюральную прыроду, мы не маем магчымасці да гэтай самай плюральнай прыроды дакрануцца, пазнаць іншыя, фундаментальна іншыя матэрыі, энергіі. І я як не антрапацэнтрыст, як не хрысціянін, не прыхільнік там нейкага асветніцтва, адраджэння, я не схільны лічыць, што падобныя кантакты маглі б неяк выключна адбыцца ў рамках чалавечага віду. Што чалавечы від ён такі асаблівы, што ён, спалучае ў сабе некалькі энергіяў, якія магічным чынам узаемадзейнічаюць. Ну, то бок фундаментальна розных нейкіх істотаў, не ведаю проста, як гэта выразіць больш карэктна. Буду карыстацца тэрмінам энергіі. Не ў фізычным сэнсе, а ў сэнсе проста фундаментальна розных сусветаў і прынцыпу арганізацыі, там, не веду, законаў якіх-небудзь, па якіх яны дзейнічаюць. У гэтым сэнсе я маніст. І там у сэнсе таксама свядомасці, картэзіянства я стаю на баку таго, што свядомасці як квалія не існуе. І ў гэтым сэнсе я акурат вельмі блізка да пэўнай біхевіарыстычнай традыцыі, а менавіта да аналітычнай і часткова метадалагічна-псіхалагічнай, не ўдаючыся ў радыкальны біхевіарызм Скіннера. Але так ці іначай я адмаўляю існаванне нейкай іншай субстанцыі, якая фундаментальна па-іншаму дзейнічае ў нашых галовах, проста таму што я не настолькі эгацэнтрыст, не настолькі захапляюся чалавечым відам як такім. То бок я не бачу, чаму чалавечы від меў бы ў гэтым сэнсе настолькі фундаментальна адрознівацца ад жывой прыроды наогул. Ну, для хрысціянаў гэтае пытанне вырашаецца прасцей, таму што згодна хрысціянству чалавека Бог стварыў. То бок там-то пытанні адпадаюць. Вось, з пункту гледжання майго такога паганскага чалавека ніякі Бог не стварыў. Чалавек гэта прадукт біялагічнай эвалюцыі, якая нават не была Бога натхнёная. А традыцыі розныя, і у тым ліку розныя спосабы, так ведаеш, розныя акадэміцкія дысцыпліны, якія адзін і той жа свет апісваюць па-рознаму ў розных тэрмінах, часта проста не ўзаемазамяшчальных тэрмінах. Гэта такія так розныя традыцыі апісання свету, яны ўсе маюць месца, яны маюць права на існаванне, таму што яны існуюць у рамках тых праблемаў, тых задачаў, якія яны гістарычна меліся вырашыць. Разумееш? То бок нават некаторая менталісцкая тэрміналогія у псіхалогіі з майго пункту гледжання можа мець месца, калі яна проста зручная, мы не можам гэтыя працэсы апісаць па-іншаму, так, каб гэта можна было даследаваць. Але гэта не азначае, што мы апісваем фундаментальна розныя працэсы. Таму што мы бачым, што гэтыя фундаментальна нібыта розныя працэсы адно з адным узаемадзейнічаюць. Тое, што мы прымаем якія-небудзь лекі ці наркотыкі, уплываюць на свядомасць і наадварот. Так, то бок
нібыта гэта не абсалютна не звязаныя нейкія рэчы, гэта элементы аднаго арганізму, а значыць яны павінны існаваць у нейкай агульнай сістэме каардынат. То бок гэта такі ў пэўным сэнсе метадалагічны плюралізм хутчэй, чым фундаментальны плюралізм. То бок фундаментальны плюралізм ён знаходзіцца па-за чалавечым пазнаннем у прынцыпе, з майго пункту гледжання. Таму што ён ёсць, што яго няма, гэта вось як спрэчкі наконт таго, вось колькі існуе фундаментальных субстанцыяў, ці свет складаецца з аб'ектаў ці працэсаў, як бы абсалютна неважна, я ў гэтым сэнсе прагматык. Некаторыя чыста метафізычныя пытанні філазофскія, яны не маюць сэнсу, таму што яны не маюць ніякага практычнага выхлапу. То бок, не практычнага ў сэнсе таго, што мы не можам зарабіць на гэтым ці стварыць тэхналогію, а ў тым сэнсе, што нават чыста з пункту гледжання нашых разважанняў, неважна, на якую канцэпцыю мы абапіраемся, калі па выніку мы прыходзім да адных і тых жа высноваў. І нават наш працэс развагаў абсалютна аднолькавы. Яшчэ відосы замоўлены на сёння. Пакуль што гэта адзіны відос, які замовілі. Калі хвалюешся за шум, то можна проста кандэнсатарны мікрафон займець. Ён не будзе гук за сабой, то бок гукноўта лавіць. Так, але ён будзе так ці іначай змяняць гук майго голасу. Гэта першы момант. Другі момант, што гэта не вырашае праблему з гарачай клавай. То бок, як мінімум, клаву трэба купіць асобную. Або у кагосьці пазычыць. Вось, давайте вернемся да прагляду відэа. Дзеянне з механізмам сусвету і яго інструментальным выкарыстаннем. За гэтага магічныя практыкі вельмі часта тэаскептычны, ставяць пад сумнеў магутнасць тых ці іншых сутнасцяў, якія знаходзяцца па лесвіцы магічнай іерархіі вышэй. З-за гэтага рэлігія, што з'яўляецца вынікам першаснага досведа ўзаемадзеяння з магіяй, мае таксама спецыфіку. Напрыклад, аб'екты яе пакланення, яны будуць ці крыніцамі магічнага досведа, а значыць ці псіхафеноменамі, ці старшымі эманацыямі, ці істотамі з больш высокім статусам у анталагічнай іерархіі, ці проста абагаўлёнымі феноменамі сусвету і абстракцыямі. Тэалогіі, якія адпаведна тут з'яўляюцца другаснымі, часцей за ўсё скіроўваюць да пакланення безасабовым прынцыпам, як падставе сусвету, ці да пакланення натуральным. Чал, які выдаляе паведамленні ў чаце, ты разумееш, што яны выводзяцца на экран? Яны так ці іначай застануцца назаўсёды. Раемым феноменам, духам, продкам, маніфестацыям стыхіяў ці нават проста зямле. Вера ж, часцей за ўсё, калі і гуляе нейкую ролю, то менавіта ролю таго, што ўзмацняе магію і ўсё, што звязана з ёй, ці робіць нешта звязанае з ёй існым. То бок з'яўляецца ці анталагізатарам, ці каталізатарам. Улічваючы гэта ўсё, не павінна быць і дзіўным тое, што безасабоваму адзінаму звычайна пофіг на рэлігійныя інстытуты, і важнасць яны маюць толькі ў больш нізкіх анталагічных узроўнях і дэфолтных смяротных. За гэтыя інстытуты гэта інструмент, праз які башкі ці абагаўлённыя смяротныя праводзяць сваю волю і ўзаемадзейнічаюць з людзьмі, рэгулюючы выгадным чынам для сябе магічныя практыкі і як следства сацыяльны парадак. І таксама выкарыстоўваюцца інстытуты для ўзмацнення рэлігійнага досведа і, як яно бывае, непасрэдна аб'екта пакланення. Прытым варта яшчэ раз падкрэсліць, не ўсе элементы шчыта ўзаемавыключаючыя і не ўсе элементы шчыта адначасова прысутныя ў відэагульнях. Каб гэта хуценька адлюстраваць, пакажу вам невялічкую схемку, якая ілюструе залежнасць вобраза Бога ад тыпа анталогіі гульні і залежнасці гэтай анталогіі ад веры.
Як бачна, усяго можна адзначыць 5 кшталтаў багоў у гэтых гульнях. Недзе, як у зорных воінах і ахоўніку могілак, бог гэта малаактыўнае адзінае, паралельна з якім існуюць смяротныя спекулянты. Недзе такога пасіўнага адзінага няма, а ёсць і засталіся толькі спекулянты смяротныя, як у цёмных душах. Мне насамрэч не вельмі падабаецца практыка выкарыстоўваць паняцце Бог як парасонны тэрмін, пад якім мы разумеем проста ўсё, што называецца Богам. І ў нас тады атрымліваецца, што Бог гэта адначасова, і багі ў Старворсе, і багі ў Доце. Эрык Смокал, Ведзьмары і багі ў праваслаўі. Наўскай арцы бога вайны. У Ведзьмары. У большасці выпадкаў, калі мы размаўляем пра фэнтэзі гульні, бо гэта багі толькі ў тым сэнсе, што яны так называюцца ў гульнях. Багамі з'яўляюцца проста рознай магутнасці і іерархічнага месца чараўнікі. Але ёсць гульні, як, напрыклад, Bloodborne і Undertale, дзе гэтыя чары не фактычная сіла, а псіхаспекуляцыя. Ну і асобна стаяць сусветы, дзе багі – гэта псіхафеномены, якія атрымалі суб'ектнасць. З іншага боку, нібыта тады пра гэтыя гульні было б складаней весці гутарку, то бок зручней проста сказаць богі, а потым ужо разбірацца, што такое богі, ці бог у канкрэтнай гульні той ці іншай. Але чыста з лінгвістычнага пункту гледжання гэта выглядае як чарговая заманюшка. Напрыклад, у Вархаммер. Пры гэтым падобным чынам ілюстраваць паняцці магіі і рэлігіі будуць... Гэта нават потым выліваецца ў тое, што хрысціяне, напрыклад, яны калі бачаць узгадкі пра багоў у паганскіх рэлігіях, яны ўспрымаюць багоў у паганстве, у той ці іншай паганскай рэлігіі, як такія адпаведнікі хрысціянскага бога, толькі памножаныя. Проста самое разуменне Богу у кожнай рэлігійнай традыцыі, яно рознае, фундаментальна часта. Будуць і іншыя відэагульні, якія не ўвайшлі ў гэты спіс. Напрыклад, цалкам жанр... І гэта, дарэчы, памылка, якую дапускаюць неапаганцы рознага кшталту, якія проста сабе выдумляюць багоў, якія дзейнічаюць унутры вось гэтай канкрэтнай вузкай тэалогіі, дакладна як хрысціянскі бог, проста ім хрысціянскі бог не падабаецца, яны прыдумалі сабе некалькі такіх маленькіх хрысціянскіх башкоў і думаюць, што яны фундаментальна іншую веру вызнаюць, што абсалютна не так. Менавіта таму неапаганцы гэта крынжаціна ўсё. Такой карціне будуць так званыя хрысціянскія відэагульні. Але чаму так? Як вы можаце здагадацца, за наратыўна прадпісанай анталогіі. Але каб я б нават сказаў не крынжаціна, а крынжулькін. Гэтую тэму падрабязна. Праваслаўныя ведзьмары такія. Трэба будзе зняць асобны вялікі відасян. А пакуль што прапаную перайсці да агульных вынікаў, бо я і так ужо шмат чаго... Выснову, хутчэй, ты хацеў сказаць. Нагаварыў. Вынік гэта рэзультат. Такім чынам мы пабачылі, што слова, якое асноўную частку гісторыі называла практыкі, якія тычацца сферы рэлігіі, але рэлігіі неправільна асуджаюць. А выснова гэта як у польскай мове внёскі. Паступова стала як артыкул, калі пішаш, у канцы абавязкова павінны быць дыскусія і внёскі. Практыкаў, якія нават не звязаныя з рэлігіяй. То бок дыскусія і высновы. А слова зусім, бо яны своекарысліва і утылітарныя, а не звязаныя. Я цяпер не магу пазбавіцца адчування, што рэальна мяне кормяць наўрадзюбелем, то бок калам з дапамогай відосаў смаўжа. Гэта ганебна, шаноўныя спадары. З павагай, да? Спадары, вы там зусім паахуевалі. Перхаць падзалупная. Лічба дазволіла адлюстраваць сусвет, сяляне, дзе механічна працуючы манізм, будь ён метафізічны ці псіхічны, але ён проста функцыянуе, таму і з'яўляецца ісціным.
А значыць, і цэнтральны элемент гэтага манізма, тое, што ўсё прасякнае, магія, апынаецца крыніцай рэлігійнага досведа, ад якога і паўстае рэлігія, якой адводзіцца роля надбудовы, якой карыстаюцца ўжо абмежаваныя багі, то бок чараўнікі рознага левела валодання магіі і ці месца ў анталагічнай іерархіі сусвету. І яны пры ўсім гэтым могуць быць не самымі прыемнымі асобамі. Але я ўпэўнены, што вы, шаноўныя гледачы, самыя прыемныя асобы. Таму я вам шчыра дзякую, што даглядзелі гэты відасян да канца. Разам з тым заахвочую вас, калі вы хочаце пабачыць другую частку гэтага відэа першымі, падпісацца на канал, а таксама на мой тэлеграм-канал. Ну і таксама даць адзнаку гэтаму відэа і напісаць каментар, бо ваш фідбэк неверагодна матывуе да працягу творчай дзейнасці. Ну і пра распаўсюд не забывайцеся, бо хочацца, каб мага большая колькасць людзёў магла запазнацца з гэтым відэаматэрыялам. А калі вы захочаце мне аддзячыць за мае даследаванні, то можаце разглядзець розныя варыянты платнай падпісы на Патрыёне ці функцыю аднаразовага данату на Buy Me a Coffee, Streamlabs і Donation Alerts. Вашы ахвяраванні так ці інакш будуць падтрымліваць мяне і коцікаў сытымі, а значыць і стабільны выхад контенту таксама. А на гэтым трэба паказваць коцікаў у кадры, каб людзям рабілася іх шкада і яны данацілі. Сёння ўсё, таму беражыце сябе, а я папоўз па сваім смаўжыным справам. Да Ну сустрэчы! хіба што вось гэта не той самы коцік, які застанецца без корму. На самой справе зараз у канцоўцы не НД, а летаў. Блін, я не пазнаў нешта. Агулам музыку розную юзаю і спрабую як падбіраць так, каб яна назвай як бы дапаўняла відэастужку. Праўда, не заўсёды тое атрымліваецца з-за АП. Разумею, так. Ну, я заўсёды карыстаўся музыкай з ютубаўскай гэтай музыкай, дженерыкаўскай. Так, ну што ж, глянулі мы гэта з вами. Дзякуй за відэа. Падпішыцеся ўсе на канал Смаўжа, пастаўце падабайку, паглядзіце відосы. Ну, больш нічога не было замоўлена, таму спадарства. Вы або пішыце якія-небудзь каментары ў чаце, прапануйце якія-небудзь тэмы для абмеркавання, або замаўляйце відосы. Усе платныя чэргі пустыя, то бок можаце нават па першай нешта закінуць. Або мы падрубаем канфу, паспрабуем прынамсі. Я, дарэчы, увесь гэты час сядзеў у канфе, нават не заўважыў. Давайте. Па відосе мне асабліва няма што дадаць яшчэ нібыта. Мне падаецца, што паганства яно прасцей для ягонай рэалізацыі ў рамках кампутарных гульняў. Таму што яно абапіраецца на нейкія канкрэтныя практыкі, вось на тую самую магію. І гэта можна вельмі добра ўплесці ў механікі. Фактычна любой гульне. Паганства яно значна больш механістычнае, чым хрысціянства у гэтым сэнсе. Вось хрысціянскія гульні гэта хіба што павінны былі быць такія гульні, у которых ты ў прынцыпе не ўзаемадзейнічаеш са светам гульні, а проста ў ім існуеш і назіраеш яго. Але ці гэта тады ў такім выпадку гульня? Вялікае пытанне.
Наконт манізму і паганства я бы сказаў тое, што паганствы аля грэцкае даволі маністычныя, бо яны лёгка накладаюцца на платонаўскае бачанне фізікі і метафізікі. А вось у хрысціянстве ё разрыў паміж Богам і чалавекам. Ну, можна і так сказаць. Ну, там наогул цікава, што грэцкая філасофія, яна ніколі не была зацікаўленая ніякім суб'ектыўным досведам. Напрыклад, пытанне рознага роду зрокавых ілюзіяў ніколі не рабілася прадметам развагаў грэцкіх філосафаў. То бок іх не цікавіла квалія, іх не цікавіла вось гэтае суб'ектыўнае жыццё. І, у прынцыпе, можна гэта разглядаць як праяву грэцкага манізму. Чаму б і не? Дарэчы, калі ты з'яўляешся прагматыкам, то для цябе абсалютна не важна вось гэты манізм, ён якую канкрэтна прыроду мае, духоўную ці матэрыяльную. Заўсёды таксама мяне бясіла гэтае пытанне. Тыпу, якая, блядь, розніца? Ну, дапусцім, свет ён духоўны па сваёй прыродзе. Ну, мы так ці іначай шукаем у ім нейкія заканамернасці, і на аснове гэтых заканамернасцяў ствараем тэхналогіі, ствараем навуковыя дысцыпліны, новыя інтэлектуальныя вобласці. Вырашаем задачы, якія перад намі стаяць. Якая ў пізду розніца гэта адбываецца ў свеце духоўным ці матэрыяльным? Якая, ў прынцыпе, ёсць розніца-то істотная паміж духам і матэрыяй? Па-мойму, ніякай абсалютна. Дапусцім, я наогул лічу, што акрамя маёй свядомасці ў свеце нічога не існуе. Ну, гэта не азначае, што фундаментальна ў маім жыцці нешта зменіцца. Абсалютна нічога. У грэкаў позірк гэта літаральна ліхтар, што адсвечвае эцайды сусветаў, актуалізуючы іх. Так. Ну вось шмат ММАшак такія прагмаманістычныя, ім пофіг, як абгрунтаваць магію, галоўнае, каб яна проста працавала. Ну, тыпу таго. А вось як менавіта хрысціянскае бачанне Бога рэалізаваць у гульні, я хуй ведае. Каб гэта быў менавіта непасрэдны досвед рэлігійны, а не проста ўзгадка ў тэксце. Я духавік, я гуляю на скураной трубе. Олег, добрый дзень, калі ласка, залагіньцеся. Навука гэта такая своеасаблівая магія ў некаторых традыцыях. Ну, дакладней тэхналогіі, якія навука дае. Таму істотнай розніцы паміж магіяй і проста нейкай незразумелай практыкай не існуе. А вось розніца паміж нейкім унутраным духоўным светам, фундаментальна адрозным, і практыкай ці там тэхналогій з іншага боку, па-мойму, істотная. І вось як гэта рэалізаваць, я не ебу. А вось пра хрысціянскага бога і бога відэагульняў наступнае маё відэа, якое ўжо на канале. Так, таму можаце замовіць мне гэтае відэа, мы яго таксама адглядзім.
Ну давайте паспрабуем тады канфу сабраць. Хуля. Не ісці ж нам у нулявую чаргу, правильно? Так. Так, я кинул клич, карацей. Так. Не выводится, правильно. Заинвайтим зараз усіх. А я пакуль дойду на секундочку. Так, я с вами. Я с вами. Алло. Алло. Здорово. Добрый. Короче, во-первых, будет ли сегодня ЛФ? Там уже донаты подрыхтованные, я так разумею. Ну хорошо. А то у меня просто появилось к нему пару вопросов там, вообще про жизнь, то всю хуйню. Я не думаю, что это не прям долго. У меня даже стрим закончится, я просто тебе жрачку готовлю, и пока мне нехуй делать. Как бы послушаю хоть чуть-чуть умных людей там, какие как бы новости Дагестана, европейского Дагестана сейчас. Это ты правильно, это ты правильно. Чехия цікавая країна. Так. А это Чечня Европы. А? Чехия это Чечня Европа, а Польша Дагестан. А, ну так, а Словакия? Хуй знает, Ингушетия какая-нибудь. Бурятия. Не-не, буряты должны какие-нибудь, типа, я не знаю, бля, какие-нибудь, хуй знает, финны какие-нибудь, блядь. Ну, финны, яны гэта самая суіцыдальная нацыя ў Еўропе. Вось якая самая суіцыдальная частка РФ? Ну, русские. Так, ща, погоди одну секунду. Это сейчас ты меня на стрим выводишь, не выводишь? Так. Ну ладно. Сейчас. Блять, сука, что-то у меня... Где-то я пропал или я не пропал, блядь? Ты с нами. Так, ща. И писать. Короче... Блять. Тут, короче, хитрые эти сверхлюди немецкие. Я закупался в Кауфланде, я хотел купить себе овсянки, потому что я рутнее привык жрать по утрам. Какой-нибудь этот поридж ебаный. Короче, я не нашел себе нормальной овсянки, я нашел случайно какой-то микс, типа круп.
Да я что-то перепутал, говорится, чукчу наебали, блядь. Я попытался его варить как-то вкусно, а овсянка там у меня всю ко дну прилипла, блядь, прижарилась. Я заебался отдирать. И причем Бля. несколько раз подряд, поэтому у меня просто черный такой слой. Мне, короче, я его сегодня все утро отдирал, я его на день сегодня, типа, засыпал этим средством, чтобы отстаивалась вся херня. Короче, я сейчас, типа, начал себе жрать, готовить, типа, вырубаю все эти комфорки, это ебаное. Я эту комфорку поджег, и, короче, я еще зажарил это средство, блядь. Ай, блядь. Походу, пизда кастрюлю. Казахская кухня. Так, блядь. Сейчас вы узнали рецепт настоящего московского. Ну, я здзіўлены, што ты не знайшоў у чэшскай краме нармальнай аўсянкі. Я нашел, я на давление просто искать не стал в квартире. Э, Она вообще стоит, как типа реально курс свиньи ходил. Там 10 крон за пачку. За сколько? Это типа, ну это меньше половины евро за пачку, короче. Угу. Так, яна вельмі танная такая бомжацкая. Ну, а чем нам еще пытаться играть сейчас? Типа, Ну так, я Там памятаю, калі я вучыўся ў беларускім універсітэце ў Менску, я пастаянна вось таксама сабе у звычку увёў есці гэтую кашу раніцай, і я просто за год растусцеў як свіння ебаная, блядь. Было сорамна ў люстэрка паглядзець. Нахуй сало звисало з ебальника. потому что, типа, я тоже Ага. надеюсь, неделю. Я стоило мне буквально пару дней поскипать жрачку, потому что, типа, я был ультра занят. Ладно, я тебе потом расскажу, я был занят. Но, короче, мне пришлось поскипать пару этих прямых, и я опять еще устал, блядь. Я заебался. Я пытаюсь хоть как-то, типа, расхаваться, потоптать массы вся хуйня. Потому что нахуй еще, как говорится. Я могу параіць бабовыя усялякія культуры, гарох там, соевая гэтая гісторыя, потому что там як бы і бялок ёсць, і угляводы. Ой, нет, там сиськи можно отрастить на соя. Можна і прыпердзецца можна нармальна, але ну як бы просто на кашах асабліва не набярэш масу, акрамя тлушчу. Сейчас я врублю камеру. И хули она не врубается. Короче, я сейчас жарю. И ладно, включите ваш монтаж. Короче, огромная такая, блядь, свинина тут, блядь. И с настойкой, я не знаю, я за 60 крон, это примерно 3 евро купил нахуй килограмм. Это да что такое, блядь? 3 евро килограмм свинины. Это я могу просто, блядь, обожраться. Я буду весить реально метеорит через год. Ну я, дарэчы, калі ў Польшчу пераехаў, толькі я вельмі скінуў за год там кілаграмаў 7-10. Бля, не пугай меня так. Я же знаю, что жизнь на Союзе это не просто, но, блядь, насколько. Не, наадварот, мне здавалася, што я растаўсцеў у Беларусі праз стрэс, таму што пастаянна скроліш навіны, а гэта яшчэ быў 22 год, там усе чакалі мопку ў Беларусе. І потым я прыехаў у Польшчу, нармальна так расслабіўся, і нам яшчэ давалі вось на гэтых моўных курсах, калі мы польскую мову вывучалі, нам давалі магчымасць бясплатна хадзіць у спартыўны зал. І я, карацей, хадзіў туды і за год скінуў трохі. Бля, моднеешь. Качалки, конечно, да. Не обещают то, что здесь, типа, они недорого стоят. Пока что никак не накоплю. Приходится как-то чухать, типа. У вас, наверное, в Польше до хера таких, знаешь, качалки под открытым небом. Типа там где всякие штанги с цепями привязаны, там всякие гантельки, личики, вся хуйня. Ну, не тое, каб дохуя, але можна знайсці, просто там звычайна занята ўсё.
То бок прыходзяць з куфы або нейкія нігеры, і яны там цэлымі днямі тусуюцца, блядь. Типа я там каких-то ебанутых не встречал. Последний раз я выходил, короче, такой мужик, блядь, ну лет под 50, ультра сухой, куча каких-то таких наколок, какой-то, кстати, чувак там показывал, я хуй знает. Мне что-то на честном объяснял, какая у него там энергия, вся хуйня, блядь. Ну, и я что-то ему кивал, потому что я боялся им не говорить. Как-то, блядь, вот реально какой-то зэк, прям. Я хуй знаю. Мне больш класычныя турнічкі падабаюцца. Ну, тоже. Типа, я вообще турники всегда рот ебал, а всех где-то вникнул, потому что куда плуралитесь, ну, ничего, типа, от нехуй делать, я научился эти выходы силы еще делать. И типа этот подъем переворотом. Его обычно где-то в классе в 5 учатся делать, но для меня... Сейчас я еще какие-то финтов поищу, я нахуй стритлифтер. Ну, калі ты бомж, то гэта твой адзіны варыянт. У мяне, праўда, праблема, што я не магу нармальна харчавацца. То бок у мяне грошай, блядь, ніхуя няма. Нават калі б я займаўся, хадзіў на турнікі, то я, блядь, просто здох нахуй, у мяне грошай няма. Ну, тебе ж там куб донатить, блядь. Да ніхуя, блядь, мне не донатить. Я живу зараз вось літаральна на свае донаты, але яны скончыліся. А ты что, не работаешь ничего? Не. Блядь, ладно. Пиздец. Ёба народ, типа мне сейчас приходится паузу от стримов делать, а на работу я не могу устроить, потому что я по туристической визе пока что. Типа у меня студенческая только 61 сентября вступает. Типа я буду пока хуй без соли в ближайшие недели кушать. Ну я могу працаваць, але я не працую. Кидное какое ебало домой. Сразу чувствуется. Ну мы белорусы такие, так. Добрые люди. Я обманываю. Блять, Олег что-нибудь написал, он будет, не будет, а то мне прям вот прям без вопрос. Блять, ну я яго не тэгаў, у прынцыпе, ты упэўнены, што хочаш яго на стрым? Буквально 2 минуты. Блять, ну ён не застанецца на 2, ён, блять, будзе сядзець пиздзець нахуй усе 4 гадзіны. Ладно. Зараз тэгну. Я разумею, што у вас асаблівыя стасункі. Да. Блять, как бы мне вебку убить. Сейчас я перезайду, может, с этим. Давай. Блять, все равно нет вебки. А нет, тут и не то. Может, у меня тут типа вебки как устройства нету, я хуй знаю. А ты с телефона сядешь? Да, я же готовлю. Не, ну вебка повинна быть. Бля, я нажимаю на камеру, он не происходит. Что за психотронная тюрьма, блядь? Ладно, ну ты яшчэ не атрымаў дазвол на вебку по своей визе. Блять. Ну терпим, чё. Может, дай бог, послезавтра и срать разрешат. Так, ну пасля аўсяначкі-то трэба, канешне. Ну. Блин, я вось аўсянку рабіў на малаку і з маслом, блядь. Просто хуярыў. Ну, база, я еще выцепил сегодня в магазе за буквально копейку эти банки какого-то джема ультрахимозного. Буду еще подбор ебашить в овсянку для калорийности. Блин, а тут, дарэчы, у гэтай вашай еўропцы можна купіць арахісавае масло, і оно будзе, ну, не касмічных грошай каштаваць, як у постсаўку, а нормально. Просто можна купіць сабе гэты хлеб тоставы, джем
арахісавае масла і рабіць сняданкі. То бок гэта не тое, каб Понятно. баршукоўскі варыянт. Но просто арахисовое масло, какое-то писиоп, я не знаю, масло, это реально на вкус как говно какое-то, блядь. Ну, блядь, а овсянка это что? Божий нектар? Сперма Ну, Олега? овсянка- Не, нихуя. Ну, почти что. Ну, овсянок ты просто его кладешь, в рот проглатываешь, заебись. А в пасте ты просто реально как пахом, блядь, весь измазываешься, нахуй. Она не глотается, она везде к всем прилипает, блядь, к зубам, к губам, блядь. Ну так. Как-то, я не знаю, это какой-то роллинг, что ли. Я понимаю, когда там в какие-то годы какие-то вещи нищеты, блядь, ее жрали, но часто зачем? Ну, Она у тебе невкусная. у тебе зараз годы нищеты. Ну, Кушай. типа того. Если она реально копейки стоит, то, может, я буду, блядь, уже на следующем стриме лодками летать просто. Бля, у меня был такі перыяд у жыцці, калі я літаральна, каб наесціся. У мяне ніхуя не было, акрамя гэтага масла, я просто ложками хуярыў. Зато не в пустоте. Ну так. Ну, літаральна так. Лепей так, чым сесці на бутэльку. І хуярыць лыжкамі гаўно свайго суседа, які трахае цябе ў задніцу. Для этих целей у нас Олег. А? Для этих целей у нас Олег есть. Олег так. Досведчаны. Ёб твою. Ладно, я не буду говорить про Олега, мне какие-то космические силы показали, я другому пойти. Оказывается, короче, если ты заливаешь кастрюлю с горячим спагетти, то шлак снизу, короче, горячая вода льется. Сам не попадись на голову. Добра, буду ведаць. Дарэчы, я не ведаю, як у вас у Казахстане, у вас прадаюцца кашы ў такіх брыкетах? Не помню, честно. Таму што я прыехаў у Польшчу і ўпершыню гэта пабачыў, што тут каша прадаецца ў такіх папяровых коробках, і там 4 такіх брыкеціка ляжыць. То бок грэчку купляеш 400 граммаў, і яны будуць па брыкетиках раскладзеныя, па такіх мяшочках. Да, в мешочках, да-да-да. У нас в Казахстане такое тоже есть, но вот какая-то хуйня. Я здесь тоже видел, в мешочках, но я себе выбрал это нормально. Ну, яно звычайна танней нават і зручней. І большая частка кашы яна так прадаецца. Не ведаю, як у Чэхіі, але ў нас дакладна так. Ну да, мне именно специально искать приходилось, потому что боюсь я всех этих пакетиков, блядь. Как-то и не по-русски, знаешь. Ну так. Вовсе заебись. Ну, па-рускі было б лепей, калі б каша яна адразу з лапаты прадавалася. Да. Британский ставки. Ой. Я, короче, знаешь, я как в этом сексе по телефону просто описывать буду. Представь, короче, такие вот альденте, спагетти, блядь, и свинина, я не знаю, здесь, наверное, полкило. А гэта ў той же самой каструлі, дзе ты заварыў сваё хімічнае средство? Ну, причем, блядь, и соус, нахуй, и сами спагетти. Не, ну я думаю, што са смажанага сродку хімічнага можна нармальны такі соус зрабіць у кітайскім стылі. Ну, короче, я вчера друзей на барбекю, типа, приглашал, ну, немногочисленных здешних, блядь, один из которых вообще мормон, нахуй. Типа, мы там нормально все жарили, там ну, короче, там какая-то бабка начала бычить, что вот, блядь, нахуй вы, типа, там, блядь, на кладбище эти костры жить. Ну, короче, запрещено, блядь, оказывается, здесь на улице что-то жечь, блядь. Ну, при том, что, типа, тут есть прилагающий такой участок к хате. Ну, похуй, типа, свернулись, там недожаренное осталось, ну, начали, типа, жарить в хуяре сковороде, там, ну, заебись, типа, запах дыма, там, вкусно все равно получилось. Я собираюсь мыть посуду, она кореш как заорёт, блядь, ты чё не спи, там, типа, вкуснейший сок, блядь, сковородки, у тебя там свинина, осталось, свинину у него пожаришь, вот заебись получится. Хули я пожарил. Не, ну, я думаю, у Чэхіі такія ж анальныя законы па гэтай
па гэтых грылях на вуліцы, таму што я вось з сябрамі нядаўна шукаў месца ў Кракаве, каб пасмажыць шашлыкоў, і апынулася, блядь, што ва ўсім Кракаве няма ніводнай легальнай пляцоўкі, дзе гэта можна зрабіць бясплатна. Толькі за Краковым, блядь. Вот я типа у Джимини спрашивал, Джимини говорит, да, заебись, хуярь, типа. Хотя, может, они специально, типа, окупай педофилия, ну, типа, окупай барбекю филе, будут ли потом меня ловить. Бля. Причем, знаешь, характерная бабка такая, вся в зеленом этом спортивном костюме, жирная такая, и в кепке такой, знаешь, который без верха, который на этой цепляется, блядь. Такой подходит, там, на это начинает. Там. Ну, так, доброжелательно на самом деле, но я все равно обосрался, я сразу все затушил, блядь, говорю, а чё, а я ничего, типа, вот это, блядь, перепутали адрес, я хуй знаю. Тяжко угнетают, как только могут, блядь, мигрантов. Не. Пишусь, вось дед, ты, бля, вучы чэшскую. Потым будзеш з мазачам стрым весці на меж за холоднеславянскай. Мазач па-польску, ты па-чэшску. Адзін аднаго разумець будзеце, пізда хуею. Ну, может быть, но я слышал, как местные чехи жалуются, как с ними поляки пытаются по-польски разговаривать, они нихуя не понимают, что они несут, блядь. Гэта праўда. То бок у заходнеславянскіх мовах існуюць просто два кластары, гэта польская мова асобная і чэшска-славацкі кластар. То бок чэхі і славакі, яны паміж сабой яшчэ разумеюцца неяк узаемна. А вось з палякамі праз гэтую шып-шыжып-жыжын не атрымліваецца праз шыпенне гэтае бясконцае. То бок чыста фонетычна розныя мовы занадта. Факт. Хотя при этом, на удивление, язычный язык, как я сейчас начал заметить, читая всякие составы, это болгарский. Вот болгарский, вот прям как нехуй понять, что ты русский знаешь. Я хуею. Вроде далеко друг от друга находятся, ну, прям он язычный. Ну, гэта вядомы мем пра тое, што расійская мова гэта дыялект болгарскай. Ну, нахули там, блядь, булгары все эти, блядь, хазары. Ну так. Они наверняка на болгарском разговаривали. О, бля. Бля, я снова пытаюсь подрубить. Может, вы же не поверите, то, что я нормально здесь питаюсь. Думают же, наверное, слушают там, я не знаю, как Соловьёва, то, что здесь, блядь, младенцы под них едят. Не поверите, то, что мне взрослые... Так, зараз вебка уключается, и дизайн просто на параше сядзіць. Скрабая рештки. Так, ну хули арахисовая паста. Так, люблю давить арахисовую пасту. Пішуце кашубы, яны чэхаў палюбяць, вось не зразумеў. Кашубы гэта немцы. Вось. Ну, я хуй знает. Типа здесь вся крупная торговля немцами оккупирована полностью. Типа все эти Лидлы, Кауфланд. Наверное, у вас Польша тоже или... Лідлы ёсць, так, лідлы ёсць. У нас канкурэнцыя вялікая, і нават мемы паўстаюць рэгулярна пра канкурэнцыю паміж Лідлам нямецкім і польскай бедронкай. Бедронка гэта па-польску божая кароўка. А жабка? Жабка, так, ну жабка яна оверпрайс. Жабку звычайна выкарыстоўваюць праз тое, што яна працуе ў нядзелю, калі ўсе іншыя крамы зачыненыя, або праз тое, што яна вельмі шмат дзе ёсць. Гэта такія маленькія крамкі, куды можна прыйсці, хутка нешта купіць, але за оверпрайс. Але у асноўным людзі закупаюцца або там у бедронцы, або ў Лідле, або ў Алдзі, ці гэтым блядь, не Карфуры, а Кауфлендзе. У Кауфлендзе, по-моему, таксама нямецкая. Ну да. Ну, самая бомжацкая гэта бедронка польская. А у вас норма есть? Норма? Ну, это, блядь, в спичных коробках, знаешь, свежая такая, блядь.
Так. Не, я про это, про шведский магазин. Не сустракаў яшчэ. У нас Ашан ёсць, дарэчы, вось яшчэ. Ну, он французский, по-моему, Ашан. Так. А вот недавно скатилась эта норма, там эту бытовую химию всякую за копейки продают. Норма у Прикольно. нас гэта карацей, калі украінцаў на вуліцы пиздзяць. А. Совсем недавно читал, то, что какую-то украинку, которая уже типа 15 лет здесь живет, у нее какой-то там бизнес разжимает или еще что-то там, блядь. Ну, хули. Не, ну пра гэта я не чуў. Гучыць як псыёб. Ну, скорее всего. Потому что, ну, по сути своей, чехам-то нечего никакую Волынь пометать, ничего, типа. А, ты про Чехию? Я думал, ты про Польшу. А про Польшу? Ну, про Польшу-то там что, блядь? Я посчитал, там, СВТВ, там, пишут, что все, блядь, украинцев нахуй на виллы поднимают, скоро там, Так, блядь. так, мяне вось учора паднялі, хаця я нават не украінец. Ну, ты У это... мяне вы не бачыце ніжнюю частку цела, таму што яе больш няма. Вось у гэтым прычына. Бывает. Ну вот хорошо то, что ты, блядь, сразу поляныца неправильно произнес, а не понял то, что ты не этот самый, и все. Так. Ну, у польскай мове можна прасіць сказаць не ведаю, якая-небудзь Шчэбжэшын. Як там гэтая была хуткамоўка? Хшоншч бжмі в ччіне в Шчэбжэшыне. Вось гэта можна прасіць, вымавіць. Это-то Гжека Шевчикевич. Так. Блять, что-то Аллах не подсоединяется. Короче, ладно, ребят, спасибо огромное, но я хочу, короче, себе под хавчик этот, блядь, Highlight Мэдисона поставить. Бля, без обид, было очень весело, охуительно. Давай. Я и так пиздел уже сколько, 6 часов, хочу отдохнуть чуть-чуть. Добро, давай, добраныч. Давай. Так, ну неяк пакуль не збіраецца канфа. Маргінеза праткнулі каўбасой польскія правіцоўцы. Так. Я вось, ведаеце, як у той крыпіпасце безногім, гэта пры мяне. Не ведаю, МБ. Пакуль так з вами пасядзім. Дазайн сышоў. Больш ніхто не адзываўся, не адгукаўся. Замоўце што-небудзь паглядзець. Нават правы кут сёння не зайшоў. Дарэчы, гэты відос трэба прыбраць першай. Стул з повыў... Ой, блядь, вось гэта у мяне з гэтым праблемы заўсёды. У прынцыпе, з усімі словамі, дзе ёсць шмат «в» і «в». Это пиздец. Стул з повыламыванымі ногамі. Повыламыванымі. Стул з повыламыванымі ногамі. То бок я магу гэта толькі па складах прачытаць. Бля, не паспеў дзеда спытаць пра Ангола Гейт. Эх, ну вось бачыш, трэба было пытаць, пакуль ён сядзеў з намі. А цяпер ужо позна. Ну мы хіба што можам пайсці глядзець нулявую чаргу. Пакуль нікога няма.
і ніхто нічога не замаўляе, што яшчэ рабіць-то застаецца. Пагналі ў нулявую тады. Відос з каналу Мадина Диана называется Берлин 1. Этот Ленин, козел, много чего плохого сделал для России. Да? Ленин, да, я Ленин говорю, не про тебя. Артём камуніст, віцебскі рэвалюцыянер, ён як бы дае пра сябе ведаць нават у Берліне. Yo también quiero. Así como la última. Вось прыкладна так я пасылаю нахуй хейтараў у чаце. Паглядзелі. Хто ведаў, што мы калісьці дойдзем да нулявой чаргі і пачнецца камуністычная эра майго каналу з праглядам відосаў за бясплатна. Так. Відео с каналу Лесли Наев называется «Перелетная пицца». Анна Конопатская. Наш человек в верхах. Здравствуйте, дорогие мои. Никогда еще перелетная пицца не поднималась так высоко. И она летала, долетела аж до дома правительства. Ебать, Конопатская с БЧБшкой на столе. Я сегодня нахожусь... Який это год? 19-й, ну ясно. Травоядные часы. Золотая эра. Нахожусь у, как я считаю, единственного нашего человека в этих империях, у Анны Конопатской. Здравствуйте, Анна. Добрый день, очень приятно слышать такие лестные отзывы, но думаю, что вы не так далеко от Дома правительства, чтобы не доезжать чаще. Вы в моем инфополе, получается, вы чуть ли не самый активный человек. У вас постоянно активность, вы постоянно где-то появляетесь. Скажите, у вас личная жизнь есть или вы постоянно так кипите энергией? И в личной жизни я тоже очень киплю энергией, потому что человек же не может быть один дома, другой на работе, третий там в личной жизни. То есть на самом деле моя активность, она выражается в моей вот гражданской позиции, в моей политической позиции, да, она выражается дома, в семье, и даже иногда детей я очень часто слышу, что мам, там, дома надо быть мамой, а депутатам надо быть на работе. Расскажите, пожалуйста, про себя вне работы. Вы занимаетесь спортом? Я плаваю в бассейне, но если мы говорим вот про какие-то... Охуенный контент. Спорт, как, например, тренажерный зал, нет. Но я очень активный человек по жизни, поэтому мне нравится, например, нырять с аквалангом, или кататься на горных лыжах, или вот буквально там 5 лет назад я начала прыгать с парашютом. Ох, ничего себе. Ну да, вот последний... А лицензии пилота нету случайно? Нет, лицензии пилота нету. На мотоцикле катаетесь? Нет, даже не умею, наверное, у меня даже пока еще не было желания садиться за руль мотоцикла. Но я вожу машину, и я, наверное, за рулем автомобиля больше, чем без руля. Ну, по идее, тогда у вас открытая категория. Кстати, можете смело сесть и покататься на мотоцикле. Не хочу, правда, вот реально не хочу. Не ваша? Хорошо, а какая у вас собака? Вы знаете, что собака не у меня, собака у детей, да, это как бы их желание, их подарок, их ответственность. Но понятно, что очень... Сейчас эта ответственность легла в том числе и на мои плечи. У меня немецкий як-терьер. Это такая быстрая охотничья собака, с которой нужно гулять, с которой нужно ездить в лес. Дети гуляют или вы? Вы знаете, что я? Я очень рада, что у нас теперь есть собака, потому что иногда я
абсолютно выжатая, уставшая, прихожу вечером домой с желанием там лечь на диван или там почитать книгу и ничего не делать, но мне приходится вставать. А хто гэта замовіў? Я не записывал, кто это замовил, проверять не хочу. Брать собаку и идти гулять. И это очень здорово, это дисциплинирует, мотивирует. Я абсолютно адекватный, нормальный, реальный человек, у которого есть семья, у которого есть, к счастью, живые родители, как бы, да, сестра, дети, да, то есть и у меня Ненадолго. желание сходить с ними в кино, может где-то вечером сходить. Ненадолго, блядь. Мы у всех их знойдем, блядь, и отхуярим своими залупами мужицкими. Ужинать или просто съездить куда-нибудь отдохнуть летом со старшим сыном или с младшей дочерью. А часто удается вырваться? Вы знаете, что не так часто, как мне хотелось бы, на это тоже существует ряд причин, в том числе и финансовая. Ну, понятно. Вот. Но и, наверное, не так часто, как хотелось бы моим детям, но да, удается. А узнают люди вот так на выезде? Вы знаете, узнают даже на пляже в Египте. Вы бачили там двери, ружка дверей зрушилася. В этом году я отдыхала на майские праздники в Египте. Мы играли в пляжный волейбол, потому что я всегда предпочитаю. Вось вы не ведали, але тут вось гэтую ёмкасць з вадой паставіў там Зміцер Лукашук. Гэта ягоны лоб. Отдых. И меня правильно воспитали, я всегда здороваюсь с людьми и всегда знакомлюсь. Вот я говорю: здравствуйте, я Анна Конопатская, он говорит: здравствуйте, мы вас знаем. Ну, знаете, это прекрасно. Наверное, да, но мне... Блять, нават у гэтым відосе нейкі ціхар зайшоў нахуй, падслухоўвае гутарку. Вот эта вот узнаваемость, которая есть в социальных сетях, которая есть в медиапространстве, все-таки трансформировалась в реальную поддержку людей, да? Даже, может быть, не столько в поддержку меня, сколько в поддержку той работы, которая происходит сегодня в Беларуси. Потому что, да, в Палате представителей я одна по очень многим вопросам. Но я говорила это 3 года назад, я говорю это сейчас. Будучи одной в Палате представителей, я не одна за ее стенами. У нас очень плотные отношения рабочие, хорошие отношения с Рухом за свободу. У меня очень хорошие рабочие отношения с белорусскими христианскими демократами. Очень хорошие рабочие отношения с множеством НЖО, так называемых неправительственных организаций. Я очень благодарна всем им за поддержку и за совместную качественную работу. Потому что у нас столько вместе сделано нужного для людей, что мне очень бы хотелось... Не неправительственных, а не государственных. Это розные рэчы. Все это послужило основанием и для людей, и для власти верить в то, что... Блять, мне у рекомендации выдала видос каналу «Страна для жизни», где у Конопатской взял интервью Тихановский. Охуенно. В Палате представителей это правильно, это нормально, и это должно расширяться и распространяться. Я где-то слышал такую цифру, что вообще в нормальном государстве должно быть что-то около 7% оппозиции. Есть такое что-то? 7, блять, нихуя себе. 7. Вы знаете, что я не специалист по политологии. Белорусская оппозиция эдишн, нахуй. Я по одному образованию юрист, по второму экономист, но вот таких, при этом я все равно изучала и историю. По третьему советская залупа. По третьему я ангольский историк из Беларуси. Науку, да, я не слышала таких цифр. Потому что, ну, я могу сказать другое, что среднестатистический процент, который характерен для Европы и для всего развитых демократических стран, для того, чтобы победить на выборах, это там 23-27%. Да? То есть это вот не нормальная электоральная поддержка. Да, нормальная реальная электоральная поддержка, которая позволяет получить мандат. Либо там депутата, либо президента. То есть посмотрите, даже когда там Трамп... Гэты кандидат досыць мандат. Да, со своими там 37, да, или там вот сейчас победил в Украине Зеленский, больше чем 50%, и это нонсенс. Это ненормально.
это слишком много. Да, это много. При этом мы не берем под вопрос то, что... Ну і так, чаго вы хацелі ад гэтага габрэя, дыктатара, нацыста? Укра-жыда, жыда-камуніста. Вы, блядь, ахуелы, гэта я, а не Леслі Найф. Я хто я? Роман Кунігас ці Олесь Белы? В Украине прошли в соответствии со стандартами ОБСЕ, в отличие от Беларуси, да, когда постоянно выдвигаются какие-то замечания. Ну, у нас есть добрая традиция, мы вообще не подходим ни под какие стандарты. Уже 25 лет как. Ну, мы же тоже пытаемся менять эту традицию, и сейчас в Палате представителей на рассмотрении находится проект закона о внесении изменений и дополнений в избирательный кодекс, в котором как раз таки учтены все рекомендации, которые предлагаются ОБСЕ. А скажите, Анна, есть такое впечатление, что... Нахуянно, то бок унеслі рэкамендацыі, што лічбы трэба маляваць не так нагло, блядь, што можна сабе намаляваць не лічбу 80%, якую-небудзь меншую і ўсё роўна заставацца ва ўладзе. Ну, у нас вось такія рэкамендацыі. Просто як палепшыць дыктатуру. В Палате представителей, да и вообще, вот верха, скажем так, не все говорят то, что думают. То есть В овальном словах зале одно. или в коридорах власти? Вот как вы Ну, я думаю, что в говорили. овальном зале они все говорят то, что надо говорить, а вот так в коридорах, скорее, наверное. Есть такое? Вы знаете, что нет. Если это было еще 3 года назад, и меня боялись, наверное, даже в каком-то таком физическом смысле, да, вдруг я что-то напишу, вдруг я что-то вынесу в публичное пространство, то сейчас люди понимают, что это не страшно, что даже если я что-то вынесу в публичное пространство, это нормально, это естественно для всех. Вот, поэтому они более открыты стали. И не все, но очень многие депутаты, не имея возможности сказать самим те или иные... Доверяют этому судьбам? Доверяют этому нет, да. При этом я могу сказать, что я предлагаю вот раз, два, три, а мой коллега там Иванов, Петров или Сидоров предлагает вот это, вот это. Пидоров. И какие варианты чаще обсуждаются? Какие варианты больше имеют вес? Я просто это к чему? Вот насколько инертно сознание наших депутатов в целом. То есть они же выглядят как красные директора в основном. А вы человек self-made, можно так сказать. Хотя я, насколько знаю, проблем с этим. Блин, цікаво, ось самому Леслі Найфу падабаецца гэты відос па прошэсці год. Блин, тут няма сучасных каментароў. Усе забылі, ведаеце, колькі відосаў выходзіла ў тыя часы? Ад Ціхановскага, блядь, ад Петрухіна, ад Леслі Найфа. І сёння іх ніхто не памятае абсалютна. Яны засталіся глыбока пахаваныя пад гэтымі шлакаблокамі палітычнага контенту пра то, як людзей на вуліцах піздзяць. Як бы пра гэтыя відэа ўсе забылі. Пра тое, што збіраліся людзі гуляцца ў выбары у альтэрнатыўных кандыдатаў, пры тым, што ўсе ведалі з самага пачатку, чым гэта скончыцца. Ну, дарэчы, вось 25 верасня 2019 году я толькі-толькі паступіў на біяфак БДУ. Гэта былі такія вельмі свежыя часы, унікальныя. І ў маім жыцці, і ў жыцці ўсёй краіны. С детства работаю и зарабатываю деньги. Я в курсе. Я это имею в виду. Да, и вы абсолютно правильно сказали, self-made, да, и я продавала не там купи-продай товар, да, я продавала самое ценное, что... Я прадавала самае каштоўнае, што ў мяне ёсць, а менавіта сваю сухую пиздёнышку. Свои мозги. Ну да. Свои знания, свои там как бы умения. С одной стороны, да, с другой А стороны... я была донором костнага мозгу. Я не человек системы, неважно. Вот, это важно, да. Вот я То это есть имею в виду. я не работала ни на госслужбе. Я не могу Для большинства этих красных директоров будет просто очень пугающая вещь.
Да, потому что даже если мы... Бля, я не ведаю, Ластинаев трахнул я эти, что там за кадром, что отбылось-то? Материально, они могут позволить себе в несколько раз больше, чем я, то ментально они не могут себе позволить большую... Гэты відос замовіў вірус, каб мяне пратроліць у адказ. Отпомстить мне. Того, что ментально могу себе позволить я. Часто нас пугают какими-то олигархами, что вот скоро Белоруссию раскупят и будут олигархи управлять вами, все пойдете в рабство. Но мы Блин, наколькі гэты відос састарыўся, то бок здавалася б, прайшло 6 год, і мы живем у абсалютна іншай рэальнасці. Гэтыя пытанні, гэтыя кампліменты нейкія, размовы пра змены знутры сістэмы. Наколькі гэта старо, блядь. олигархов чиш. И наивно. Кто-то, ну и все, и обсчитались. То есть как бы их нету. Вообще в Беларуси есть возможность появления такой олигархической модели? И разом з тым люди не боялись піліць такі контент, жывучы ў Беларуси, потому что гэта былі унікальныя часы. Ось 19 пачатак 20-го году. Такого не было ніколі да і ніколі пасля. Так. Примерно в России, в Украине, вот она Ну, сработала. в Беларуси нет предпосылок для того, чтобы появлялась вот такая Олигархат такой. Да, потому что у нас нет таких ископаемых и таких ресурсов. Хотя, например, я не сторонник продажи В Украине дохуя, конечно, ресурсов. Беларусь-Калия, да, как народного предприятия, да, то есть если оно есть в государственной собственности, то при всем моем либерализме и в некоторых вегетарианства, я стою на позициях того, что сегодня, в сегодняшних условиях продавать там Беларусь-Калий нельзя. Например, даже несмотря на... При всем моим либертарианстве я лишу, что, блядь, той факт, что державе належить половой экономики, это охуенно. Свою либеральность я, например, за монополию государства на продажу алкоголя, потому что... Блять, просто нахуй либертарианская база. Шкода, что правого кута з нами няма зараз. Я думаю, яму б сподобалося. Монополия на алкоголь, нормально. Алкогольной продукции это просто кошмар и трэш. Для меня, как для гражданина, как для депутата, как для матери двоих детей, я не приемлю то, что... То бок вы там думали стратэгічныя нейкія накірункі эканомікі, вайсковая прамысловасць, выдобыч калію. Не, ніхуя, монополія на алкагольную прадукцыю. Вось гэта сапраўды важна, вось гэта рыначная палітыка. Сегодня происходит в этой секторе торговли, я четко выступаю за монополию государства на продажу спиртных напитков. Вот за эти 3 года, да, они стали более раскрепощенны, когда вы рядом находились, либо они все-таки такие же и остались? Красные директоры. Нет, к сожалению, мне не удалось сделать такую революцию в их умах, но эволюционно они стали понимать... Не, так гэта ўжо не чырвоныя дырэктары. Чырвоныя дырэктары скончыліся яшчэ ў 2000-х. Гэта просто номенклатуршчыкі. Чырвоныя дырэктары гэта была праслойка дырэктароў яшчэ савецкіх часоў, з якімі Лукашенко змагаўся за ўладу. З гэтымі ебаклакамі змагацца не прыходзіцца нават. Это нормально, и что это не есть крамолы или даже какое-то преступление. И посмотрите, если... Яны, дарэчы, таксама ўсе лібертарыянцы па Канапацкай. В 2016 году мы переголосовали там 1-2 голоса против. А галоўны лібертарыянец гэта Азаронак, які выступае за манаполію на алкагольную прадукцыю ягонай вось уласнай печані. Таму што ўвесь алкаголь павінен ісці выключна на падтрымку жыцця у гэтай тлусценькай тушы. Я пра Азаронка зараз, не пра Канапацкую. Хаця, магчыма, ім варта было б такі дыумвірат зладзіць паміж сабой, каб
ніхто не пасягаў на іхняе права піць алкашку целыми днями. То сейчас мы имеем 9-11 голосов против. Но все-таки вот эта зараза распространяется. Это не зараза. Вольнодумство. Вот Это вот вольнодумство, которое... Вольнодумство. Я выступаю за то, каб у Беларусі была дзяржаўная манаполія на алкаголь. Гэта вельмі радыкальная думка, з якой номенклатура не хоча пагаджацца, таму што номенклатура лічыць, што алкаголь павінен знаходзіцца ў прыватных руках. Мы, як лібертарыянцы, не дапусцім. Можете не сумнявацца. Этого ждет и сама власть. Сегодня президент позволяет себе говорить о том, что, ребята, заберите у меня часть ответственности. Если не палата представителей. Вернее, парламент, да? То есть вот когда будет парламент, тогда будет ответственность разделена. И тогда будет реальное разделение властей. А вы считаете, что эти заявления искренние или какая-то работа пиар-компании? Нет, я считаю, что сегодня уже очевиден кризис вертикали власти. Он очевиден настолько, что эти слова искренние. Блин, як же яны асмелелі, вось гэтыя падлы па тыпу Канапацкай. Яна ж просто хацела падсмактацца да Бабарыкі, ці вось людзей па тыпу яго, там, цапкала якога-небудзь. І пасадзіць замест Лукашэнкі Пуціна ў прэзідэнты. Гэта так чытаецца, блядь. Як жа яна спрабуе крытыкаваць Лукашэнку, не называючы пры гэтым ягонага імя. Если еще 10 лет назад система работала на улучшение... Гэта, я нагадаю, адбывалася ў кантэксце канфлікту паміж Ірашкай і Беларусю наконт дарожных мапаў інтэграцыі. Тады і мітынгі праходзілі ў Менску, якія не разганяліся Лукашэнкам. На регресс. То есть нет прогресса. Ну, все те же кадры, все те же директора. И это тоже проблема. И это тоже проблема. Это, по сути, всегда была проблема, потому что люди, которые ковались в партийной школе, они вряд ли могут мыслить не то, что по-капиталистически, они не могут, как по мне, так мыслить даже в рамках мышления, принятого в 21 веке вообще. Согласна, но это проблема не потому, что они такие стали. Это комплексная проблема, которая возникает из проблем образования в школе, из проблем образования в институте. У нас кузницы... В інстытуце, так, то бок, блядь, чарговая савецкая залупа, блядь, якая не бачыць розніцы паміж інстытутам і універсітэтам. Реестр кадров что является? Академия управления? Просто ажно рыгаць цягне заўсёды, як людзі, блядь, пачынаюць называць універсітэты інстытутамі. Просто советская, блядь, мразь. Ну, простите, мне страшно. Закрой нахуй рот, блядь. Курва, блядь, ебаная. Институты нахуй. Сейчас являюсь слушателем Академии управления. То есть там все странно, неоднородно, да? Лібертарыянцы, яны так, яны яшчэ і за школьную адукацыю ўсе выступаюць абавязковую. Знаете, что, к сожалению, там как раз таки уже вот такое вот рамочное мышление, которое поддерживается. И сегодня я пытаюсь изменить вот эту тоже систему преподавания, говоря проректору, что давайте я буду у вас на волонтерских началах вести какую-нибудь лекцию, семинар или дискуссию. Давайте я приглашу экспертов, с которыми я работаю. Давайте я приглашу своего помощника Ярослава Романчука, экономиста. Нихуя себе! Замечательный помощник, получается. Да, у меня замечательный помощник, у меня вот... И у меня есть замечательная поддержка от многих экспертов. Не, ну калі Романчук такі ж лібертарыянец, як і Канапацкая, то гэта, конечно, сумнае відовішча. Сегодня на слуху в Беларуси, да, то есть это Ярослав там Романчук, например, как экономист, да, и, например, я работаю с Рухом за свободу, там Юрий Губаревич, который предоставил нам свой проект там, избирательного кодекса, да, то есть и у меня есть помощник от Руха за свободу Виктор Венчуревич. Які нахуй избирательный кодекс? У вас у Конституции написано, что президент может обираться необмежаваную колькасць разоў. Что это за пиздец? Берет на себя... И что можно изменить у выборчым кодексе такого принципова, каб Лукашенко не переобрали у чарговый раз? Удар писем граждан, которые приходят просто стопками и потоками, да, то есть я работаю, например, с белорусской
неофициальными помощниками без скорости, но мы вместе работаем. Смотрите, у нас же общество достаточно патриархальное такое, и, ну, как бы, возвращаясь к инертному мышлению, всякое такое, готова ли Беларусь видеть, например, в роли президента женщину? Вы знаете, что я думаю, что в сегодняшнем технологичном мире это просто вопрос информационной составляющей, да? То есть насколько как команда отработает? Да. Я считаю, что белорусское общество, которое все равно все еще потребляет контент с телевизоров, с интернета, то есть... больше с интернета, наверное, сейчас. Молодежь, да, но я очень четко вижу разницу между публикой в интернете и реальной жизнью, например, на улице. Да, не спорю. Это, кстати, очень важно, потому что в интернете у нас как-то все в основном хорошо. Все даже глянцевыми местами, а в реальности не всегда и хорошо. То есть если кататься по регионам, иногда можно в ужас прийти. Не надо кататься по регионам, можно заехать ко мне на округ, это вот район там Курасовщина 1, 2, 3, да, там интеграл. И вот я вижу улицу Кишеватова, которая там вылезана к европейским играм, и вижу улицу Стебенева, на которую мы уже там... По которой никто не ездит. По которой как раз таки ездят грузовики, и на которую... Не, никто, я имею в виду... Да, вот, понимаете, и на которую мы уже не знаю сколько времени, сил и средств потратили с помощниками, чтобы выделили деньги. Хотя это не моя работа. Моя основная работа как депутата Палаты представителей – это нормотворчество. И я вот здесь, как депутат Палаты представителей, голосую за республиканский бюджет, или, вернее, голосую против республиканского бюджета, пытаюсь получить деньги на Минск для того, чтобы в моем дистрикте, да, в моем округе реализовать те или иные инвестиционные программы по ремонту школ, по ремонту дорог, а уже задача местного депутата городского совета распределить эти деньги. Я, до речі, зараз забіў у чат ГПТ ці папраўкі ў 22 году ў Канстытуцыю РБ абмяжоўваюць тэрміны прэзідэнта, і сапраўды так, толькі як бы Лукашенко абнулілі, і ён можа быць прэзідэнтам ажно да 35-го года. Ай, блядь. Так, чтобы на Октябрьский район пришли эти деньги. Это просто, это правильная система, которая должна работать. Ну, сейчас она не очень работает. Сейчас она не очень работает, потому что, простите, начиная от того, что половина депутатов не понимают своих целей и задач и искренне считают, что они чиновники или госслужащие. И мне стоит больших трудов вот за 3 года хоть кого-то переубедить в том, что нет, ребята, вы не госслужащие, вы не чиновники. С креативностью очень туго у них. Слушайте, хотите инсайдерскую историю из жизни Палаты представителей? Давайте. Идет заседание комиссии, моей комиссии по экономике. Увага, анекдот. Политики. И в повестке дня вопрос разный. И в разном рассматривается вопрос о награждении депутатов Палаты представителей почетными грамотами за активную работу. И награждают там одного депутата и второго. И меня не награждают. А вы не активные, получается. Вот я делаю, и я даже позволила себе вот там вот на заседании комиссии, когда мне сказали: Анна Анатольевна, у вас есть какие-то замечания или предложения? Я говорю: да. Усім смяяться. Я поняла, что... Иначе клоун Пальячи выебе вас у задницу. Что мне надо более активно работать. А белорусы готовы, например, к легализации оружия, там, что продажа? Как вы думаете? Нет. То есть, получается, на самом деле, многие моменты, которые в либеральной экономике работают, у нас бы не сработали, и, скорее всего, даже они нежелательны. Ну, как-то так, да? Вы знаете, что у нас нету... Вообще мы сейчас очень сложно определить ту модель экономики, которая у нас есть, да? То есть у нас вроде как бы осталось что-то такое от плановой модели, да, потому что мы 20 лет живем пятилетками, планируем, и у нас основным документом является там, программа социально-экономического развития, которая утверждается указом, правительством, там она для республики, для областей, для каждого региона. Да? То есть
это никоим образом не говорит о том, что у нас экономика там, не плановая. Да? То есть это плановая экономика, в которую мы там планируем раз, два, три. Но с другой стороны мы понимаем, что вот эта модель экономики себя исчерпала. Потому что мы не можем обеспечить этой экономикой минимальных каких-то потребностей. То есть сколько нам уже говорится о том, что должна быть зарплата там всем по 500, даже же говорилось по 1000. Где она? У меня, у депутата Палаты представителей, зарплата 2000 рублей. Это не 1000 долларов в эквиваленте даже сегодня. При том, что там стабилизировался курс доллара. Поэтому надо менять. Знаете, как старый советский анекдот, не кран надо менять, а всю систему. Систему экономическую надо менять. Но это мы же с вами уже идем в то, что еще в 2017 году вместе с Ярославом Романчуком мы подготовили пакет законодательных предложений, пакет законодательных инициатив, который, с одной стороны, был направлен на то, чтобы отменить декрет номер 3, так называемый декрет Тунеса, а с другой стороны, он как раз-таки был направлен на стимулирование рынка труда, на стимулирование... Нагадываю, что мы все еще глядим бесплатный контент. Создание высокотехнологичных, высокоэффективных рабочих мест на развитие экономики в регионах, на местах. Я член Объединенной гражданской партии с начала ее основания, с 1995 года. Да, я, безусловно, разделяю те ценности, которые пропагандирует УГП как либерально-демократическая партия. И в политической повестке дня, да, то есть я продвигаю и вопрос свободных, честных выборов, и вопрос там, отмены смертной казни, и вопрос прав человека, в том числе там, политических прав. Да? И я не просто это декларирую, я над этим работаю, да, внесен в Палату представителей... Вельми по-либертариански учись, конечно, правы человека. Проект закона об изменении избирательного кодекса. Вместе там, с Белорусской ассоциацией журналистов мы работали над пакетом изменений в закон о средствах массовых мероприятий. Вместе там, с весной и с другими правозащитниками мы работали над изменениями в закон о массовых мероприятиях. И все равно мы сейчас продолжаем эту работу с тем, чтобы отменить и постановление Совмина, да, которое берет вот эту двойную плату, то есть, с одной стороны налоги, да, а второй раз вам надо заплатить за то, что уже оплачивают ваши налоги. Да, то есть, и с другой стороны я продвигаю экономическую повестку, да, то есть та же либерализация рынка земли вместе с рухом за свободу, да, либерализация инвестиционного законодательства, да, то есть к закону о приватизации, там, реформа образования вместе с белорусскими христианскими демократами, реформа жилищно-коммунальных услуг, то есть тоже вместе там, с вот, пожалуйста, все. У нас же полным-полно правительств таких достаточно одиозных личностей, и вы с ними сталкиваетесь. То есть я имею в виду официальных лиц, которые ответственны за принятие каких-то решений, которые людям очень не нравятся. Например, Карпенко, Равков, вот вы же сталкивались с этими людьми, с министрами, с нашими. А помогает вам вот ваше юридическое образование, юридический опыт с людьми общаться без эмоций с такими? У вас не было ощущения, что вот порвало бы такое? Вы знаете, что при всем моем богатом юридическом опыте я бываю эмоциональным и, например, выступая в противовес против закона об отсрочках, я, конечно, очень была эмоциональной и не совсем сдержанной, с одной стороны. С другой стороны... Что хомячишь? Ну то же самое, что хомячил на початку стриму. Колбаски, хлебушек. Годы работы в Палате представителей научили меня быть более конструктивной. И я сейчас не делю людей, чиновников или там, депутатов на хороших и плохих, провластных или оппозиционеров. А я работаю с теми людьми, которые готовы изменения. Понимаете, да? Я в равной степени была на встрече с Карпенко, и в равной степени я сейчас требую от него качественного выполнения его обязанностей как министра. Да? То есть если мы ударили по рукам и говорим, что да, необходима реформа школ, значит эту реформу я и поддержке, с одной стороны, гражданских инициатив, белорусских христианских демократов, с другой стороны, депутатского мандата, с третьей стороны, министерства, мы будем всячески доступными законным способом продвигать эту реформу. Пожалуйста, если есть желающие присоединиться,
То же самое, если там, вот тоже пример того, как объединяются все, да, то есть политическая оппозиция в лице Руха за свободу, в лице белорусских христианских демократов, в лице огромного количества гражданских инициатив, которые недовольны уплотнительной застройкой не только в Минске, там, в Гомеле, в Солигорске, под Минском. Пожалуйста, мы подготовили изменения в положение в общественных слушаниях. Пожалуйста, мы сейчас вместе работаем над изменением, над концепцией, даже проектом кодекса архитектурной и градостроительной деятельности. Вот мой помощник Виктор Гончаревич, тоже он юрист, он сам просто пишет там те или иные статьи, или, то есть он выполняет там за чиновников их работу. Но он это делает грамотно, и он это делает так, как это надо сегодня людям, и мы вот этими своими действиями помогаем власти избежать огромного количества социальных проблем, которые могут возникнуть, даже какого-то социального... Блін, а у Конопатської є свій YouTube? Типу, цепились на некую медийную деятельность зараз в видеоформате. Которое может в конечном итоге вылиться там на недовольную... Хотелось б поглядеть, наколькі павялічылася колькасць маршчынак на ейным ебальніку за апошнія 6 год. в том или ином микрорайоне. Это очень эффективный способ работы. И сегодня как раз-таки вот эти наши действия... Наколькі рвалася дупа на крэслах, на якіх вельмі хацелася усядзець. Показывает нашу конструктивность и полезность, в том числе для власти, любого уровня. Давайте, допустим, такой гипотетической ситуации. У нас все наладилось в политическом отношении, и вы становитесь президентом. И я вот как музыкант прихожу. Понимаете, у нас вот есть такая штука, шоу-бизнес, это часть культуры нашей. Вот. И когда прекратится этот славянский базар, когда у нас билеты впихиваются через профсоюзы, билеты совершенно непонятных каких-то исполнителей. OnlyFans вяде? Нихуя себе, блять. Я проверю. Можно будет спокойно ездить по клубам, там, без этих литовок, без... То есть всегда музыканты смогут зарабатывать деньги и приносить пользу стране. Владислав, а давайте я вам скажу такое встречное реальное национальное предложение. Если это шоу-бизнес, если это бизнес, и если это та сфера деятельности, которая позволяет вам работать, зарабатывать и оплачивать налоги в бюджет, я готова сегодня, будучи депутатом Палаты представителей... Так, это основная задача. Задача любого предпринимальника, любого артиста заплатить податки в бюджет. Просто марим нахуй. Все силы для того, чтобы вот такая картина стала реальностью, да? Для того, чтобы или славянский базар, или ваш, например, там концерт или праздник, который захотите организовать вы имел равные условия, получал равное финансирование из бюджета или из кармана там налогоплательщиков или других... Так, охуенно, давайте будем спонсовать далей з державної кишені артистов белорусских, блядь. Структур, да? Потому что это все должно происходить на конкурсной основе. И если вы сегодня... На конкурсной, блядь, я ж не прослухал, ёпта, я реально это сказала. Отличное, реальное, рациональное предложение, что если это шоу-бизнес, если это бизнес, и если это та сфера деятельности, которая позволяет вам работать, зарабатывать и оплачивать налоги в бюджет, я готова сегодня, будучи депутатом Палаты представителей, приложить все силы для того, чтобы вот такая картина стала реальностью, да? Для того, чтобы или славянский базар, или ваш, например, там концерт или праздник, который захотите организовать вы имел равные условия, получал равное финансирование. Так, я на это сказала, блядь. То бок у нас зараз фінансуецца дзяржава і славянскі базар, а павінны ўсе фінансавацца. Лібертарыянская думка. Бюджеты или из кармана там налогоплательщиков или других структур. Да? Гэты спадар заплоціць за ўсё. Потому что это все должно происходить на конкурсной основе. И если вы сегодня, как музыкант, видите, что ваши права ущемлены, и это происходит в том числе из-за несовершенства законодательства, я вашим услугам, я готова работать на то, чтобы изменить эту ситуацию уже сегодня. Но у нас есть куча интересных примеров. Например, в Чехии проводится фестиваль Brutal Assault. Город Яна
дешевые билеты. Раз в год приезжают туда металлисты со всей Европы и делают городу как бы кассу. Вот. Такая же ситуация, латыши очень грамотно сделали. У них куча национальных праздников. Латыши очень национально такой сознательный народ. И как бы этим пользуются металлисты. Но не только металлисты. Вот мы выступали город, черт, я забыл, как называется, но в общем суть в том, что там замок. И вот в этом замке был устроен метал-фестиваль. Туда приехало со всей Европы людей. И, естественно, город маленький, но он с этого очень много чего получил. А регионально, вот это суть в том, что вот регионам какие-то права должны сдаваться постоянно, чтобы они были на самоуправлении, чтобы они экономически могли распоряжаться с тем, чтобы могли. То есть, если у нас условный Петриков, вот почему-то мне Петриков вечно в голову лезет, город красивый на самом деле. Вот, условный Петриков, берем Петриков, и они делают там на своей речке прекрасный фестиваль, и туда приезжают люди со всей Европы. Это же очень выгодно. В первую очередь это выгодно. Не, давайте мы просто зробимо так. Зараз гроші вилучаються державою на славянський базар, а ми зробимо наступним чином. Ми зробимо так, щоб спочатку ти платив податки у центральний уряд, бюджет, потім з гэтага бюджету вилучалися гроші, розмірковувалися локально, і ось там уже карацей вырашалася б, што можна не толькі на славянскі базар пусціць гэтыя грошы, а яшчэ і на Леслі Найфа, на ягоныя гітары. Я подозреваю, что решение будет прикладно таким. Вот кто-нибудь из красных директоров понимает это? Что регионов, как бы регионы должны жить лучше, и они могут жить лучше просто за счет того, что им просто дадут дышать. Вот так. Давайте, даже если они не понимают, давайте мы будем им это объяснять. Вот давайте, если вам нравится такой Петриков, давайте мы с вами выработаем вот такую минимальную стратегию, да? Когда вы приходите к своему депутату палаты представителей и говорите, вот вы мой депутат, я вам плачу зарплату. Я хочу, или как бы я как ваш наниматель требую, чтобы вот какие-то правки были внесены. Закон о культуре, закон о проведении массовых мероприятий, да, потому что это массовые мероприятия. Так, давайте особенно примем закон по культуре, по массовых мероприемствах, блядь. Якая тупая пизда. Вось задача гэтай тупой пизды нават у 19-м годзе было просто забойство любой приватной инициативы бюрократией. Давайте напишем закон, блядь, давайте нахуй 10 законов напишем, каб ими потым потерліся. А нават калі б не потерліся, іх можна было выкарыстоўваць так, по вынику все равно, блядь, был славянский базар и все. И примусаловка. Примушаловка. Нека просто, блядь, дозволить. По-першае, прыбраць нахуй фінансаванне дзяржаўнае нейкага фестывалю ябучага. По-другое, дазволіць просто свабоду артыстычнай дзейнасці. Не, давайте мы асобна, карацей, захаваем дзяржаўнае фінансаванне, але асобна выдадзім закон па тым, што па-першае, могуць фінансавацца дзяржавы яшчэ іншыя ініцыятывы, і па-другое, што, аказваецца, вы яшчэ можаце зрабіць нешта сваё, калі вельмі захочаце, і прафінансуеце гэта самі. Рыжеволосый убер-маргинал мукбангет. Я не разумею, что тут написано. Вас. И не я один, а, например, вот со мной там 100 подписей, там 200, 1000 подписей ваших избирателей, ваших нанимателей. И они хотят, чтобы вот это было сделано, вот этот законопроект так, вот этот законопроект так, вот это вот так. А теперь скажите мне, где находится этот рычаг, на который надо давить, чтобы услышали людей в Палате представителей, вообще в областях? Где эти ресурсы? То есть писать вам, писать куда? Нет, эти ресурсы это вы сами. Его не надо искать где-то на другой планете, там, в чужом городе или там в Палате представителей. Ваши ресурсы... Правильно. Спочатку вы заплатили податки, а потом, шановное господарство, идите шукать сами себе ресурсы.
Якія прэтэнзіі да дэпутатаў і палатнікаў, прадстаўнікоў? Яны людзі занятыя, ім ёсць чым займацца, акрамя вашых хацелак. Идите нахуй. Он думает, что ты убер-маргинал или его сын-брат. Но я уже привык, что самые тупые люди в интернете — это аудитория маргинала. Або былая аудитория маргинала, якія ніколі не глядзелі ніводнага стрімера у сваім жыцці. І кожнаму новому дзеячу ў інтэрнэце прад'яўляюць прэтэнзію, што ён літаральна як маргінал. Пры тым, што адзінае, што мяне спалучае з маргіналам, гэта фармат прагляду відэа. Окей. Может быть усилен мандатом депутата Палаты представителей. Я правильно понимаю, что здесь принцип такой, как со здоровьем. Ваше здоровье не нужно никому, кроме вас. Владислав, я не решу за вас ваши проблемы. Даже грубо скажу, мне не за это платят заработную плату. Платите заработную плату за то, чтобы я писала правильные законы. Избегать тех проблем, с которыми вы сегодня сталкиваетесь. И понимала те проблемы, с которыми вы сегодня сталкиваетесь, которые вызваны несовершенством того или иного нормативного правового акта. Вам нужен правильный фидбэк. Мне нужна обратная связь. Обратная связь. Мне нужно понимать, что отсутствие возможности граждан влиять на принятие градостроительных решений приводит к тому, что сегодня десятки людей стоят на улицах протестуют против того или иного. Які ён сын маргінала, хер пойми хто. Не, хер пойми хто, гэта Алесь белы. Выбачаюся, Алесь чорны. Чорны. Значит, что я делаю? Значит, я беру тех, кто меня поддерживает, тех, кто недоволен, и мы вносим изменения в те или иные нормативные акты, вплоть до указов президента. Вы можете изменять указы президента? Вы знаете, что я, как депутат, как юрист, я в принципе против декретов и в принципе против указов. Но я не голословно против. Моя позиция выражается в том, что я вношу изменения в закон о нормативно-правовых актах тем, чтобы ограничить возможность принятия декретов только чрезвычайной ситуации или военными какими-то действиями или каким-то кризисом. Да? У нас сегодня государство, это вот можно даже рассматривать государство как договор между обществом и властью, например. Например, так. Ну, самое... У тебя топ-чат уключены? Не. Я ж усё прочитал. Основное, что в любом случае, даже в соответствии с белорусской конституцией, носителем власти является человек, народ. Это очень-очень нужный документ в любой борьбе с каждым чиновником. Потому что в нем... Пока что на него сослаться можно еще, пока не отменили, типа того, да? Почему? Конституция есть. Ну... Либо вы сторонник того, что она действует в нынешней редакции, либо вы сторонник того, что она действует в редакции 94 года. Но Конституция — это основополагающий документ. Блин, а я думал, что у 19-м яшчэ нельга было казаць про Конституцию 94 года. Блин. Я, как депутат, радыкальна занадта. гражданин. Бля, што робіць БЧБ ў яе на стале, я просто не ведаю. Гэта Леслі Найф прынёс, ці яна сапраўды так працавала увесь час. Как кто угодно, я руководствуюсь Конституцией. Я заставляю руководство Конституцией своих коллег-депутатов, которые там, например, на заседании рабочей группы или на заседании какой-нибудь комиссии обсуждают тот или иной законопроект, не позволяют себе ее не знать. Или, например, когда какой-то из чиновников, например, из Министерства экономики или из Комитета госконтроля берет на себя право субъекта законодательной инициативы. А тут бок гэта не суд павінен прымушаць чыноўнікаў ведаць Конституцию, а Анна, ебать, я ў сраку Конопаская. Нет, еще раз нет. В Конституции четко написано, что право законодательной инициативы принадлежит депутату Палаты представителей, Совету Республики, Совету Министров, Президенту и
гражданам в количестве 50. Ясно, ты не ведаешь, кто гэта. Хто Канапацкая? Окей. Ну, или граждан. Все. Чтобы запустить инициативу 50 тысяч. Поэтому Я могу признаться, что я не ведаю глубинного лору Канапацкой. Мне не соромно. Поэтому сегодня есть уникальная возможность, которой не было на протяжении там, вот, последних 20 лет. Да? То есть депутат Палаты представителей, который обладает правом законодательной инициативы. Недавно я стала считать количество законопроектов, в которые я внесла правки, их оказалось 43. Не считая того, что лично 43 это магичная лічба. законопроектов, как нормативные правовые акты. Да? То есть, 43 поправки. и некоторые из них уже реализованы, да? То есть, например, я предлагала закон о внесении изменений и дополнений в Уголовный кодекс в части исключения статьи лжепредпринимательства. Пожалуйста, статья сейчас исключена. Но это, чтобы все понимали, это не так, что я сегодня написала бумажку, а завтра это стало законом. Это огромная работа, это сложная юридическая процедура. И мы вот подавали с помощником законопроект, это вот такая стопка бумаги. А у вас есть любимая музыка какая-то? Уж что-то слушаете вообще? Ну, да, конечно. И даже в машине я слушаю... ну не только радио, типа. А что, какие... Слушай, на самом деле, я, наверное, вас... Яна з партыі Романчука. Я зразумеў гэта. Блядь, гэта ў відосе было сказана, літаральна. Разочарую, но я настолько вот спектр... Я могу слушать от классики, например... Потым яе кікнулі. І што? Гэта ты да чаго кажаш? Пішаш? Вивальди, да, времена года стандартно, да, там Высоцкого, который там... Мяне здзівіла тое, што, блядь, у чыноўніка беларускага стаіць БЧБшка на стале. Записи. Нет, ну всеядность музыкальная, это нормально. Да, да. И один и второй ребенок у меня сходили на концерт. Не проста пагоня, а менавіта БЧБшка. Правильно? И остались довольны. Менавіта таму, як бы 19-й год ён і вылучаецца на фоне іншых. Унікальны час, калі ў беларускага чыноўніка мог быць БЧБ сцяг на стале працоўным. На іхнім працоўным месцы. Меня туда, и вот в следующем году вот, мы пытаемся сейчас купить билеты в Варшаву, да, в Варшаве? Где она сейчас? Ну, у Беларусі. Дарэчы, была ў Варшаве нядаўна, наколькі я ведаю. Ладзіла там нейкі пікет. Вот. Хотя вот сын ездил в Москву, Настена ходила, дочка ходила. Чаму БЧБ здзіўляе гэта спецыяльная падстаўная апазіцыя? Ну, зараз нават спецыяльнай падстаўной апазіцыі не даюць БЧБ ставіць. Не тое, што там на працоўны стол нават шкарпэткі насіць у БЧБ афарбоўцы. Не варта. Гэта рызыка. Все в восторге. Давайте вот на такой вот позитивной ноте мы Да, вот да, закончим я наш... понимаю, что у вас на самом деле куча дел. У меня были еще вопросы, но я, пожалуй, знаете что? Я, пожалуй, пойду нахуй, як бы. Так, пайшоў я нахуй. Надеюсь, что у вас ваша компания пройдет отлично, и я в следующий раз вам в том же качестве приду, вы будете депутатом, а может быть и лучше, чем-нибудь повыше. Здорово, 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 будем над этим работать. Так, гэта яшчэ выбары у палату прадстаўнікоў. Былі часы. Да, большое вам спасибо. Но я, дарэчы, тады яшчэ галасаваць не мог. Успехов и сил у вас, вам они пригодятся. Буду стараться. И выздоравливайте. Все. Спасибо. С вами была Перелетная пицца и Анна Конопадская. Вот туда. Круто. Дзякуй за відэо. Наступнае відэо. Блять. Як же я ненавижу, блять, тихие видосы на ютубе. Просто пиздец. Вось няўжо так складана гук подкрутить, ёпта. Каб потым вушы не ўзрываліся на наступным відэа.
А відэа з каналу Кобі называецца Грунвальд 1410 клёцкі Цобі. Ці Кобі, не веду як правільна. Давайте. Złe wieści! Wojna pewna! Bój stoczymy pod Grunwaldem. Krzyżacy rzucili wyzwanie. Klockowe chorągwie! Do ataku! Uderzać! Klockowa jazda naprzód! Wesprzeć prawe skrzydło! Stań do bitwy. Klockowy Grunwald dla walecznych. Od Kobi. Дзякуй за відэа. А где видос? А, блять, я видос не показал. Блять, ладно, давайте jeszcze раз. Złe wieści! Wojna pewna! Bój stoczymy pod Grunwaldem. Krzyżacy rzucili wyzwanie. Klockowe chorągwie! Do ataku! Uderzać! Klockowa jazda naprzód! Wesprzeć prawe skrzydło! Stań do bitwy. Klockowy Grunwald dla walecznych. Od Kobi. Наступное відео. Блять. Называецца «Чаму ментары заўжды паміраюць» з каналу Мор. Усе гэтыя персанажы адное і тое ж. Усе яны ментары. Драматычны архетып, функцыя якога навучанне і падтрымка пратаганіста. Але ж чаму ментары заўсёды паміраюць? Гэтыя зверствы незвычайныя кліше. Сапраўдная іх прычына сваім карэннем ляжыць глыбока ў чалавечай псіхіцы, а яе тлумачэнне дзесьці паміж навукай і прымхамі. And history will record him as one of the greatest physicians of all time. Дык Гендальф не памёр. Я таксама хацеў гэта сказаць, але похуй. Гэта відос з нулявой чаргі. Можна глядзець моўчкі проста да канца стрыму. І хуй класці. Карл Густаў Юнг, псіхааналітык. With Freud, one of the founding fathers of modern psychology. Вялікай часткай яго працы быў аналіз сноў і вобразаў, што з'яўляліся ў галовах яго пацыентаў. Аднойчы ён заўважыў, што гэтыя вобразы нагадваюць міфалагічныя элементы, а іх паўтарэнне ад выпадку да выпадку не можа быць растлумачана асабістым жыццёвым досведам суб'ектаў. We had a patient. He was quiet but completely dissociated, schizophrenic. And once I came into the warm and he was obviously excited and called to me, took me by the lapel of my coat and led me to the window and said, "Doctor, now you will see. Now look at it. Look up at the sun and see how it moves. See, you must move your head too like this, and then you will see the follows of the sun. And, that's the origin of the wind. And you see how the sun moves as you move your head from one side to the other." Now, of course, I didn't understand it at all. I thought, there you are, he's just crazy. Да, гэтым мужиком быў Алесь Белы. Глядзіце, фала сонца, ліцвіны, 3 чарапахі, русіны, беларусы. Як вы гэтага не бачыце? Я аб усім вас папярэджваў. 4 гады пазней Юнгу трапілася кніга Альбрехта Дзітрыха. У сваёй працы Дзітрых апісваў мітраічны рэлігійны рытуал, які ён некалі знайшоў у старажытным грэчаскім папірусе. It is said there, after the second prayer thou wilt see
how the disk of the sun unfolds. And you will see hanging down from it the tube, the origin of the wind. And when you move thy face to the regions of the east, it will move there. And if you move your face to the region of the west, it will follow you. And instantly I knew, now this is it. This is the vision of my patient. Прааналізаваўшы шмат падобных выпадкаў, Юнг пачаў заўважаць адныя і тыя ж вобразы ды патэрны. Ён вырашыў, калі яго пацыенты праецуюць аднолькавыя канцэпты, што супадаюць з міфалагічнымі элементамі, якія яны ніколі ў жыцці не маглі бачыць, гэта значыць, усе яны валодаюць аднолькавымі несвядомымі ведамі, што ў сваю чаргу сведчыць, усе людзі народжаныя з некага кшталту базавай спадчыннай інфармацыяй пра гэты свет. Ён назваў гэта калектыўным несвядомым, а тыя канцэпты ў нашым розуме архетыпамі. Спрадвечны вобраз ці архетып – гэта фігура, будь гэта дэман, чалавек ці працэс, што ўвесь час паўтараецца на працягу курсу гісторыі і з'яўляецца паўсюль, дзе свабодна выказваецца творчая фантазія. Такім чынам, па сутнасці, гэта міфалагічная фігура. У кожным з гэтых вобразаў увасоблены невялічкі кавалак чалавечай псіхалогіі і чалавечага лёсу, прывід радасцяў і журбот, што былі паўтораныя бясконцую колькасць разоў у гісторыі нашых продкаў. Юнг верыў, што ўсю міфалогію можна разглядаць у якасці праекцыі калектыўнага несвядомага. І гэтак мы можам вывучаць калектыўнае несвядомае двума шляхамі, альбо праз міфалогію, альбо праз аналіз індывіда. While I live a conscious life, all the time a myth is played in the unconscious. A myth that extends over centuries. Yes. Namely, archetypal ideas, a stream of archetypal ideas that goes on through one individual, through the centuries. Yes. Кажучы прасцей, архетыпы – гэта канцэпты, якія з'яўляліся ў жыцці нашых продкаў так шмат разоў, што на працягу эвалюцыі чалавецтва гэтыя вобразы сталі часткай базавых даных, з якімі мы нараджаемся. І сярод гэтых архетыпаў мудры стары мужчына, ці Сенакс, і мудрая старая жанчына, нашыя ментары. He was my student. Мы маем гэты архетып у нашай галаве, але якое ў яго прызначэнне? Не, гэта не бацькоўскі, ні настаўніцкі канцэпт. Паводле Юнга, кожны чалавек праходзіць праз... Слухайте, а ці любое кінакліше з'яўляецца архетыпам у такім выпадку? То бок мы разбіраем усё ж такі творы літаратуры, а не гістарычную дакументалістыку. Ці, напрыклад, архетып якіх-небудзь мутантаў, супергерояў, якія атрымалі свае здольнасці праз тое, што яны ўпалі ў які-небудзь чан з кіслатой. Гэта таксама стэрэатып, які пераследаваў нас стагоддзямі, ці, мабыць, гэта проста нейкая выдумка, якая ўдала зайшла на аўдыторыю адзін раз і вырашылі яе, тыпу. Навошта прыдумляць нешта новае, калі старое таксама працуе, не паламана, не напраўляй. Ці мы любыя выпадковыя нейкія кліше па тыпу таго, што, ведаеце, у нас драбавік, ён абавязкова страляе толькі на блізкія дыстанцыі, як у гульнях, пры тым, што ў рэальнасці гэта не так. Але ўсе гульні яны перапоўненыя менавіта драбавікамі, якія працуюць як такая вагнепальная зброя бліжняга дзеяння. Ці гэта таксама нейкі стэрэатып, ці хутчэй нам варта прыняць, што гэта нейкая умоўнасць індустрыя гульняў, індустрыі кіно, якая прыйшла проста выпадкова, таму што, хтосьці вельмі паспяхова зрабіў адзін раз, і ўсе іншыя паўтарылі. То бок у канцэпцыі архетыпаў мы акурат схільныя былі б надаваць такім выпадковым івентам нейкі глыбінны псіхалагічны змест. Індывідуалізацыю.
Індывідуалізацыя – гэта працэс інтэграцыі несвядомага ў свядомае, працэс разумення сябе і злучэння розных частак нашай асобы ў адно цэлае, альбо самасць. Каб зрабіць гэта, мы мусім перамагчы 4 босаў у пэўнай паслядоўнасці, зразумець іх Вельмі навуковая канцэпцыя. і зрабіць сваімі хаўруснікамі. Першы – эга, медыятар паміж нашай ідэнтычнасцю і рэчаіснасцю, пачуццё адасаблення ад іншых людзей і рэгулятар нашага месца сярод іх. I am what I am. Другі – персона. Просто разрыў шаблонаў. I am what I am. Якую мы носім у грамадстве, тое, якім чынам мы I'm friend, what I'm... what I'm friend. хочам выглядаць у вачах іншых. This is the system of transformations that we have to live with. And it's through the personae of the society that one comes into relationship to other human beings and also into the world of nature, which means into the world of one's own character. Трэці – цень, наш найцямнейшы несвядомы кут, чорная пляма на нашай псіхіцы. I, Jack, the Pumpkin King. That is simply a name we use for the fact that most people are not fully aware of all their personality traits. You don't look like yourself, Jack. Not at all. Isn't that wonderful? It couldn't be more wonderful. But you're the Pumpkin King. Not anymore. And I feel so much better now. Апошнія аніма і анімус. Аніма – гэта набор фемінных якасцяў у А як жа жмонісы і чмонісы? Мужчынах. І жмогусы? Адпаведна, анімус – гэта набор маскулінных якасцяў у жанчынах. Падчас таго, як мы прабіваемся праз гэта падзямелле індывідуалізацыі... Блін, а я вось чуў такі тэрмін «анус». Як яго можна патлумачыць у канцэпцыі Юнга? Псіхіка сустракае рознага кшталту архетыпы. Людзі могуць бачыць іх у снах, прывідах ці нават у летуценнях. Архетыпы функцыянуюць у якасці праекцый. Праекцыя – гэта несвядомы аўтаматычны працэс, чынам якога змесціва, што несвядомае для сябе. Я акурат не супраць канцэпцыі таго, што ў чалавека ёсць унутраныя нейкія патраны, якія замацаваліся дзякуючы эвалюцыі на працягу тых дзесяткаў тысяч год, што існуе чалавечы від. Але ў такім выпадку нам трэба падыходзіць да пытання з эвалюцыйнага пункту гледжання, а не проста глядзець на нейкія культурныя патраны і аўтаматычна прыпісваць ім глыбінную прыроджаную прыроду, адмаўляючы, што мабыць, некаторыя культурныя элементы яны існуюць проста таму, што выпадкова так сталася. Пераносіць сябе на аб'ект. Як і ў біялогіі, далёка не кожная рыса біялагічнага арганізму вынікае з таго, што ён адаптаваўся пад канкрэтнае серадовішча, канкрэтныя умовы пад іншыя жывыя арганізмы. Можа быць проста следствам таго, што гэтая рыса яму не перашкаджала. Не давала ніякіх перавагаў, але адначасова і не моцна перашкаджала. Гэтага агулам дастаткова, каб яна захавалася. Тое ж самае і з архетыпамі. Магчыма, гэта архетыпы, якія проста выпадкова існуюць як клішэ у папулярнай культуры. Яны нічым не абумоўленыя, проста так сталася гістарычна. То падаецца, яно належыць гэтаму аб'екту. Праекцыя указвае на момант, калі гэтае змесціва становіцца свядомым. Інакш кажучы, калі яно ўспрымаецца як прыналежнае да суб'екта. Гэта значыць, што архетып – гэта сімвал распазнавання. Калі чалавек ува сне бачыць пэўны архетып, ён сведчыць пра тое, што яго псіхіка прайшла ці праходзіць пэўную стадыю развіцця. Кажучы нашай метафарай... Гэта проста з галавы ўзята, гэта ніяк не абгрунтоўваецца. Тып глядзіць на мёртвае цела папярэдняга боса і адчыняе дзверы да наступнага. І здагадайцеся, каго мы сустракаем у апошнім пакоі ля куфра з узнагародамі. Мужчыны натыкаюцца на старога мудрага мужчыну, жанчыны, адпаведна, на старую мудрую жанчыну. Чаму так? Фігура ментара – гэта не сімвал нашых бацькоў і настаўнікаў, таму што праекцыя заўжды змяшчае штосьці, пра што суб'ект несвядомы і што падаецца да яго недатычным.
Бацькі гэта той самы вобраз, што праецуецца найменей за ўсё, таму што ён занадта свядомы. Ментар гэта герой, што ўжо скончыў сваё падарожжа. У юнгаўскай псіхалогіі гэта фігура сімвалізуе найвялікшае дасягненне ў нашым жыцці. Мы бачым гэту праекцыю на апошнім этапе індывідуалізацыі, таму што яна сведчыць пра набліжэнне да самасці альбо сябе. Ды Гендальф выжыў. Ну Гендальф так, гэта хутчэй архетып Езуса. То бок, глядзіце, Езус. Езус гэта персанаж, на якога, у культуры масавай існуе дохуя адсылак. Гэта і Гендальф у Валадары пярсцёнкаў, гэта і у Гарры Потары, сам Гарры Потар, гэта фактычна Езус, якога ў канцы забіваюць, але ён выжывае нейкім цудным чынам. І шмат ёсць такіх правобразаў, адсылак на Езуса Хрыста. Ці гэта робіць Хрыста нейкім патаемным архетыпам? Да ніхуя, гэта проста вынікае з таго, што хрысціянства зрабілася адной з самых масавых рэлігіяў у сучаснасці. Ну і ў прынцыпе ў гісторыі. Моцна паўплываўшы на культуру. І людзям проста зручней спасылацца на вось гэтыя вобразы. Мне падаецца, што ўсё ж такі 2000 год не зусім дастаткова, каб у людзей у галаве замацаваўся архетып вось такога Хрыста. Ну хіба што вы хрысціянін і лічыце, што сапраўды нешта такое мае месца, таму што чалавека стварыў Бог і што Езус таксама быў Бог. У такім выпадку гэта тлумачальна. Вытлумачальна. That designates the whole personality, because the whole personality of man is indescribable. Ідыёт які-небудзь у Дастаеўскага. Таксама архетып. Калі індывід досыць сур'ёзна і доўга. Ці сам Езус Хрыстус, калі ён з'явіўся, ён ужо быў такой своеасаблівай праекцыяй архетыпу такога старажытнага. Змагаўся з праблемай анімы ці анімуса. Так, чаму тады, напрыклад, у юдэяў не было такога Езуса свайго? Несвядомае зноўку змяняе свой дамінантны характар. Не прынялі яны яго. Фактар і з'яўляецца ў новай сімваль. У прынцыпе, можна было б гэта патлумачыць тым, што розныя народы маюць розныя архетыпы. Чаму б і не? Лічнай форме, што рэпрэзентуе самасць, найглыбейшае ядро нашай псіхікі. У снах жанчыны гэты цэнтр звычайна персаніфікуецца як вышэйшая жаночая фігура. У выпадку мужчыны ён праяўляе сябе як мудры стары мужчына. Ментар гэта прыхадзень з будучыні ў нашым апавяданні. Анамалія, што вяртаецца ў машыне часу, каб паклапаціцца пра маладую сябе. І ў пэўны момант яна мусіць пакінуць гісторыю, каб даць месца і магчымасць герою стаць гэтай анамаліяй. У анатоміі чалавечай псіхікі ментар рэпрэзентуе самасць, бо анатомія чалавечай псіхікі ўнутры нас. Той аспект асобы, што злучаны з усімі астатнімі. Гэтая вышэйшая я, мудрэйшая, высакароднейшая, больш багападобная частка нас. Як Джиміні Крыкет у дыснеўскай версіі Пінокія, самасць дзейнічае як свядомасць, што вядзе нас па дарозе жыцця. Калі побач няма ні сіняй феі, ні добразычлівага джапеты, каб абараніць нас і дапамагчы нам адрозніць благое ад добрага. Я не вельмі шару за юнгіянства, але з таго, што я пачуў у гэтым роліку, магу зрабіць выснову, што сама па сабе ідэя як бы мае некаторае рацыянальнае зерне, і гэта было б цікава развіваць, але калі пачынаецца піздаболія пра нейкіх 4 босаў, пра эга, хуега, і архетыпы нейкія канкрэтныя, універсальныя, я на гэтым моманце адключаюся. Гэта вось акурат тая праблема, якую я разважаў таксама на стрыме па біхевіярызме. Вось біхевіярызм ён свайго часу зрабіўся адказам менавіта на падобныя псіхалагічныя школы, як юнгіянства, як фрэйдызм, якія карысталіся выключна інтраспекцыяй, як метадам, то бок проста кабінетныя мудакі нейкія, якія скантактавалі з пацыентамі 2 разы ў жыцці,
прыдумалі нейкія канцэпцыі з галавы, таму што ну гучыць пафасна, можна кніжкі прадаваць цікавыя, каб іх жанчыны чыталі, які псіхалогіяй цікавяцца. Тонкая псіхалогія. Хоббі, тонкая псіхалогія. Вось такая жанчынка адкрывае кніжку Юнга, і ёй там усё вельмі падабаецца. І потым яна яшчэ будзе думаць, што разбіраецца у псіхалогіі, у паводзінах чалавека. Крынж. This is an enormous subject and full of mystery still. На аснове ідэй ды перакананняў Юнга Джозеф Кэмпбелл, прафесар у галіне літаратуры, стварыў свой магнум-опус. The hero with 1,000 faces. Праз параўнанне міфаў, сабраных з усяго свету, Кэмпбелл Гэта яшчэ і нудныя дахуя тэорыі, то бок мы зводзім ўсё багацтва чалавечай культуры да нейкай, хуйні з аднаго ебальніка, на якога нацягнутая тысяча розных імёнаў. Высветліў, што ўсе яны маюць аднолькавыя структурныя патэрны. Нейкае хрысціянства галаўнога мозгу, усё тлумачыць адным нейкім універсальным правілам. Знайшоў агульную мадэль і назваў яе манаміфам, альбо падарожжам героя. І ментар адна з яго Нагадвае спробы, патлумачыць пераход ад паганства да монатэізма сялякімі аўраамічнымі рэлігіямі як паступовы працэс, калі колькасць багоў змяншалася паступова і па выніку пачалі прымаць нейкага аднаго бога як рэпрэзентанты ўсіх сілаў. Так. Паводле Джозефа, прата ментарскія такія ж прафанатарскія спробы у тлумачэння чужых табе традыцыяў. Фігуры былі звышнатуральнымі памагатымі, што падтрымлівалі героя, калі той пераступаў першы парог свайго падарожжа. Для тых, хто не адрынуў заклік, першая сустрэча будзе з ахоўнай фігурай, часта з маленькай каргой ці старэчам, што дасць прыгодніку ахоўныя амулеты супраць смока, на якога той збіраецца ісці. У народных казачных аповедах гэта можа быць маленькая лясная істота, чарадзей, пустэльнік, пастух ці каваль, што з'яўляецца, каб забяспечыць героя патрэбнымі амулетамі і парадамі. Вышэйшая міфалогія развіла гэтую роль у істотнейшую фігуру гіда, настаўніка, паромнага, правадніка душ у іншасвет. У структуры старажытнага міфа ментар дапамагае толькі перайсці першы парог падарожжа. Гэтыя фігуры тут не падобныя да Вергілія для Данте ці на Морфеуса для Неа, яны больш нагадваюць Більбо ці Галадрыэль для Фрода Бэггінса. Такія ментары дзеляцца сваёй мудрасцю ды падарункамі на пачатку аповеда. Слухайце, а ці з'яўляецца нігер, якога ў хорарах заўсёды забіваюць першым стэрэатыпам па Юнгу? І адразу знікаюць. То бок у кожным, хорары, прынамсі ў кінематографе, прысутнічае такі афраамерыканец, якога забіваюць першым. Ці з'яўляецца гэта нейкім глыбінным стэрэатыпам, прынамсі ў рамках еўрапейскай цывілізацыі? Са шляху. May it be a light for you in dark places when all other lights go out. Праца Кэмпбелла знайшла шмат паслядоўнікаў і моцна паўплывала на сучасны, прынамсі, заходні сторытэлінг. Ад зорных войнаў... I think my last mentor probably was Joseph Campbell, who asked a lot of the interesting questions and exposed me to a lot of things that made me very interested in a lot more of the... 4 архетипа белсвета. Лукашыст, неверагодны, красавец, свядомы. Мне не падабаецца, што ты спрабуеш замясціць мае мемы мемамі Алеся Белага. Запомніце, тварі, на гэтым стрыме ў нас ёсць толькі Палішукі, Крывічы, Ліцвіны і МБ, підаркі менскія і Радзімічы. Cosmic questions and the mystery. And I've been interested in those all my life, but I hadn't focused it the way I had once I got to be good friends with Joe. Да, Рика і Морсі. Kid, I'm a writer that wrote something successful. So if you want me to give it up, you're gonna need a black belt or a big pair of tits. Yeah, well, I don't have those! In the mythical sense, I have both. Joseph Campbell? Yeah, nice try. He died in the 80s. Кожны пэўным чынам аддае пашану Кэмпбеллу.
З мільёнамі твараў ментары ператварыліся з псіхалагічнага ў свядомы драматычны архетып. У сучасных гісторыях гэты канцэпт нашмат шырэйшы. Кожны можа быць ментарам, нават ледзь разумныя істоты, як сабака, малпа ці беларус. Паладзін. Малады ў сваім шчырым неўцтве часта разумнейшы за старога. Найдурнейшы персанаж у гісторыі можа быць тым, ад каго мы навучымся болей за ўсё. Як і з іншымі архетыпамі, функцыя ментара нашмат важнейшая за яго простае фізічнае апісанне. Сёння ментар — гэта персанаж, што можа выконваць шэраг задач. Першае, ён вучыць героя. Пратаганіст мусіць здабыць пэўныя веды і навыкі, каб прайсці сваё падарожжа. Напрыклад, Северус вучыць Гары, як абараніць свой розум ад Волан-де-Морта. Люпін дэманструе заклінанне Патронуса. Морфеус навучае Неабою. Другое, ён раскрывае траўмы героя і правакуе ментальны рост. Часта, каб дасягнуць поспеху ў фізічнай лініі гісторыі, пратаганіст павінен прайсці праз унутраныя эмацыйныя змены. I had a son once. О, РДР 2. He passed away. I had a girl who loved me. I threw that away. Трэцяе, ментар можа даць герою выратавальны дар. Старк дае Пітеру новы касцюм. Гендальф дае Більбо джала. Што ён сказаў, підару? Старк дае Пітеру новы касцюм. Асуджаю. Гендальф дае Більбо джала, якое Більба потым перадасць Фрода. Навошта ён яму яго даў? Северус праводзіць Гары да мяча Грыфіндара. Обі-Ван дорыць Люку светлавы меч і гэтак далей. Чацвёртае, ён матывуе ці нават прымушае героя перайсці першы парог. Гэты патэрн, магчыма, ўжываецца празмерна часта. Ён называецца адмова ад закліку. Часам вы можаце бачыць, як герой мае свайго кшталту сіндром самазванца. No, I'm not the king. Maybe I was gonna be, but that was a long time ago. Alderaan? I'm not going to Alderaan. I've got to get home. It's late. I'm in port as it is. Right now, there's only one rule. Our way or the highway. Fine. Please, Neo. You have to trust me. Take it, Gandalf. Take it. No, Frodo. You must take it. You cannot offer me this ring. I'm giving it to you. Don't! Пятае. Персонажы падтрымкі. Дарэчы, я хуй ведаю, я не чытаў кніжак, ну, прынамсі, цалкам ніколі не чытаў, але з таго, што я бачыў у фільме, я, блядь, у душы не ебу, нахуя ім патрэбны быў гэты пярсцёнак. Ён жа ніхуя не рабіў проста, акрамя таго, што ён рабіў цябе бачным для Саурона. У чым фішка валодаць гэтым пярсцёнкам-то? То бок асоба, якая валодала пярсцёнкам да таго, як ён патрапіў у рукі персанажаў, гэта ебаны Голум, якога гэты пярсцёнак прымусіў забіць свайго там брата ці сябра, ўжо не памятаю, і потым яго самога счухала, таму што ён займаўся толькі тым, што лілеяў, песціў гэты пярсцёнак у сваёй пячоры, збегчы ад людзей, якія лічылі яго забойцам. У чым, блядь, у чым сэнс? Маюць свае ўласныя слабасці, але яны дапаўняюць пратаганістаў, запаўняючы пустэчу, што выклікана яго ці яе недахопамі, альбо яны дапаўняюць антаганістаў, дадаючы нейкую якасць, што яму ці ёй не хапае. Такім чынам, у трагедыях ментараў можна выкарыстоўваць як інструмент для прадвесця. Трагічнаму герою можа бракаваць пэўнай якасці, што вядзе да яго катастрофы. Калі мы ўсталюем тую якасць у ментары і зробім героя яго супрацьлегласцю, гэта прадкажа будучы канфлікт на аснове гэтых вылучаных характарыстык. Don't blame yourself. No witcher's ever died in his own bed. З псіхалагічнай часткі мы памятаем, што ментар — гэта наша вышэйшае я. Гэта пратаганіст, які ўжо завяршыў сваё падарожжа, анамалія з будучыні. І ў пэўны момант яна мусіць пакінуць гісторыю, каб даць месца і магчымасць герою стаць гэтай анамаліяй. Драматычная функцыя смерці ментара падобная. Яна вымушае пратаганіста выйсці на бой зусім аднаму і праявіць сябе ў якасці героя. Больш няма да каго звярнуцца па дапамогу. Яшчэ гэтая смерць часта выкарыстоўваецца як несправядлівая траўма для героя. Яна дае нават мацнейшую эмацыйную матывацыю для перамогі. Right? For
please? Fuck off, Hitler. Несправядлівая траўма адзін з драматычных Я не глядзеў гэты фільм. Гэта было смешна. прыёмаў, што выкарыстоўваюцца ў сторытэлінгу, каб прымусіць гледача спачуваць персанажу. Пісьменнікі часта забіваюць ментараў каля 2 сюжэтных пунктаў. Пераход першага парога. Гэта пункт, калі герой выпраўляецца ў падарожжа. Той самы момант, калі Неа абірае пілюлю. І найцямнейшая гадзіна. Гэта момант роспачы для пратаганіста, калі падаецца, што параза ўжо немінучая. У любой структуры гэтыя пункты заўсёды кульмінацыя. Я неяк не бачу, якім чынам гэта магло быць эвалюцыйна выбудавана. Актаў. Моманты, але, наколькі я разумею, відос ён не намагаецца давесці тэорыю Юнга, ён проста яе выкарыстоўвае. Напружанне як бы не крытычна. Дасягае свайго максімуму. Калі ментар памірае ля першага сюжэтнага пункта, гэтая страта вымушае пратаганіста не адхіляць заклік да прыгод і нарэшце перайсці першы парог. Яна дае яму дадатковую прычыну распачаць сваё падарожжа, робіць яго асабістым і стварае пункт незвароту. Датычна найцямнейшай гадзіны, ментары паміраюць тут праз адно агульнае правіла. Вядома, пратаганісты не павінны ісці праз падарожжа без кампаньёнаў, але каб сапраўды зацвердзіць сябе як герояў, яны мусяць прайсці апошні бой без дапамогі. Ён здараецца адразу пасля другога сюжэтнага пункту, у межах так званай абавязковай сцэны. Гэтае правіла галоўная прычына таго, што напрыканцы усе памагатыя героя заўжды ловяць шалёную кулю. Забойства ментара такое прывабнае і карыснае. Ну, дарэчы, нават у гэтым моманце жанчына, якую пырнулі ножом, яна не памерла. Яна засталася жывая да канца гульні. Для аўтараў, таму што яно ўздзейнічае на гледача нават... І гэта нават не апошняя з ёй сцэна. Пачакае. Не існуе такой рэчы, як клішэ, калі яно працуе. Таму гэтая смерць... Гэтае твоё клішэ, яно нават у рамках відосу не спрацавала. Таму што, Гендальф выжыў, баба тая выжыла. Паўтарацца бясконцую колькасць разоў. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі пад відэа, спадзяюся, яно было цікавым і пабачыць вас у наступным. Хуйня. Відос выйшаў 28 лютага 25 году. На канале 113 подписчиков, і тут няма відэа. Не. Хуеватенько. Что там было написано? Моя сістэма занадта слабая для рэндеру ў 4К. Гэта займае гадзіны і вельмі запавольвае працэс монтажу. Я бы хацеў перайсці ў Full HD і не дурыць сабе галаву. Ці глядзіце вы штосьці ў 4К наогул? І ці варта мне гараваць? Не ведаю. Чарговы мёртвы беларускі канал. Не. Дарэчы, вось нават мае гледачы тут. Прынамсі былыя гледачы. Блядь, заткніся. Вожык. Ну, Вожык ён не мой глядач, але я просто ведаю яго. А так, не бачу больш знаёмых твараў і нікнеймаў. Так. Ну што, паглядзелі мы гэта відэа. Гэта музыка наогул, я не ведаю, чаму я гэта... Хаця бы я магу гэта паставіць. Давайте, карацей, на завяршэнне. Музыкальная кампазіцыя. Будзем спадзявацца, што яна без капірайту, таму што я так глянуў. Мэба так яно і ёсць. Відэа з каналу Панусіялан. Называецца Панусіялан Дзяўбун.
А, не, пану Сялян, МБ, Дзяубун, МНДМ. Премьера клипа 2023. Блядь, гэта архетипы, ёпта. Гэта як Скаймэр і Дорошенко. На параді, я ще в параді, Надя, Оля, Катя, сядять у заді, буду на кабріолеті, колясить по білки, де мене чекають, мартички і манделки. Ён падобны на гэтага, на Вуді Аллена, ці як яго, чала, які гуляў у Зомбілендзе і у True Detective. Як актора звалі-то? Так... Блять, долбоёб, будешь мне писать у Телезе падчас стрыму, я нахуй твои голосовые ёбаные уключу зараз просто ў прамым эфиры. Иди нахуй, блять. Так. Вуді Гаррелсон, пераблытаў. Так. Пачинаем колясить и катим сразу в Оршу. Ты катаешься на Порше, у меня не горше. У тебя есть гроши, и у меня есть трошки. Ходишь в магазин хороший, я хочу гроши. Молодечно, Осипович и Рогачев. Здесь, конечно, особенно горячо. И в Узде, и у Иве, и у Городея. И везде, где только не был, но не понял, где я. Еду я в Берозу, загонять занозу. Еду, представляю, все придумываю позы. На торпеде розы я сяджу серьезный. Порешаю там вопросы, потом сразу в озер. Смалявичи, Ляховичи, Микашевичи. Я сегодня поляўничий, мяне не исчесть. Жабинка, Ашмяны, Столбцы и Миоры. Полетели у Сяляну, город до Манделов мора. Лади на параде, я ще в параде. Надя, Оля, Катя, сядять у заді. Можна і на електроні колясить по белке. Де мене чекають лепші манделки. Вилітаю з Воронова і лячу на Гродно. Стану новий двор, не забуду Погородно. Далі Острыно, озер. Тим 4025, гляди, вось гэта ты. Гэта ты, перманентно. Погородно, далі Острыно, озёры, вертялішки. Де мене чекають манделки і матички. Тут переставиться Кобрин, Жабінка, Брест. Хай на брестські манделки, зимі Гродзенський крест. Яны все любят Audi, Volkswagen и Merz. Але потекли отдохи, я откинул. Блин, у меня такая шляпа была колисти. Литерально 1 в 1. Как Капелюш. Раскобрин у баранки, полетел по М1. Да, молодой цыганки. Засадил малой, потом склеил я мамку. Расчахлил я без гумки, заразил трощанкой. Я потом кратил заход, полетел на усход. Эй, Солигорск, Глуск, Бобруй, Светлогорск. Заеду кожну дырку в пошуках новых дыр. Сустракай, Могилёв, Кричев. За Стрыном олесь белый. Гомель, Мазыр. И вы летите за обрыву просто у бездань. Бати на параді, я ще в параді. Надя, Оля, Катя, сядять у заді. Буду на кабріолеті, колясить по білки. Де мене чекають мартички і манделки. А галів колокола і почалась рибалка. На майго черв'я клює не риба, а русалка. Сьогодні буде жарко, тут не нужна гадалка. Я сьогодні кину палку у провінціалку. Може, Алка, Валька, я до вас лячу уже. У Жодіна переночую, на раніці помчу з собою. Прихвачу в карман бутилку Каберне. Мне пасля гэтага сорамна быць беларасейцам. А, берасцейцам, блядь, выбачаюсь. Сорамна вам павінна быць за тое, што сёння ніводнага донату не прыляцела. Буду я працягваць дзяўбу на турне ад абласнога горада і да
Гэта ж, по-моему, дарэчы, Менск усё быў, не Берасці. Ну, тыпу, зараз гэта відавочна, але і раней там можна было пазнаць некаторыя вось мясціны тут з гэтымі такімі жоўтымі дамамі, забыў, як раён называецца. Манделки сустракайте, то люди убуна. Мати на параді, я ще в параді. Надя, Оля, Катя, сядять узаді. Можна і на електроні колясить по белке. Де мене чекають, лепше манделки. А, не, тут у прынцыпе па ўсёй Беларусі паздымалі. Там у Браславе, так, там у Браславе герб, гэта масонскі знак просто. Дарэчы, у Пазняка бомбіць срака з таго, што там менавіта такі герб. Розаў яшчэ піў манделку розавым. Файна дзеўка мозырска, знаеш, мотка з локуса. Завяла ў прымерку, показала пару фокусаў. Всё пока малая, аршан жаля чакае. Лапой спарыцца ў лепей, аж не ведаю, дзе лепей. Полацк, Новополацк дополняюць мае спіски. Городок і Витебск, витебскія кіски. Витебские киски, плюс у чат. Браславские озера, да матычки из меоров. Привязу коктейль белковый, ой, замест кока-колы. Ох, як же я наглыкае, але да... Блять, вымазала сабе волосы, одежду. Блять, литерально мой капелюш, нахуй вы его спиздили. Уже всю уласность приватную порастаскали из Беларуси. Я ще в параді, Надя, Оля, Катя, сядять узаді, можна і на електроні колясить. Блять, это Минск мир. Так. Побелки, де мене чекають, лепші манделки. Ці гэта там, где это як яго. А, не, гэта, мабыць, не Минск мир. Ці гэта ён. Просто у Менску таких районаў хапае. Не, гэта Минск мир, я бачу, вось гэтая хуйня там была. Дакладна, гэта ён. Надя, Оля, Катя, сядять узаді, буду на кабріолеті колясить по белке, де мене чекають матички і манделки. Не, на самом деле, они даже идут к тебе, то есть они не убегают. Вот это рыжий, значит разумный, а это пятнистый, значит модель. Колхоз вось гэты мне не спадабаўся, карацей. Здымкі на фоне нейкіх, блядь, абосраных хлявоў і потым яшчэ гэтыя шматпавярховікі з Мінск міру. Замест таго, каб хаця б, ну, гістарычны нейкі цэнтр паказаць. Вось як тут было. То бок, ну, гэта так сабе, канешне, гістарычны цэнтр, але, ну, хоць нейкая архітэктура, якую можна было б пафасна паказаць. А так, хуйня. Да, ну, карацей, дзякую за відэо. На сёння, я думаю, мы скончым. Что вы там писали? Сон для слабых? Ну, мы уже скончиваем аккурат. Але я ў такія гадзіны яшчэ не сплю звычайна. Ой, ты известный блогер. Так, гэта я, Маргінез. Мне пасля так гэта чытаў, ён чымсьці на Чарлі Кірка падобны. Ну, таксама, дарэчы, ёсць агульныя рысы. Топ-мужик хайпанул. Так, гэта зноў ж такі пра мяне. Атрымай залупай по зубам. У мяне няма зубоў, я з Віцебску. Ось, давайте на сёння скончым. Дзякую усім, хто сёння замаўляў відосы. Дзякуй тым, хто пісаў у чаце, хто глядзеў, хто будзе глядзець у запісе. Не забывайце ставіць падабайкі. Нават калі глядзіце гэта ўсё не ў онлайне. Подписывайтесь на канал на Ютубе, на Кіку, на Твічы. Подписывайтесь на канал у Телезе. Долучайтесь до сервераў у Дыскордзе.
Подписывайтесь на мой Patreon. Подписка за $2 у месяц дае вам доступ у прыватны чат у Телеграме. Подписывайтесь на Инсту, на X. І не забывайце падтрымліваць мяне фінансава. Гэта вельмі важна. Я зараз фактычна жыву на вашыя данаты. І на гэтым трымаецца ўся моя матывацыя стрыміць. Вось. На сёння хіба што ўсё. Дзякую яшчэ маім патронам, акурат трэба сказаць, Александры, Зміцеру Скаўцу, Патрыку і Піле. Вось мае шаноўныя неўраманархі і беларускія бетарды. Усім іншым да пабачэння. Пабачымся з вамі МБ у сераду. Вось, давайте. Усіх пацалаваў і спокі-нокі.